Тест, тест. Да. Так, так. Так, так, так. І ось так. Так. Прывітанне ўсім тым, хто ўжо паспеў далучыцца. Вітаю вас на канале Маргинез. На нашым нетрадыцыйным YouTube стриме. Напишите, наколькі добра мяне чуваць. Ставьте подобайки трансляции и подписывайтесь, кто еще не подписаны. До речі, я не памятаю, ці я в гэты раз ставил обмежевание для чату, как могли писать только подписчики. Ну хуй ведае. По-моему, яно падчас трансляции уже не фиксится. Хотя можно поспробовать зайти в студию. В трансляции. Так. Допустим, что я хочу как отправлять поведомления, могли ёпта усе, нават тыя, хто хочет подписываться на мой канал. Тому по идее зараз такая магчымасць павінна быць доступная ўсім. Вось, я выключил режим только для подписчиков, и вы повинны все теперь магчы спокойно написать. У меня новая идея для стримов на ютубе. Я теперь хочу ладить тут такие же самые стримы, какие я ладжу на твиче. То бок мы будем с вами так же само глядеть видео. Я буду также само отказывать на ваши поведомления в чате и по рандому часами закидывать каких-нибудь людей у конфу, кам было цікаво. Просто наколькі я зразумеў, ёсць некаторыя відосы, напрыклад, якія на твічы немагчыма паглядзець, і ў той жа час YouTube чамусьці вельмі хуёва працуе, як менавіта размоўная пляцоўка. Вось я зараз, напрыклад, піжу, на стрыме сядзіць некалькі чалавек, і ніхто яшчэ ніводнага паведамлення не напісаў. Вось гэта мне не зразумела абсалютна. То бок, што вам каштуе, напрыклад, напісаць, што ў мяне добрый гук, што мне не трэба наконт гэтага хвалявацца. Вы чаго прыйшлі-то, блядь, тады? Пиздуйте, блядь. Вот это з одного боку, что просто на пиздежи походу ютубовские стримы не вытягнуть. А з іншага, ну, цензура твічу
не дазваляе некаторыя відосікі глядзець, і мы іх будзем глядзець тут на на ютубе. Як вы маглі заўважыць, у мяне новы фон, я пераехаў на новую хату. І цяпер стрыміць я змагу нашмат больш, чым звычайна. Від, гілці, як справы? Да нормально справы. Я вось сёння думаў, як мне стрым назваць. Ці то што-небудзь пра апазіцыю хуйнуць, як звычайна. Ці то напісаць, што Моргенес пераехаў да Гілтакус і паставіць гэтую фотку, якую ты зрабіў. Але потым я паглядзеў на фотку, мне было лянота яе расцягваць. А яна не пасуе проста па памерах. Таму паставіў, што просто першае ў галаву прыйшло. А справы нармальна. Вось сёння канчаткова пераехаў на новую хату. Перавёз усе рэчы. Лес не надарваў сабе спіну, і таму я перыядычна буду пацягвацца, гойдацца ў розныя бакі, таму што мне складана трымаць прамую спіну праз цэлыя 6 гадзін. Блять. Гойдацца. Будем гойдацца сёння, сябры, таму што ў нас ёсць прынамсі адно замоўленае відэа, якое мы не можам паглядзець на твічы. Так, значыцца, пра рух зямлі. Рух зямлі мы паглядзелі. А вось гэты відосік яшчэ не. І мы да гэтага зараз з вами прыступім. Нагадваю, што можна пісаць свае паведамленні ў чаце, я іх буду зачытваць, адказваць на іх. Можете задаваць свае пытанні па палітычным, па палітычных тэмах, па тэмах, звязаных з маёй адукацыяй трываючай. Можете прапаноўваць нейкія свае тэмы для абмеркавання, што заўгодна пішыце ў чат. Будзем ствараць гэты хаатычны поток разам. Надпіс я прыбяру. Так. У нас з вами відэа. Зараз яго трэба яшчэ абрэзаць правільна. Так, і мяне, мабыць, трэба трошки абрэзаць. Вось так. Відэа з каналу «Гавары качественно». Першы выпуск, ці што гэта значыць? З каналу «Рудабельская показуха». Я яго не стаў глядзець на твічы, і зараз вы зразумееце чаму. Погнали. И снова добрый день, поважанные товарищи. По многочисленным моим желаниям я решил вас Відос нормально чуваць у параўнанні з маім голасам? вывучать трощанку и говорить качественно. Почнем с гуков. Гук Ч.
Четко повтори. Четко. Четко повтори, четко. Четко. Честно. Честно. Честно говори честно. Честно. Если это гучить по-русски четко и честно, это у нас отрымывается неяк педерастично. Педерастично. Пидорастично. Згодны. Атрымліваецца неяк зусім педрастычна. Педерастично. Отлично. Наступный гук у нас идет наш любимый белорусский Хаця гомафобію я асуджаю. гук. Гук Г. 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 Гамон. Гамон. Гвалт. Гвалт. ГАИ. ГАИ. Ну, у беларускай мове, дарэчы, гвалт можа... Ну, то бок дапускаецца вымова цвёрдай такой выбуховай Г у слове гвалт, таму што яно запазычанае з польскай мовы. ГАИ. А па-польску гэта будзе гвалт. Гаишники гламурно глумятся. Я не ведаю, навошта я пачаў гэта паясняць. Мне проста сказаць асабліва няма чаго наконт гэтага відосу, таму будуць рандомныя факты пра беларускую і польскую мовы. У нас туды, к этим, гукам Ч, пидорастично. Пидорастично. Вось. Ну и подходим до слов. Русское Давай. слово обманывать. На белорусском оно же гучить як подманвае, а на трощанке оно гучить як в рот. В рот. Рассмотрим приклад. Чиновник со стажем качественно в рот. Чиновник со стажем качественно в рот. Слухаем внимательно и не малюем. Далей. Такое слово, как еще. Еще. На белорусской яще. На тросянке исчо. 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 Приклад. Чиновник без стажу еще некачественно в рот. Чиновник без стажу исчо некачественно в рот. Молодец. Рассмотрим экзотическое французское слово «контон». «Контон» на белорусском Што такое трощанка? Не трощанка, а трасянка. Бярэ. Мабыць, бярэ, а мабыць, і ў рот. Тут, мне здаецца, мужчына шчырага лёсу павінен набіраць адно з двух. перекладается как презерватив. И гучить он на трощанке мощно. Гандон. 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 Гэта я. И рассмотрим приклад. Валентина считает, что паук гандон. Валентина считает, что паук гандон. Гандон более выразней. Гандон. Гандон. Валентина считает, что паук гандон. Ну, это по чипу. Я люблю музыку рокового. Это как суржик, только белорусско-русский. Чекай. Только белорусско-русский. Так, это аналог суржику. То бок суржик это такая зрусифікаваная украинская мова, а трасянка это зрусифікаваная мова белорусская. Так, это як суржик. Так. Направление. Гандон. Просто суржик зафорсіўся значна мацней, бо украінскамоўнае поле нашмат шырэйшае. І падзеі вакол Украіны нашмат больш гучныя, чым падзеі вакол Беларусі, вакол тым ліку беларускай мовы. Таму нават расійскамоўная прастора яна ведае, што такое суржик, а што такое трасянка не вельмі. Хаця любы які-небудзь расійскі турыст, які прыязджае ў Беларусь, ён менавіта гэты самы суржик і чуе адусюль. Гандон, так. Нават калі ён у Менск прыязджае. Наступное слово улюбленное белорусов. Картошка. Гучить по-белорусски бульба. На трощанке. Вось, я, дарэчы, толькі што з'еў трошкі KFC, а
курыцы і бульбы. І калі я пасярод якога-небудзь чарговага ебанутага тэйка пра монархію альбо пра шляхетнае войска пабягу сраць, просто нават без папярэджванняў, гэта вінаватая ва ўсім KFC. Яно нам... Я просто толькі сёння пераехаў, я не мог харчавацца нічым, акрамя фастфуду асабліва, таму што гатаваць ежу не выпадае, на жаль. Пакуль што. Так, блядь, як, сука, гэты чат, гэта просто маразм, нахуй. Як яго зрабіць-то так, каб... Каб ён на відос не залязаў. Цяпер ён выглядае прыплюснутым нейкім, блядь. Так, ладно. Бачыў, што Серожа цяпер Хуан Гарсія Ціханоўскі. Можа табе таксама ўзяць middle name, будзеш Вовой Казімірам Гайдуком? Ну, быць Гайдуком гэта насамрэч такая справа вымагаючая. Я павінен хадзіць там людзей на вуліцы рэзаць, рабаваць пастаянна і скідваць усё на палякаў. Ну, як бы тое, чым займаліся гайдукі ўсю сваю гісторыю. Middle name гэта цікавая рэч, хаця і не характэрная для канкрэтна нашай культуры. У палякаў, дарэчы, ёсць нешта кшталту middle name. Гэта ў іх працуе часта як... Не, ну гэта фактычна middle name, можна сказаць. Таму што ў мяне ёсць... Бля, не буду казаць канкрэтнае імя. Што такое прыдумаць? Ну, напрыклад, ёсць паляк які-небудзь, Анджэй Ковальскі. Вось Анджэй гэта ягонае first name, а Ковальскі second name. А ён можа быць яшчэ які-небудзь Павел. Павел. І гэта указваецца толькі ў некаторых там дакументах, калі на сайце просяць указаць другое імя. То бок поўнае ягонае імя будзе Анджэй Павел Ковальскі. Не ведаю, які генез у такой традыцыі у польскіх імёнах. Таму што гучыць неяк не той, каб па-славянску, але, магчыма, гэта мая некампетэнтнасць зараз прамаўляе. Я да таго, як у Польшчу пераехаў, для мяне другое імя, вось гэта middle name, або сярэдняе імя, гэта, мабыць, больш дакладна так будзе перакласці. Было з'явай чыста амерыканскай нейкай, ангельскай, англасаксонскай. А апынулася, што і ў палякаў яно ёсць. І я так разумею, ва ўсіх заходніх славянаў. Не ведаю, як у балтаў, дарэчы. Я балт, канешне, але хуй ведае. Це картопля. Прыклад. Не жры на ноч мяса з картоплей. Не жры на ноч мяса з картоплей. Выдатна. Наступное слово драться. По-беларускі біцца, на трасянке тырыцца. Прыклады. Васіль не хацеў тырыцца. Василь не хотел тырыцца. Андрэя тырыць амон. Андрэя тырыць амон. Вот. Наступное слово закрой. Дарэчы, спадар злева, для тых, хто не ведае, быў на маіх стрымах ажно 2 разы. Каму цікава, можаце паглядзець на канале. На беларускам зачыні, на трасянке заляпі. Тут важна эмацыйнае выразіць, як оно будзе гучаць. Напрыклад, закрой свой рот. Shut your mouth.
Заляпи свое дуло! Заляпи своє дуло! Мощь. Видатно, видатно. Наступне слово. Валентин. Уроки беларускай мовы, якіх мы насамрэч не заслугоўваем. Можно с Валентиной связать. Можно два-три предложения. Валентина считает, что паук гандон. Заляпи свое дуло, Валентина. Например, так. Наступное слово. Жестоко. Жорстко. Что на трощанке и является улюбленным словом нашего лидера. Хто спадар справа, я не ведаю. Магчыма, табе толькі вялікі і жахлівы СРН зможа паясніць. Я не шару. Гучить як жесточайше. Жесточайше. Приклад у райисполкома жесточайшая арахнофобия. У горисполкома жесточайшая арахнофобия. Вось. Мы обовязково ще вас научим шмат слов на тросянке, как вы разумели наши цудовные передачи «Диванные новости». Кстати, это спойлер. У наступной передаче... Новости гэта нейкая хуёвая трасянка. Я, дарэчы, не ведаю, як можна назваць беларускую мову настолькі спольшчаную, што яны нават пачынаюць выгаворваць се і ці як щ і ч. Хуй ведае. Ці ёсць, напрыклад, у самой Беларусі такія гаворкі. Ну, здаецца, які-небудзь вызяты заходні дыялект, ён усё ж такі не падобны на польскую мову. Хіба што гэтыя беларусы, якія ў Польшчы жывуць на Падляшшы. Але пры гэтым тая мова, на якой яны размаўляюць, называецца проста гвара подляска. То бок там гаворка падлеская. Неяк так это можна перакласці. І не ведаю, наколькі там сапраўды яны вымаўляюць, наколькі ў іх фанетыка сама падобная да польскай мовы. Мы научим вас говорить правильно слово «новости». Мне здаецца, што запазычанне гэта нашмат прасцейшая форма паланізацыі, чым, скажам, перарабіць усю фанетыку. Ну, фанетыку, дарэчы, і расійскай мове не ўдалося перарабіць у беларускай, таму што нават калі беларусы размаўляюць па-расейску, у іх захоўваюцца тыповыя фанетычныя кампаненты, там ч, ш, г. І вельмі складана бывае людзям, якія ўсё сваё жыццё так размаўлялі, напрыклад, у вёсцы. Пасля пераезду ў вялікі горад пачаць размаўляць на нармальным рускам языке. Вось. До побачення, ставим лайки, не ешьте мыло. Не ешьте мыло. Блядь, гэты чэлік справа мне Кліма Жукова нагадвае, просто пиздец. Гладьте кроликов. Не Кліма Жукова, карацей, гэтага аўтара, ну, раней аўтараў, зараз аўтара каналу імя Шевченка пра гісторыю Украіны і не толькі. Вось адзін у адзін просто, мабыць, гэта ён, дарэчы, хуй ведае. Хаця сумняюся. Это, походу, нейкі артыст хутчэй. А представляешь? Чувак смотрел передачу и ел мыло при этом. А вот конец такой облом, кажется, не надо. Так, я вось зараз попіваў мыльцо, Запись диванных прыйдзецца новостей. адмовіцца. Дзякуй за відэо, вось мы яго і паглядзелі. Жестачайшы лайк, так, можна, ў прынцыпе, уляпіць падабайку. Так.
У мяне вельмі шмат знаёмых, якія сі кажуць нават па-расейску з гарадзеншчыны і з Ліды, у сэнсе, што з розных рэгіёнаў гарадзеншчыны і з Ліды канкрэтна. Нават Жарскі перыядычна сі прамаўляў. Ніхто не ведае, хто такі Жарскі чал у гэтым чаце, хаця акрамя цябе ў гэтым чаце нікога і няма. А ў кожнай краіне павінны быць свае ёбнутыя скуфы. Ну, магчыма, хаця, по-моему, у Беларусі няма нестатку ёбнутых скуфоў, шчыра кажучы. Так, ну што я магу сказаць, у нас няма больш відосаў у чэргах. І ўсё, што мне зараз застаецца зрабіць, гэта паспрабаваць сабраць канфу. Хлопчык, не хочаш у Дыскорд? Альбо ў тэлегу. Зараз, дарэчы, мы зразумеем, куды лепей пайсці. Таму што ёсць людзі, якія сядзяць у тэлезе, ёсць людзі, якія сядзяць у Дыскордзе, блядь, і прынцыпова з адной на другую пляцоўку пераходзіць не хочуць. Вось гэта самае дзіўнае. Добра, давайте зараз паспрабую знайсці гэтую хуйню. Так. Текс. Не, я цябе слухаю пад працу. Ладно. Так. Дискорд. Послухайте пакуль музычку. Но з іншага боку у нас ёсць яшчэ відосы ў нулявой чарзе. Можна было б іх глянуць. Я, мабыць, так і зараблю. Мабыць, хтосьці яшчэ далучыцца. Але пакуль будзем глядзець відосы. Хаця яны, канешне, па якасці могуць прымусіць толькі заплакаць. Так, ну добра тады. Добра тады, давайте глядзець відос.
Відос каналу Жыццё Маліна называецца Шарэнда Панасюк. Чаму ніякіх перамоў з Лукашэнкам 4 гады катаванняў і як перамагчы. Дарэчы, хто хоча замовіць відос, каму вось гэта ебала глядзець на стапіздзела ўжо, можете заданаціць па спасылках у апісанні. Можна зрабіць данат на Donation Alert, альбо на Streamlabs, альбо у Тэлеграме. Яны ўсе разлічваюцца аднолькава. Кошты вы бачыце на экране. Нулявая чарга бясплатна, гэта трэба праз Discord рабіць. Першая чарга $1 альбо еўра за 10 хвілінаў. Ну, даляры і еўры роўназначныя на маім канале. Таму для вас танней будзе данаціць у далярах. Вось. Опа. Блять, а гэта мяне фаловіць на твічы, блять. Сука, як мяне заебалі гэтыя алерты твічоўскія. Я ніяк не магу іх адключыць нахуй. Просто заходишь у налады, отключаешь все алерты, и все равно одна некая залупенская, блять, залупа вылезе нахуй на экран. Просто одна некая хуйня, якая будет палить людей, якія подписываются. Это полный пиздец, блять. Як эту хуйню прибрать, я не разумею, сука, блять. Просто. Ці гэта хтосьці подписался на YouTube зараз. Я нахуй не ебу абсолютно. Что это такое, блять? Да какого ж кидаў відос, які не прайшоў Twitch, а ён яго, па-мойму, перазамовіў. Прынамсі, у мяне нічога тут няма ў чэргах. А што я хацеў яшчэ сказаць наконт донатаў? Што просто кидайце донат, прымацоўваеце спасылку. Можете какое-нибудь паведамленне написать, калі захочаце, і мы паглядзім вашыя відэа. А глядзеў ты той хвілем? Так, мы ўжо паглядзелі гэта апошні відос, які мы прагледзелі на папярэднім стрыме пра пердуна. Так, гэта ўсё ўжо у запісе. Ну что ж, пакуль донатаў няма, я запускаю, блять, машину смерти, Шарэнду Панасюк. Слухайте і вучыцеся, як трэба рэжымы руйнаваць. Адпаведна стаўленне. Вось гэта нельга сказаць, што гэта не нянавісць, але гэта не прыняцце вось гэтых хлусні, не прыняцце вось гэтага зла. Гэта маё такое стаўленне. Калі гугліць вас, не прынцыпова глыбака ўзнікае адчуванне, што вы нарадзіліся прыблізна ў 2019 годзе, калі пайшлі ў дэпутаты. Але ж наколькі я разумею, што ўсё гэта не так. Я са студэнцкіх яшчэ часоў, з канца 90-х я зацікавілася. Не тое, што зацікавілася, але гэта стала як бы маім. Тэма Беларусі, тэма яе незалежнасці, тэма культуры, мовы. Вось тэма адраджэння нацыі, гэта ўсё было маё. Я яшчэ студэнткай ездзіла на мітынгі ў Мінску, там першыя затрыманні былі мае ў 97-98 годах. А гэта ўсё пайшло адтуль. Пасля быў малады фронт, розныя арганізацыі, у тым ліку зараз я з'яўляюся Так, цяпер ужо не малады. рэгіянальным каардынатарам еўрапейскай Беларусі. Я хачу скуф фронт стварыць. БНФ скуфы. Бой. То бок я лічу сябе ўжо даўнім беларускім палітыкам. Глядзіце, а наколькі я разумею, вы выпускніца Берасцейскага універсітэта, так? Так. Як ён правильно называецца? Імя Пушкіна зараз? Зараз імя Пушкіна, але на той момант, калі я вучылася, гэта проста быў Берасцейскі дзяржаўны універсітэт. Вы выкладчыца гісторыі беларускай, ці проста гісторыі? Настаўніца гісторыі. Ага. І я правильно разумею, што как-то крышачку мець дачыненне да прафесіі у вас атрымалася вельмі коротка? Так, на жаль, бо як скончыла універсітэт менавіта ў той час, калі ўжо ў Беларусі пачалося,
ломать все. То есть затискать все белорусское, перекрывать кислород тым людям, які гэтым займаліся. І я трошки паспела толькі папрацаваць, і то не па сваёй спецыяльнасці ў беларускім ліцэйскім класе. Ось папрацаваўшы там ці паўгады, ці колькі ён клас гэты быў знішчаны, зачынены, як і сам беларускі ліцэй. І з таго часу я на гэты рэжым, бо было зразуменне, што беларускай дзяржавы проста ўжо, ну, на жаль, не існуе, што гэта проста фікцыя. Ось, працуючы, так бы мовіць, ускосна на дзяржаву, аўтаматычна ты атрымліваешся, працуеш на гэты рэжым. Бо нават у школе ты мусіш трансляваць тыя ўстановкі ідэалагічныя, якія будзе накідваць рэжым. Я гэта ніякай меры не збіралася, ступені не збіралася рабіць. Ось, і таму я проста не залежала ад гэтага рэжыму, чым я яму вельмі ўдзячная, што ён у свой час, так бы мовіць, не даў мне доступ да гэтых сваіх да працаў бюджэтных, так і іншых. Я просто навучылася самастойна. Я нагадваю, што відэо гэтае мы будзем глядзець да канца, а тут, блядь, яшчэ 45 хвілінаў адборнага контенту па тыпу як праца ў турме дапамагла нечаму там, блядь, калі ты вымушаная я, блядь, боюсь нават уявіць сабе, як працягваецца гэтае слово. Жыву ў 20-м годзе, чаму з Лукашэнкам не ось таксама загадка будзе для нас. А якія кнігі нельга было сустрэнемся з вами на... Ну, это, блядь, просто пиздец. Спойлерная хуйня. Туды нельга клікаць. Ці ёсць нізкі статус ужа. Охуеть. Чаму мы не прайгралі у... Ці можа моцная ахвяра глядзець прагляд, блядь, глядзець працяг по спасылцы. Горад Менск садрагнуўся, калі даведаўся, дзе мы з вами сустрэнемся. Выжываць без яго. Як гэта адбылося? Я правильно разумею? Магчыма, я драматызую, вы мяне паправце, калі ласка. Не, нормально. Адрэдагуйце мае думкі, што вы даўным-даўно ў палітыцы, і праз гэта вы сталі непажаданай яшчэ там у мінулым стагоддзі. І атрымліваецца, што па спецыялізацыі прафесію вам проста не давалі, то бок ісці настаўніцтва. Так. Просто было ўжо зразумела, што няма нават чаго і прасіцца туды, бо быў забарона КДБ на заняццю працы маёй. Быў такі прыклад, што я, напрыклад... Стаўце падабайкі, хто далучыўся да стрыму, падпісвайцеся, пішыце паведамленні ў чат. Прыйшла ўладковацца. Іначе мы просто здохнем ад нуды на гэтым стрыме, гледзячы відосы з каналу «Жыццё Маліна». Садочак, просто ў садочак. Выхавацелька. Заўжды гэта праблема, заўжды не хавае выхавацеля. Такая праца, на якую не шмат хто ідзе. І яны былі такія шчаслівыя, гэты садочку, што все, мы вас бярэм, так афармляем. Ну, ідэальнай Беларусі будучыні ніякіх дзіцячых садочкаў не будзе. Прынамсі дзяржаўных, таму смактаць, блядь. Вашыя выхавацелькі застануцца беспрацоўнымі. Это было раніцай. У абед тэлефануюць, ну, прабачце, нам патэлефанавалі, мы вас не можам узяць. Вось. І так вось пару разоў праз гэты прайшоўшы, проста разумееш, ну, навошта лбіцца лбом аб сцену. Трэба навучыцца жыць самастойна. Пры гэтым у вас сям'я, на што вы жылі? Сорі за інтымнае пытанне, але проста цікава. Падпрацоўкамі, рознымі падпрацоўкамі мы жылі. Я некаторы час працавала ў Польшчы, ось. Муж таксама. Ну, мы жылі такім жыццём, якім жылі шмат хто з беларускіх актывістаў. Мы не назапасілі нейкіх там багаццяў, кватэраў, машынаў. Ось, але як бы... Але не прадалі сваю душу за гэта. Што за падпрацоўкі, калі не сакрэт? Муж падпрацоўваў на будоўлі, там яшчэ нейкімі такімі... Дарэчы, секунду, я сабе чат выведу як асобнае акно. Текс. Блять. А то я з тэлефону гляджу, яго гэта нязручна. Текс. Працягваем. Разовымі працамі я працавала рэпетытарам,
Наколькі я разумею, у вас гісторыя і там і польская мова у вас таксама ёсць. Так, ёсць польская мова. І пры гэтым, то бок атрымліваецца, што вы умоўна кажаце, тут адбудавалі, зарабілі на нейкі базіс, каб жыла сям'я, і ідзем рабіць палітыку. Так. Як чалавек у там перабудову, у такое ліхалецце гэта беларускае, калі там все мянялася, зацікавіўся палітыкай? На гэта пытанне адкажу так, што палітыка, можа, я тогда яшчэ не разумела, што гэта менавіта палітыка, але вось такое жыццё людзей, грамадства, які працэсы, што адбываюцца, прычыны, следствы гэтых працэсаў, гэта мне было цікава яшчэ з дзяцінства. Калыханка не падабалася? Так. Не то, што падабалася, але яна была мне менш цікавая, чымся, напрыклад, у маім дзяцінстве была такая міжнародная панарама. Савецкая такая прапагандовая панарама, але яна мне падабалася, бо па-першых, гэта быў нейкі свет адрозны ад Савецкага Саюза. Я ўбачыла, што ёсць не толькі Савецкі Саюз, это ж разуменне такое дзіцячае, што ёсць іншы свет. У гэтым іншым свеце людзі там не ходзяць на гэтыя парады, яны там не спяваюць тыя ж самыя песні. Стыдна і больно. О, Стыдна і больно. Праз нейкі... стыдно і больно было мне зараз глядзець гэтыя некалькі хвілінаў хуйні, блядь. Просто обосраться. Як же цікаво, просто пиздец. Так, блядь, у мяне стрімлэпс-то ніхуя не адчынены. Зараз трэба глядзець. Так, стрім... Во. Блядь. Так. Ноня Сраняк заданаціў 2,5 еўра. Дзякую за 2,5... Ой, не еўра, 2,5 даляры. Дзякую за 2,5 даляры і за спасылку, хаця было б добра, калі б ты напісаў, па якой гэта чарзе, але паколькі ў нас зараз нулявая, то я магу паставіць і па першай без праблем. Які цікавы? О, ну па першай, дарэчы, тут нават не ўсё. Тут нават не ўсё, тут вось толькі першыя 25 хвілінаў. Зараз я запішу гэта у першую чаргу. То бок гэта амаль цэлы відос, але ўсё ж такі не цэлы. Там яшчэ хвіліна з хуем застанецца. Так, до 25 грошы 2,5. Все, да пабачэння, шаноўная Шарэнда і шаноўная Панасюк. Не ведаю, да каго з вас дваіх трэба ў першую чаргу звяртацца. Спадзяюся, мы ніколі больш не вернемся нулявую чаргу, будь яна проклятая ў вяках нахуй. Пераходзім у першую чаргу і глядзім відос з каналу Радикс. Радикс. Хто такі Віктор Бабарыка? Кто такой Віктор Бабарико? Без хвіліны абыдземся. Окей. Текс. Дарэчы, відос 5гадовай даўніны. І тут бачна, што чалавек збірае на новы відэасервіс Vimeo 96 еўра 12 еўра-центаў. І мне цікава просто зараз зрабілася, ці гэта ён сабраў за адзін стрым, ці гэта на працягу некалькіх. Таму што калі на працягу некалькіх, то сума сумнавата выглядае, шчыра кажучы. Які цікавы момант, да? Як дэградавалі нашыя... Ну я спадзяюся, ён зараз пачне ладзіць стрымы, яму будуць нармальна данаціць. Уяўленні о палітыцы, ну і ўвогуле як бы палітыка ў Беларусі. Калі нейкі кандыдат з'яўляецца, будь то Цапкала, ці Бабарыка, ці там Ціхановскі, што адразу пачынаецца абмяркоўваць? Першае, яшчэ да ягонай праграмы, да ягонай всего, чья он рука? Альбо ён праект уладаў, альбо ён праект Кремля.
уявіце, то Ну гэта досыць лягічна ўсё ж такі, улічваючы, што у Беларусі адкрыта дзейнічае прарасійскі лукашэнкаўскі рэжым, які быў усталяваны менавіта што праз уплыў КДБ расійскага, ну, цяперашняга ФСБ, які атрымаў падтрымку ад дзяржаўнага тэлебачання. Ну, я маю на ўвазе Лукашэнку, калі ён яшчэ балатаваўся ў выбары, і яму дапамагала прапаганда, якая распавядала пра пазняка, што яго бацька ці там дзед у СС служыў, і што сам Зянон Пазняк у Другую сусветную вайну быў паліцаем. То бок мы маем прарасійскі лукашэнкаўскі рэжым. Лукашенко неаднаразова перад выбарамі ездзіў у Маскву, дамаўляючыся з тамашнімі моцнымі гульцамі аб падтрымцы, у тым ліку фінансавай, каб зрабіцца прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. Што такое прарасійскі рэжым любы? Ну, гэта рэжым, які арыентаваны на расійскую палітыку, расійскі спосаб гэтую самую палітыку весці. А што такое расійская палітыка? Хто рэалізуе расійскую палітыку? Расійскую палітыку рэалізуе суперпартыя, якая называецца Камітэт дзяржаўнай бяспекі. Суперпартыя, якая яшчэ ў 90-е гады перамагла камуністычную партыю, што, дарэчы, здаралася ўжо не адзін раз у гісторыі СССР. Так, пачакайце, мне трэба тэлефон на зарадку паставіць. Здаралася неаднаразова ў гісторыі БССР, калі у змаганні партыі са спецслужбамі у розныя перыяды розныя удзельнікі такога супрацьстаяння бралі верх. Ну, узяць, напрыклад, перыяд праўлення Сталіна. Перыяд праўлення Сталіна гэта класычны перыяд перавагі менавіта што спецслужбаў у дзяржаўным апараце. Калі партыйныя дзеячы затрымліваліся, расстрэльваліся, выбачаюся, за сваё каснаязычніцтва. Партыйныя дзеячы расстрэльваліся, іх ніхто не ставіў у хуй, і звычайны генеральны сакратар таварыш Сталін мог дазволіць сабе ў адно рыла проста кіраваць усёй краінай праз кантакты са спецслужбамі, якім ён у любы момант мог проста сказаць, каго ён больш не хоча бачыць на палітычнай сцэне Савецкага Саюзу. Пасля смерці Сталіна была спроба з боку Берыі прыцягнуць уладаранне спецслужбаў, але Берыю у адпаведны момант скавырнулі з дапамогай у тым ліку войска. Тут зноў ж такі прасочваецца яшчэ і канфлікт, які досыць стандартны, дарэчы, ва ўсіх таталітарных рэжымах, канфлікт паміж спецслужбамі і войскам. Гэта, нягледзячы на тое, што гэта нібыта сілавы апарат і тое і другое, яны заўсёды знаходзяцца ў пэўным супрацьстаянні. Значыцца, пасля Сталіна прыйшла да ўлады менавіта што партыйныя дзеячы, не сілавікі, людзі, якія маглі сілавікам у тым ліку пастукаць за лупай па ебалу, і пачалі будаваць сваю больш мяккую візію таго, як павінен выглядаць Савецкі Саюз. Тое, чым займалася заўсёды камуністычная партыя. Гэта таксама людажэры, але не настолькі моцныя людажэры, як спецслужбісты. Але вядома, што сілавікі, спецслужбы і КДБ нікуды не падзеліся. Гэта ўсё яшчэ былі людзі, якія валодалі велізарным рэсурсам і чалавечым, і тэхналагічным, велізарнымі такімі сур'ёзнымі метадычкамі, распрацаванымі яшчэ пры Дзяржынскім і далей праз пакаленне, метадычкі, як трэба вярбаваць агентуру, як трэба праводзіць дапросы, як
шпіёніць за людзьмі. То бок гэта такая арганізацыя, якая фактычна мела доступ ва ўсе структуры дзяржаўныя, ну а акрамя дзяржаўных больш у Савецкім Саюзе то і не было. І такім чынам фактычна кантраляваць всю краіну, хаця фактычна ўлады ў іх не было такой, як была пры Сталіне. Таму захацелася як бы паслаць нахуй партыю, якая насамрэч-то вось гэтай усёй чорнай працай не займаецца. Гэта нейкія такія белыя варатнічкі, белкія каўнерыкі на савецкі лад, якіх можна скавырнуць, паслаць нахуй, і ў прынцыпе ад гэтага спецслужбістам зробіцца толькі лепей. Што яны, уласна кажучы, і зрабілі рукамі Ельцына, якім кіравалі просто, ну, літаральна генералы КДБ. Ён быў, ну, такой досыць падкантрольнай асобай у сваіх палітычных імкненнях па рэформах альбо развале Савецкага Саюзу. А пасля Ельцына, калі ён спіўся канчаткова, паставілі прэзідэнтам, такім фронтменам ад КДБ Владзіміра Пуціна. І пасля чаго КДБ абсалютна цалкам легітымна заехала ва ўладу і працягвае ў гэтай самай уладзе сядзець. Таму што насамрэч Пуцін, ён краінай кіруе так досыць на такім досыць касметычным узроўні. Ён ніколі не прыме рашэнняў, якія будуць супярэчыць ягонай такой спецслужбісцкай солідарнасці. Ніколі не будуць пасуджаныя кадабісты у пуцінскім рэжыме, таму што пуцінскі рэжым гэта і ёсць кадабісты. Гэта такое своеасаблівае салковае братэрства, такія рыцары на гаўняных канях і ў гаўняных даспехах, якія і выяўляюць і маюць такое пра сябе ўяўленне, як пра новую арыстакратыю, якой закон не пісаны, якія могуць забіваць людзей, катаваць людзей, ствараць войны, наймаць агентуру ў іншых краінах, свае сеткі ўплыву распаўсюджваць на заходнія краіны, на ўсходнія краіны, прапаганду весці вельмі эфектыўна, таму што калі ў тваіх руках знаходзіцца увесь дзяржаўны апарат медыа, то ты праводзіш абсалютна любую прапаганду, якую табе захочацца. І у іх перыядычна штосьці з гэтага да і атрымліваецца. Менавіта таму, што ва ўладзе у Расіі знаходзіцца КДБ, а гэта суперпартыя ў тым сэнсе, што яны ўсё яшчэ да гэтай пары маюць сваё прадстаўніцтва ў абсалютна кожнай структуры. Толькі цяпер гэта не толькі структуры дзяржаўныя чыста, што робіць гэта найбольш небяспечна. Вось уявіце сабе, што у вас ёсць вірус, які транспартуецца толькі ў рамках аднаго віду. Ён прыносіць яму шкоду, але не пераносіцца на іншыя. А тут бац, адбываецца мутацыя, і вірус цяпер здольны пераходзіць, напрыклад, з якіх-небудзь свіней, там, птушак на людзей. І ўжо людзей атручваць сабой і у рамках людзей размнажацца. Вось менавіта тое ж самае адбываецца з кадабісцкай агентурай, якая цяпер увайшла не толькі ў дзяржаўны апарат, а яшчэ ў бізнес, у міжнародныя зносіны. Калі замежнікі гандлююць з Расіяй, яны гандлююць не проста з нейкімі рандомнымі бізнесоўцамі. Таму што рандомным людзям ніколі не дазволяць праводзіць сапраўды важныя аперацыі гандлю паміж Расіяй, ну, РФ і іншымі краінамі. Гэта заўсёды агентура, гэта заўсёды кадабісты. Кадабістам з'яўляецца патрыарх Кірыл. Фактычна любая царква, РПЦ на тэрыторыі Расіі альбо суседніх краінаў, якія прызнаюць расійскага патрыарха, з'яўляюцца маленькімі такімі ячэйкамі ўплыву КДБ. КДБ просто зразумела, што савецкая сістэма, вось гэтая замкнутая ў сабе, ізаляваная, яна не прыносіць профіту, што можна нашмат больш мець перспектываў распаўсюду свайго ўплыву, калі у цябе з'яўляецца просто, ну, літаральна больш рычагоў
рыначныя рычагі, які ты таксама можаш выкарыстоўваць. Рынок то ён працуе, але нябачнай рукой кадабіста можна зрабіць у гэтым рынку ўсё, што табе толькі захочацца. Ставіць паўсюль сваіх людзей. І ўсё. Суперпартыя КДБ. Уся, ну амаль што ўся там, ну, блядь, прынамсі палова, а насамрэч яшчэ больш. Беларускай, расейскай, блядь, украінскай, якой заўгодна апазіцыі. Гэта тупа агенты КДБ. Гэта альбо людзі, якія падпісалі супрацоўніцтва, альбо людзі, якія працуюць на тых, хто падпісаў супрацоўніцтва. То бок яны проста з'яўляюцца такім чынам агентамі ўплыву. Гэта не тое, каб агент КДБ, але проста ён агент уплыву, такі карысны ідыёт. З гэтага пункту гледжання напрошваецца пытанне, а вось новы палітык, які з'яўляецца ў прасторы палітычнай, у медыа, які дае інтэрв'ю, як Бабарыка, які яшчэ і выказвае досыць супярэчлівыя погляды наконт таго, што Беларусь трэба тэрмінова далучаць да рашкі і касаваць нацыянальную валюту, пры гэтым усе беларусы скажуць дзякуй. Могуць закрасці пэўныя сумневы наконт гэтага чалавека. А дзе ён быў раней, які ў яго інтарэс у тым, што ён пайшоў у палітыку, хто ім кіруе. Бабарыка сам прызнаваўся, што ў яго ёсць куратар з КДБ. І гэтыя ўсе пытанні абсалютна заканамерныя, таму што не задаваць гэтыя пытанні ў беларускім палітычным дыскурсе азначае быць ідыётам, таму што ты фактычна ігнаруеш галоўную пагрозу, якая можа сыходзіць з такога кшталту палітыкаў, беручы гэта ў двухкосці. Я спадзяюся, што я патлумачыў, чаму менавіта у беларускім дыскурсе пастаянна узнікае пытанне таго, ці не з'яўляешся ты, блядь, дружок агентам. Блядь, так, секунду. Да, трызненні не каментую. Доказы, якія Расія ніколі б не прызначыла сваіх людзей на пасады свайго бізнесу у замежжы, стрымер усё выдумаў. Окей, гэта тролінг такі, ахуенна. Дзякуй, наш хлопчык, заўсёды падкінеш, блядь, дроваў у агонь чату. Якая чарга? Зараз першая. Зараз мы ў першай чарзе. Я тлумачу, чаму вы усе агентура, вось, з майго пункту гледжання па дэфолце, і вы павінны даказаць зваротнае. То бок у нас, і это мяне таксама датычыцца, разумееце, я таксама першае, што думаю, так, ад каго іншага. То бок проста уявіце сабе, што у нас няма такого адчування, што мы маем суб'ектнасць нейкую. Мы ўсіх палітыкаў, якія выходзяць і кажуць, што таму што мы яе не маем. Хочуць нешта змяніць, мы іх успрымаем як чыюсьці руку, і гэта не наша віна, гэта як бы дэградацыя цэлай сістэмы. Просто падумайце аб гэтым, да? То бок Это не дэградацыя сістэмы, у значнай ступені гэта дэградацыя дыскурсу, таму што мы далей за гэтае пытанне не можам пайсці. То бок людзям 30 год прыходзіцца тлумачыць вось гэтую прасцейшую хуету, якую я толькі што выдаў сябе на гара проста з кандачка. Не кажучы ўжо аб тым, каб задаваць пытанні аб дзяржаўным будаўніцтве, незалежным існаванні, стварэннем наднацыянальных аб'яднанняў і гэтак далей. Проста людзям да пізды абсалютна. Усё, яны не могуць далей за гэтае пытанне прайсці. А калі мы яго ігнаруем, то няма сэнсу разважаць над пытаннямі крыптавалюты, блядь, у новай Беларусі будучыні, судоў пры анкапе, там, хуё-маё, просто, якая мова будзе, да похуй, абсалютна похуй, вось, якой мы будзем бачыць тую самую будучыню, за якую будучыню мы будзем змагацца, калі нашыя лідары, у тым ліку лідары меркаванняў, гэта тупа агенты КДБ. Просто літаральна агенты КДБ. Можна весці канал пра анархізм,
пра лібертарыянства, блядь, пра нацыяналізм. Калі ты людзям не можаш патлумачыць элементарныя рэчы, з якіх усё пачынаецца, як бы увесь шлях вось гэты у палітычнае жыццё, то няма сэнсу як бы рухацца далей абсалютна. Але мы рухаемся далей ўсё ж такі. Каб перастаць быць агентурай, трэба заплаціць даляр. Гэта правільна. Ежы, хто не заплаціў даляр, той таго мы прывяжам да пікапу і будзем правозіць галышом, прывязаным на вяроўцы па кукурузным полі, падобна таму, як скончваюць сваё жыццё расійскія 500-ы. Думаем нават, у нас нет думкі, што чалавек ідзе ад сябе і рэальна шчыра хоча нешта змяніць. Он чыясьці рука. Бабарыка, ці там Цыпкала, ці Ціхановскі. Так, сапраўды дзіўна, чаму мы не такія наіўныя дурачкі, якія будуць глядзець на кожнага новага чалавека ў палітыцы як на збавіцеля. Блядь, новы Езус, нарэшце, давайте аддамо яму ўсе свае грошы і пасядзім за яго некалькі год у турме. О, клас, блядь. Да, вот цікавы момант. Але это было так, адступленне. Адступленне, ахуенна. Пачнем з выказваннем Ціхановскага. Я спадзяюся, што проста за 5 год чалавек, ну, трошкі паразумнеў і зараз бы такога крынжу не сказаў. Хаця я не глядзеў ягоныя новыя інтэрв'ю. Калі хочаце, каб я іх пабачыў, можаце таксама пазакідваць. Я нічога, я апошнім часам ніхуя не гляджу ніякіх падкастаў, блядь, інтэрв'ю з так званымі палізняволенымі. Ну як так званымі? Ну фактычна палізняволенымі, канешне, якія выйшлі і пачалі несці свет цёмнаму люду. Мне проста балюча. Стыдна і больна гэта ўсё глядзець. Але каму цікавая моя рэакцыя свежая, можете паспрабаваць замовіць. Так. Гэта быў данат. Секундочку. Секундочку. Так, гэта быў данат. Гаўно заданаціў з пакрыццём камісіі $1 і даслаў спасылку па другой. Давайте. Дзядку прыйдзецца пачакаць. Што ў нас тут па другой? Так. Відос каналу Сергей Пукст. Называется Минск 2019 True Litwin Beat 3. Давайте поглядим. Микрорайонная студия детско-юношеского творчества и полит. Пиздец. Совместно с производственным центром Чернила Императора Продакшн. Охуенно. Чернила Императора плюс и чат. Не было этого города! Убежал от городового, помимо того, что дорого в темноту отползают улицы, сука, родного города. Но все эти люди нам неизвестны. Здесь был чистый совок, то есть чистое место. Феликс исправит белорусов горбатых. Куропатки эти там, куропаты. В сталинском доме московский чекист кровь на кейс смоет, скажет, что ж город чист. Из ниоткуда Машеров возник, и тут как бы случайно возник грузовик. Янка Купалов в Москву приезжал, с лестницы тоже случайно упал. На Лубянке басит чей-то голос пушистый. Полковник Петров, в Минске все чисто. Полковник Баширов, в Минске все чисто. До войны, и тем более после войны, мы ходили среди частных домов и коробок. У тех, кто пониже, виден был лоб, у тех, кто повыше, виден был подбородок. Высотки в Москве торчат так мускулисто, Минск слишком коротенький для фрейдиста.
расческой Минск сталинский превратился в хрущевский. Что ж вы этих коробок наворотили? Так нас же бомбили, нас же бомбили. Войны вроде нет, а у нас все тоже. Троицкое мы домом Чижа уничтожим. Зеленый периметр совершенно по-свински мы задушим богомерзким Кемпинской. Своим открытым сердцем бетонным, честно говоря, люблю микрорайоны. Не то чтобы гулять с сенегалами топлес, но жизнь в центре — это, конечно, комплекс. В Минске не откликнутся лающим смехом на внешний блеск европейских тем. Все зашито в 1000 раз более интенсивную жизнь минских внутренних микросхем. Люди живут бедновато, но честно. Появляются новые люди без секса. Да и то все больше женщины и дети, а мужчин все равно никто не заметил. Город лишен даже полдоли риска. Чтобы стать звездой в Минске, надо уехать из Минска. Русской культурой ничего не заробишь, орденосно нам говорит Виктор Дробыш. Чтобы дышать здесь озоном успеха, надо в Россию, в Москву надо ехать. А тех, кто помнит твою подростковую рожу, хорошо бы в раз уничтожить. Зато к нам валит динозаврический кал, который там в 70-х уже всех задолбал. Скорпионс, Юрайхи, Бунием здесь собирает биток без проблем. Голос спросит перед уходом в Ацрал: ты не был в Минске? Да ты не умирал. Город зачищен, как поле для квеста. Так и едем отсюда, здесь чистое место. Минск не безумный, он просто немного странный. Твои слезы стучат ему по барабану, как у шизофреника или алканавта. У него есть две Слезы хрукают по кадыку, блядь. правды или одна полуправда. Зато нам теперь не надо выбирать. Наши улицы носят имена тех, кто любит убивать. Нам, возможно, умирать вместе с ними. Дзержинский всех яблок хрустел больше глазными. И отсюда, конечно, охота уйти. А те, кто не знают, куда им идти, как зубры упорото прутся войти. А другие заливают за ворот, чтоб создать свой стерильный нормализованный город. Постоянная ранняя осень. Телевизору в полухо веришь. Где-то точит болванки асфальт и готовит свой главный челлендж. И последний свидетель глухо клокочет из мусоропровода. Может быть, вообще не было этого города. И когда не случилось, вернешься из вселенной чужих перспектив и увидишь, что город есть, и ты еще, видимо, жив. И последний свидетель глухо клокочет из мусоропровода. Может быть, вообще не было этого города! Не было этого города! Цудоўна, дзякуй за відэа. Нарэшце тая самая расійскамоўная беларуская скуф-культура на нашем канале. Спасибо Чалому, что я нашла этот шедевр. Так. Спасибо Чалому. Кто Чалы, плюс у комменты. Такс. Вось глядзіце, 13 чалавек на стрыме. Ладно, ўжо не 13. Блядь, як гэта працуе? Зараз 8 чалавек. Пішыце паведамленні, блядь. Выбачаюсь, не Тихановска, а Бабарыкі. Чаму я ўвогуле вырашыў пра гэта Хто не піша паведамленні, той бабарыка. выказацца? Таму што вельмі шмат просто огромная колькасць людзей, якія мне падаваліся раней разумнымі, крытычна мыслящымі, которые, ну, мне цяжка абрысаваць як сацыяльны партрэт неяк, да, ну, а яны падаваліся адэкватна, там, пра незалежніцкі настроеныя, пра антилукашэнкаўскі настроеныя, яны пачынаюць топіць за Бабарыку. І пры гэтым яны... Ну, дарэчы, я не ведаю, наколькі паслядоўны анархіст у прынцыпе можа тапіць за незалежнасць. Я калісьці бачыў контент ад дзядка на нейкай канферэнцыі. Хаця гэта, мабыць, не зусім быў контент менавіта ад дзядка. Карацей, на канфе яны абмяркоўвалі пытанне межаў.
І наколькі я памятаю, усе пагаджаліся, што анархісцкая думка яна прынцыпова стаіць супраць межаў. Таму што межы ствараюцца дзяржавамі, а анархісты супраць дзяржаваў. Робяць это з такім апломбам, з такой упэўненасцю, і яны рэальна думаюць, што зараз яны пойдуць, аддадуць свой голас за Бабарыку, і калі большасць галасоў будзе іхняя, то ён стане прэзідэнтам і змесціць Лукашенко. Нешта я не зразумеў. Спачатку была падводка аб тым, што не трэба думаць аб тым, хто чыя рука. Цяпер усё ж такі мы крытыкуем Бабарыку. Я, ў прынцыпе, пагаджаюся, што Бабарыку ёсць за што крытыкаваць, акрамя таго, што ён агентура. І гэта таксама варта было б зрабіць. І гэта было зроблена. Ну, напрыклад, Бабарыка адкрыта прызнаваўся ў сацыялістычных поглядах. То бок гэта папулізм, канешне, можна так гэта рассадзіць менавіта, але словы былі кінутыя. Калі, ну, зноў ж такі забыць аб тым, што ён заклікаў людзей выходзіць на мітынгі пад расповедай аб тым, што масавыя рэпрэсіі ў Беларусі гэта міт, што такога быць не можа. Ну, гэта ладно, гэта ўсё разам з аргументамі наконт агентурнасці, так? То бок, калі разглядаць менавіта погляды Бабарыкі на эканоміку, на палітыку, на геапалітыку, на адукацыю, там, на што заўгодна. Там не вельмі ёсць пра што размаўляць насамрэч. То бок літаральна проста чалавек выходзіць, кажа: я за ўсё добрае супраць усяго благога. Паглядзіце на зарплату ў Расіі, зараз у нас будзе тое ж самае. Мне нават складана узгадаць нейкія сур'ёзныя праграмныя моманты ў Бабарыкі. Ну ён жа не паспеў нават кандыдавацца. У гэтым таксама праблемка ёсць для яго, для беларусаў-то асабліва. Праблемы ў гэтым няма. Ну ён выказваўся за сацыялістычны падыход. Блядь, я просто стараюся ўзгадаць зараз які-небудзь поінт Бабарыкі, які не зводзіўся б да таго, што трэба зрабіцца часткай Расіі, адмовіцца ад лозунгу «Жыве Беларусь» і прыняць расійскі рубль. Блядь. Гэта рэальна складана. Хто-небудзь у чаце можа ўзгадаць, што на інтэрв'ю прапаноўваў Бабарыка. Я памятаю, калі яго пыталі пра тое, чый Крым, ён казаў: наступнае пытанне, давайте. Вось. Які павінен быў быць сцяг быў у Беларусі. Я правяду рэферэндум. Карацей, тут асабліва нават пра погляды размаўляць і не прыходзіцца. Я так зараз просто задумаўся, што ну окей, ну мы не будзем абвінавачваць Бабарыку ў тым, што ён агент і левак. Так а што тады абмяркоўваць? Просто тое, што ён у турме сядзіць, ну такое. Ты падобны на Красуліна, але больш малады і больш рыжы. Хто такі Красулін, скажы, калі ласка. Я не ебу. Паважаны Віталь з Магарук. Так, ну, дарэчы, мне ў Тэлезе адказалі. О! Зараз, магчыма, закінем у канфу паважанага чалавека, вялікага аматара Бабарыкі таксама. Пакуль будзем глядзець. Я просто не разумею, што гэта. Гэта псіхоз, ці гэта
ці гэта поўнае неразуменне таго, як будуецца палітыка, ці людзі ўжо настолькі хочуць падманвацца, што насуперак 26 гадам, якія іх вучылі, што бывае і чаго не бывае ў Так, людзі хочуць падманвацца. Ёсць такое. Беларусі, яны ўсё роўна бегуць, таропяцца наступіць на гэтыя граблі. Гэта для меня просто такая дзікасць, як, ну, ладно б гэта казалі людзі 15гадовыя, якія... Ну, дарэчы, па-мойму, дзядок, ён на праграме Каліноўскага таксама навучаўся, скончыў вышэйшую адукацыю. Наколькі мне вядома, я не ведаю дакладна, але я бачыў дакладна відосы ягоныя наконт праграмы Каліноўскага. То бок ён быў на гэтай праграме, я не ведаю, ці ён давучыўся, ці ў яго ёсць вышэйшая адукацыя, корачка. Але, ну, паходу, ён просто, ну, разумнейшы ад прыроды чалавек, які, ў прынцыпе, можа задацца такімі пытаннямі і пабамбіць ад тупасці быдла, якое упершыню ў сваім жыцці даведалася пра палітыку. І не бачылі выбараў 6, 10, 15 гадоў, да? Альбо, ну, там... Гэта пры тым, што людзі, ў прынцыпе-то, у Беларусі, ну, я б не сказаў, што ніколі абсалютна не цікавіліся палітыкай. Пастаянна абмяркоўвалі расійскую палітыку, там, Навальнага, Хуяльнага, мітынгі вызятыя расійскія, украінскую палітыку, у тым ліку абмяркоўвалі, Майдан, вайну ва ўкраіне абмяркоўвалі пастаянна. Просто беларусы гэта такія людзі з дальназоркасцю. Яны добра разбіраюцца ў палітыцы суседніх краінаў, а калі справа даходзіць да таго, каб змяніць нешта ва ўласнай, яны пачынаюць проста несці грошы і свае лёсы, свае жыцці ў рукі авантурыстаў у лепшым выпадку, а ў горшым, ну, літаральна, людажэраў будучых і агентуры. Чаму менавіта так гэта адбываецца, я не ведаю. Я гэта тлумачу проста копіумам, якім сябе беларусы кормяць, тлумачучы самім сабе, што яны жывуць у развітой цывілізаванай еўрапейскай краіне, забываючы аб тым, што гэта, блядь, кандовы савок, такі савок-савок, самая саўковая саўкіня, блядь, хуіня на постсавецкай прасторы. Ну і праз гэта яны потым даведаюцца, блядь, выбары ў Беларусі, пайду прагаласую, я ж жыву ў Еўропе, у цывілізаванай краіне. У гэтай краіне ёсць правасуддзе. І пачынаецца гэтая мітусня. Кожныя 5 год. Я не разумею, ну, у людзей просто такі пераключальнік працуе ў мазгах. Калі яны разважаюць абсалютна цвяроза пра замежную палітыку і калі яны разважаюць па-дзіцячы аб сваіх праблемах. Не. Дарэчы, прывітанне, Ярослаў, ты ўжо тут? Так, я на месцы уже, здорово всем. Як у нас Так, там з онлайном всеми. онлайн, да, скача, быў 13, зараз 8, здаецца, ось 10. Я пакуль не зразумеў, як працуе гэта YouTube. А, так не на Ютубе ще. Я на Нормально. Ютубе, так. То бок можна матюкацца, казаць всялякія непрыгожыя словы. То бок аудиторія знаша, то бок скача, яна і не хач, і нават не маскаль. Ну яна скача, так, але пры гэтым не украінцы, што дзіўна. Это такое ёсць, канешне. Я, дарэчы, напішыце, наколькі добра чуваць беларусіяну. Мы тут глядзелі відос Міколы Дзядка стары, яшчэ 5 год таму, пра бабу Рыку. Новый выйшла нейкае інтэрв'ю, у кого там у Маланкі, дзе ён там даваў. Бачылі? Я бачыў самое інтэрв'ю, ну факт яго існавання мне вядомы, але я не глядзеў пакуль. Я просто не гляджу, таму што, ну, па-першае, могуць замовіць на стрыме, і тады будзе жывая рэакцыя. Гэта, ну, просто цікавей глядзець. А па-другое, я просто не хачу расчаравацца ў яшчэ адным палітвязні, таму што яны выходзяць і просто кожны як пад капірку пачынае несці лютую крынжаціну.
Там санкции дайте, да, такого всё, что. А что? Ну, типа санкций дайте больше. Ну, санкцыі гэта частка як бы на санкцыі ўжо можна забіць. Яны выходзяць і як Мацкевіч пачынаюць казаць, што беларусам трэба прыняць хрысціянскія каштоўнасці і прабачыць усіх катаў. То бок трэба падставіць другую шчаку, там задніцу падставіць, яшчэ там што-небудзь. Губу. Губу, так, можна падставіць яшчэ. То бок, ну, ідзе просто, я не ведаю, далейшае паглыбленне ў гэту сусвет чмізумія, блядь, беларускай палітыкі, дзе людзі, якія нібыта 5 год назіралі за зверствамі рэжыму, ведаюць, як ён у прынцыпе выглядае, на што ён здольны, працягваюць несці трызненне вось гэтае пра тое, што адзіным выхадам беларусаў з'яўляецца мірны пратэст. Не, ну, Задолбу, конечно, можно похвалить за такую, знаешь, принциповость своим позициям, а з іншого боку, ну, может быть, коли ты типа ось робишь десятки год одно и то же, и это не працуе, может быть, варто задуматься, что это не той шлях, а треба нешта поэкспериментовать з іншими альтернативными шляхами. Ну, з іншого боку, коммунисты ось наэкспериментовались з альтернативными шляхами, так что, может, часом не варто. Это я, до речі, глядел, там я натыкнулся, по-моему, у чатика якраз реформаторов на пост Мацкевича в Фейсбуку, где он ось отхрошивается от ахвярности и белорусской агульной, и своей власной. И там, конечно, поток свідомости, вельми думки его скачуть. Ну, відавочно, что, конечно, людям треба ще прийти з думками в себе. Перед тым, як бы можна было ацэньваць это все. Дык пачакай, а як жа ён адмаўляецца ад ахвярнасці, калі ён літаральна заклікае падстаўляць задніцу і працягваць біцца галавой у адчыненыя дзверы? Ну, з гэтым мірным пратэстам. Ну, не зразумеў, што ўвогуле значыць прабачыць, типа, то бок, што мы ад люстрацыі. Ну, ён кажа, што нельга там адказваць такім чынам, што ў нас там вока за вока, зуб за зуб. Да, конечно, это тупая. Я абсолютно згодны, что это тупая логика. Трэба, калі табе, напрыклад, вока прокололи, трэба, блядь, голову отрывать, просто разрывать на кавалки. Так, але Мацкевич все ж таки не такую думку отстаивает, на жаль. Ну, блядь, тады не ясно. Ну, я думаю, он еще придет поглядеть зараз ва Украине, что ось братки лукашистов робят. Як и там детей яны гвалтять, расстреливать, разрывать там снарядами, полон берут захопники. Я думаю, трохи он еще радикализуется, там прийде один час. Ну так, ну мы все думали, что зараз, блядь, Сергей Тихановский радикализуется, поставить усіх на место. Нет, так он жонку як поставил на место, ты глядел? Кого? А, жонку, что нельга на CNN исти, это мне кидали, да. Мужика включил, якого альфу. Хорош, Руслан. Ну я даже, калі мне гэта даслалі, я гэта адкаментаваў, як чалавек з 2 барознамі у мозгов пераканаў чалавека за адной. Это, конечно, вялікая перамога. Не, ну он, конечно, тое, што ён казаў, я, в принципе, давно прасунуў думку, што трэба пераарыентоўвацца все ж таки нашаму палітыкаму хоць трошки на беларусаў, а не на заходніх вось гаспадароў. Вот, тут яны трохи сувязь з рэальнасцю згубілі, адрываліся ад зямлі. І ён нібыта это все, ну просто, ну, конечно, не так это трэба, мне здаецца, не на публіку абмяркоўваць такія рэчы, не так это крынжова рабіць. У меня соромно ставало самому за іх, калі я глядел. Ну, то бок, я просто хочу адзначыць, што я-то асабліва нікога ніколі не заклікаў да збройнага змагання, каб ахвяраваць сваё жыцце, таму што, ну, я не бяру на сябе такую адказнасць, мне оно не трэба, я і не палітык, але я просто, ну, мне здаецца досыць няшчыра, ў прынцыпе, ў дачыненні да людзей, да беларусаў, як бы весці такую повестку, якая загадзя з'яўляецца хлуслівай аб тым, што у прынцыпе змены магчымыя
праз мірныя змены. Па-мойму, праз гэта наадварот больш людзей пакутуе, таму што людзі выходзяць на дэманстрацыі, напрыклад, веручы ў мірныя змены, а потым іх саджаюць у турму на 5 год, альбо яшчэ на большы тэрмін. Вось, то бок, ну, трэба прынамсі людзям не хлусіць у вочы, а казаць як ёсць. І з гэтага потым выходзіць. Я задумываўся наконт таго, чаму яны вось, блядь, ну вось нібыта яны ж, слухай, сядзяць і бачаць вось тое, што адбываецца, як да іх ставяцца, як да скота, як да жывёл. І вось дзедок тое, што расказваў на этой прэс-канферэнцыі, па-моему, калі я не памыляюся, і он казаў, што вось яны реально былі злобныя, вось это все алмазаўцы, вось это все бойцы, што типа у іх была ненавісць да іх, аж зубы, блядь, скрыжыталі. І пасля гэтага ён типа ну, вось его вели калі ў бусник, ён рассказывае, ему вось гэты один силовиков сказал, типа, ты говно. То есть просто так, знаешь, от души решил спиздануть. Ну, его не было ніякай мотивации, фактично, он просто вел. Апошні раз, може, в житті бачив. Просто он решил, ну, знаешь, ему на развитание сказать, ты говно. То бок он его, блядь, широ ненавидеть. Вось гэты силовик, дедка, широ ненавидеть. Он его, я, здаецца, он бы его задушил бы, блядь, там, коли была его воля. И дедок там, отказывая на пресс-конфе, что типа, ну, это его такое меркование. Как бы, нет, блядь, это не его меркование, это просто он пидорас чмошный. Это, ну, по факту он пидорас. І мені здається, що може їх так трохи надламілі, що вони так думають, зараз я нешта не то про їх скажу, потім вернуся, і мені все припомнять. Ну так вони трохи осторожні, звісно, в своїх виказуваннях. Дык а навошта ён тады ў прынцыпе пачаў гэта распавядаць? То бок яго ж не запыталі, вось да вас падышоў мент, што ён вам сказаў, што вы пра гэта думаеце? Ён жа, напэўна, гэта ў нейкі аповед свой сам вырашыў уставіць. Ну, я разумею, в принципе, ведаеш, я разумею пазіцыю, што вось як Ціхановскага папрасілі не пиздзець, але ён усё роўна працягнуў пиздзець, ну, там, падчас перамоваў. Я разумею такую пазіцыю, але, ну, яны ж нібыта самі з ініцыятывай выступаюць і такую повестку проводять. Ой, не ясно. Ну, тяжко, конечно, это все танцевать. Дедок там, до речі, ось якраз это было, что зачепило вока. И он в этом новом интервью, якое я не поспел поглядеть, рассказывал, разважал за здоровый национализм. Ну, принаймні, авторы так назначили видоса. І це, звісно, цікаво, що анархіст розважає за здоровий націоналізм. Кому ще, в принципі, такі теми подобні? Ну, так, мы пачалі глядзець відос, і там пачалося пра незалежніцкую дзейнасць, і мне стало цікава, наколькі, ў прынцыпе, паслядоўны анархіст можа быць незалежнікам. Ну, ён же такі, своеасаблівы анархіст. Ён, типа, ну, дакладна, это не прамень, 100%. Это нормальный человек. Я думаю, з ним можна, ну, это, як знаєш, анкапи так само анархіст. Анкапи так само анархісти. Пишуть, Мацкевич штось казаў пра мінет дракону. Так, вось Мацкевич, он казаў, што калі мы заб'ем дракона, то мы самі зробімся драконам, разумееш? Это про китайца он мае? Гэта про китайца Лукашенко, ён так сказаў. Не, так добра. Мінусы. А яшчэ, калі вы хочаце смяротнае пакаранне, то вы павінны самі забіваць людзей, якіх вы прызначаеце на смяротнае пакаранне. Іначай Мацкевич не ухваляе. То бок ён такі крыважэрны, так? Хочаш, каб все забівалі самастойна. Так. Грамадзянскае просто, ведаеш, выводзіць на плошчу пасярод гораду і закидываць, блядь, камянямі. Хрысціянская мораль, ведаеш, яна такая. Ай, ну, такая, ну, это такая терпилоидное трактование. Мне здаецца, що крыжакі все-таки не так разважалі часы. Ну, крыжакі так, але крыжакі не займаліся будаваннем ідэалогіі хрысціянства. Яны просто хадзілі і ебошылі.
у ім'я Ну, вот Христа. это реально Ісус Христос так і казав робити. 100%. Ну так, толькі гэта не зусім уже хрысціянства, гэта такое там. Вось гэтае іхнае ўяўленне пра братэрства, пра шлях воіна, гэта у хрысціянстве пра гэта нічога няма асабліва. Ну, треба дописать, конечно, бачиш, все ж. Ну так. У нас ёсць стары запавет, новы запавет, і трэба там супер новы запавет, рэвалюцыйны, Апдейт запросить. беларускі. Я Ну, б так не это здзівіўся, я насамрэч, вспомнил. калі б разграбалі архівы КДБ і знайшлі б там тупо новы запавет беларускі ад Францыска Скарыны яшчэ напісаны. Нет, это была база. То есть я одразу вспомнил Сверинца з його національної ідеї білоруської. Пам'ятаєш, що типа Ісус Христос, який розмовляє по-білоруськи? Ось то ж саме якраз. Все это по секретним документам, як той казав. Ну так. Па дзённікам Францыска Скарыны. Ну, все ж таки, до речі, наконт секретних документів. Як ти думаєш, Міхал Вітушка все ж таки він загинув у стрілянні з МГБ, ці вижив? Да, хуй ведае, я ж не гісторык. То бок, ну, наколькі я ведаю, нават гісторыкі б'юцца над гэтым пытаннем. Там у Вікіпедыі напісана, па-мойму, што ён у 2006 годзе памёр, але ніякіх дакладных звестак пра гэта не існуе. То бок, ну... Да, Міхал Шрёдінгера нейкі, атрымліваецца. Ёсць такое. Хаця для мяне гэта дзіўна, таму што, наколькі я памятаю, там жа дзеці ў яго засталіся, якія, Так. у прынцыпе-то вядомыя, то бок з імі можна наладзіць кантакт. А я тебе скажу, это ось анонс, это инсайт просто зараз на стриме Маргинеза, что магчыма мы с вами скоро доведаемся. Есть у меня план. Есть у меня план з одним, скажем, з его Гэта нашчадкаў. той самы плян Багратыён Шабуцкага. Я, до речі, нішу, ніхера сі Багратыёны назвав. Ну так, не ведаеш базы. Вось пра Ісуса на беларускай мове ты ведаеш, а пра Шабуцкага на расейскай не. Што гэта такое? Шабуцкий это реально вот нема нават чым параўнаць. Это такі персонаж, конечно. Ну, так як Арестович, можна, не адхерова. Не. Ну Шабуцкі інтэлектуальна вышэй, конечно, стаіць. Хаця ў яго таксама ёсць свой канал пра фінансавую грамотнасць, пра то, як весці бізнес. Але мне пакуль што не замовілі адтуль нічога. Не, ну веде, конечно, бизнес. Так, Маца назваў лукашысцкае радыё душэўным. Тут пытанне, госць чытаў архіпелях пра цлях? У працягу тэмы з Шабуцкім. Не, до рэчы, не, я чуў, але не чытаў. Гэта легендарная проза, аб існаванні якой спрачаюцца пакаленні беларусаў. Чакай, ну это не про Солженіцына, так? Это не то. Ці это то? Я не ведаю, ну тут дакладна ёсць нейкая адсылка на Солженіцына, але пры гэтым кніжка называецца «Архіпелаг Трудлах» у арыгінале. Калісьці яе можна было знайсці ў PDF-е, спампаваць на канале Шабуцкага, але цяпер спасылка не працуе, і кніжка набыла легендарны характар. Это пум-пум-пушки, пум-пум-пум. Не, я хз. Так это ён аўтар, ці што? Так. Ён і пісьменнік нават. Не, ну это чалавек, конечно, толькі павагай зараджаюся, конечно. Чалавек эпохі асветы. Так ён яшчэ ветэран. Ён ветэран, пісьменнік, бізнес-тоўка. Так, ён як Рэне Декарт, насамрэч. І паваяваў, і лягічныя ўсялякія трактаты панаапісваў. І біялогіяй займаўся. Ну, Максім Шабуцкі, проста.
А ты его не хотел запросить на эфир? Я, ну, в принципе, такая думка была. Я просто, наколькі я ведаю, ён же сабраўся спыняць сваю палітычную дзейнасць, ну, у сэнсе блогерска-палітычную, і пайсці ў стендап. Таму не ведаю. Реально? Ну так, ну ён цяпер вырашыў стендапы рабіць у міліцэйскай і беларускай форме і выкладаць на свой канал. Это того, как он паука решил закосплеить вынику. Андрея. И он так само аматор милицейскую форму поносить. Белорусскую. Да, походу. Ён вырашыў закосплеить павука, але не Андрея павука, а просто павука. Ну так. Кукича. Кукича, так. Пишуць, было б добра перакласці архіпеляг на беларускую, трэба закраундхвандзіць. Дык вы спачатку арыгінал знайдзіце, а потым піздзіце пра пераклады. Я арыгіналу пакуль не пабачу на стале арыгінал архіпелагу Трудлагу, я ніводнаму вашаму слову не паверу. По факту. Так, пишуць, Ярослаў, якія анаболікі юзаеш і ці стаіць біба? Не цяжка сэрцу пасля таго, як падкачаўся? Я колю протеины у белок вока, то есть эту беленькую частку. В принципе, и все. У меня был, я уживал креатин, але недавно сдал анализы, и мне сказали, что креатинин у меня подвышенный в организме, тому давай, все, конец, спыняйся на 3 месяца. А с сердцем у меня давно проблемы. Еще с Беларуси, когда я занимался борьбой, у меня была экстрасистолия, по-моему, это правильно называется. Ну, короче, аритмия, когда у тебя просто лишний удар сердца час от часу пробивается. Ось так. Мне было такое, что заборонили любые напои с кавой пить, там что-то колы, чаю, там, да, вот, всего такого. Але, в принципе, опошнім часом все окей. Дякую за то, що клопотіся за моє здоров'я. Так куди я подкачався-то? Я просто, може, трохи перестав бути дрищом. Це єдине, що можу сказати. Так що, ще треба. Треба в ogóle фітнес-блогером може становитися, як Смайл, і це буде база. Бо у нас був ранее Андрей Камаедица, просто слон, просто чоловік слоняра, ось в прямым сенсе этого слова. Ну, просто он. Але, конечно, подздувся трохи. І ось нема альтернативи. Ну, треба мені стати. Але треба, каб донатили мені на фарму тоді. Ну, так. Бо це ж скільки грошей треба, це скарб. Такі бабки, не дай Бог. Спонсорів ніяких шукати може. Тобто, треба, каб ось Шабуцький відкрив бізнес по створенню спортхарчування. Мы там с ним тогда все организуем. А я буду его бренд просовывать. Все, взаимовыгодно. Я кажу, треба на стріму, ми тут з ним організуємо одразу. Я думаю, ми з ним агульну мову б знайшли. Почекай, з ким агульную мову знайти? Шабуцким. И он бы открыл бизнес по спортхарчеванию, а я бы был бы качком и тваром его бренду. Его просовывал бы. А можна було б, ведаеш, як зрабіць твар бренду, то бок узяць, прыфоташопіць галаву Шабуцкага на твоё тело. Нет, ну тады, разумееце, слеплі просто ад прыгажосці людзі. Ну так, ну але ў гэтым і задача. Як госць ставіцца да транс-пераходу маргінеза? Станоўча. Куды ты уже перайшоў? Ну, ведаеш, мемы, яны жывуць сваім жыццём. І так жыве ўжо цэлы год мем аб тым, што я падобны знешнасцю на Гілтыкус. Са мной перыядычна робяць такія мемы. Як, да ну... Не ведаю. Не, так я любы выбор прымаю. Гэта правільна. Калі антыфашызм, то гэта база. Вядома. Нет, 100%. Блядь, реально признали в Америке антифа терроризм, террористичная групповка, это пиздец. Так. Это вот мне туда не ногой теперь. Это так.
Прычым там былі ідыёцкія аргументы ў левакоў аб тым, што няма такой арганізацыі, як антыфа, блядь, яе немагчыма прызнаць тэрарыстычнай. Але, блядь, людзі проста забываюць, што ў прынцыпе тэрарыстычныя арганізацыі яны ніколі не існуюць як нейкая юрыдычная асоба зарэгістраваная, блядь, это просто абсурд. То бок, ну так, тэрарыстычная арганізацыя, яны ў прынцыпе досыць дэцэнтралізаваныя. І іх забараняючы, ты забараняеш не толькі нейкая там юрыдычная, блядь, партыю антыфа, там партыю ігіл і гэтак далей. Не, ты забараняеш, блядь, увесь рух, прызнаеш яго тэрарыстычным. Хаця не ведаю, як гэта ў Амерыцы працуе. Там, калі прызнаюць тэрарыстычным, там аўтаматычна ідзе нейкі палітычны пераслед, ці гэта па-іншаму працуе? Мне невядома. Ну, это ж свободу слова атрымліваецца абмежоўваць, конечно, жах. Не, ну гэта не толькі пра свабоду слова, то бок калі ў нас тэрарыстычная арганізацыя, яна ж, ну, займаецца не проста прапагандай, а, ну, літаральна забойствамі людзей, там, крадзежам, всялякімі такімі рэчамі. Ну, так, як бы конечно, просто можна пагугліць, чым займаецца звычайна антыфа і зразумець. Не, то я-то разумею, чым займаюся. Ну ты так, ты гэтым і займаешся, як бы правильно. Ну у нас, дарэчы, вось в нашым кантэксце шмат всякіх цэнтралізаваных гэтых арганізацый тэрарыстычных, вось ГУБАС, там, КДБ. Ну так, но іх, на жаль, ніхто не забараняе і не пераследуе. А, дарэчы, там же Зенон Пазняк, по-моему, нешта там яны прызнавалі экстрэмістамі, не экстрэмістамі. Вось ГУБАС, по-моему. Калі НВР Вольную Беларусь, по-моему, прызналі, ён типа ў адказ там нешта юстыцыі міністр тое-сёе, ён такое пісаў, типа, ну я не ведаю, парофлі, не парофлі, але яны типа ў адказ прызналі таксама вось у кашэстовскую нейкую структуру, ці то экстрэмісткай, ці то тэрарыстычнай. Блядь, гэта ахуенны мув, просто гігачэт момант. Типу, Вольную Беларусь прызналі экстрэмісткай, а Вольная Беларусь прызнала ГУБАЗік тэрарыстычнай арганізацыі. Вось это, блядь, нарэшце хтосьці гэта зрабіў. Так. Не, і прыкінь, вось яны займуцца тым, каб проста дадаваць у гэты спіс усе наступныя арганізацыі беларускія сілавікоў. Это просто пиздец. Это перахопленая повестка, то, што нам і трэба. Паасобна яшчэ можна. Там, не знаю, некія санкцыі. Санкцыйныя спісы, менавіта. Мы там забараняем. Так это могли бы и офисные всякие принять. Мы там забараняем уваход всім укашыстам кропку, напрыклад, я не ведаю. Там, что наши гейскія антыкафе цяпер для вас недоступныя. Мы разумеем, што гэта жорсткае рашэнне, але яго трэба было прыняць. І рэальна, блядь, ва ўсіх антыкафешках нет сілавіку. Гейскае антыкафе я б, конечно, схадзіў бы, на самом деле, асабліва Угойскае. Угойскае можна. Лагойскае. І Улагойскае таксама, так. Ці ліча госць, што мазгі гэта па сваёй сутнасці суп? Ну, калі іх выпіць, то я, адразу вспомнил это метро Экзодус, дзе там была місія з канібаламі, якія ели мазгі якраз. І потым іх нейкая хвароба, я не ведаю, не памятаю, як называется. Хвароба развівалася, і яны самі ехалі головой трохи. Ну, типа, калі ты еш мазгі людзей, напэўна, ты ўжо трохі паехаўшы, хаця залежыць ад абставінаў. Вось, але яны жорстка ўжо ехалі головой, і вось я адразу вспомнил, типа, мазговы суп. Вось. Які бы ён быў па смаку? Ну, гэта была б такая досыць тлустая субстанцыя, насамрэч. Ну, тады не, у меня холестерин поднялся апошнім часам. Не, я тады пас. Так, ну мозги, яны просто на 70% прыкладна з тлушчу складаюцца. Так, як госць ставіцца да гачымучы? Ну, тут трэба, канешне, размяжоўваць. Конечно, трэба размяжоўваць. Просто, ведаеце, не ўсе бачылі, што было далей, як той казаў. Я бачыў, што было далей. І да таго, што было далей, я стаўлюся, канешне, так сабе. Ну, в сэнсе,
Типа, это... Я б таким не займался, давайте ось так скажем. В принципе, я не то, как не осуджав, але я б не став би, ось особисто. Може бути, навіть вам би не раїв. Мгм. Але ось А чому? як мем, да, не моє, конечно, нет. Ну, то бок, меня не заводить. Я все ж таки по інших прав. Я не знаю, там, я больше живёл люблю, там, например. И это. А Але ось, ти мені в між принципі, ти протяг бачив все ж таки в відрозненні, наприклад, від мене. Хоча припустити можна було б насамрэч адваротне, хутчэй. не, так для огульного развития. Так, конечно. А, ну, Треба. конечно, конечно. Это я, Ти я будеш это- як Шабуцкін, насамрэч, усеагульно развитый чоловік. Ладно, я хотел рассказать анекдот, и я подумал, что я не памятаю. Так, я что хотел сказать? А огулом, ось то, что коли ось не вспоминать то, что было далее, а звычайно ось основный этой посыл мужиковский, ось популяризация силы, ось, такой эстетики мужиковской, альфаческой, это, конечно, не, ну это правильно, я это такое подтримливаю. Ну Ну, так, просто, что было далее, конечно, гойская передача была, але силу показывали нормальную такую. Нет, вот мне кажется, что Богатырскую. так если бы леваки бы, они не стали такой пропагандовать. Так что это чисто наша правачко. Причем лучше это наша правая тема. Абсолютно. Ну так, ну насамрэч гэта старая гісторыя аб тым, як выглядае гумар правых і гумар левых. У прынцыпе, я не ўяўляю сабе, каб левыя ў прынцыпе маглі пажартаваць пра нешта там ніжэй поясу, пра гейскія усялякія тэмы. Для іх гэта наадварот такая сур'ёзная тэма, для некаторых нават траўматычная з дзяцінства, якіх трахалі іхныя бацькі, все такое. Як можна гучымучыта слухаць? Флэшбэкі з В'етнаму, все такое. Не, ну як-то левые не могут не жартовать, не мемить, тем больше. Ну, Больше так. про такое, это факт. Так. Ну, гэта літаральна, ось я не ўяўляю сабе жыццё левака з інстаграмам сёння. Вось ён заходзіць паглядзець рылсы ў інстаграме, і што ён там бачыць, як яны ў прынцыпе гэта ўспрымаюць. Там же просто нігер на нігеры. І пидорасам это, блядь, погоняє. Да, конечно, Маргина. Я не чекал от тебя такого расизма. Не, я осуждаю расизм и гомофобию. Просто... И негров. Просто левые люди с тонкой душевной организацией. Мне их... Мне як бы... Я турбуюся за их. За их психічны стан. Потому что гэтыя правакі ёбаныя постоянно суюць паўсюль свой гумор амаральны. Не, это правда. Это правда. Як там этот, до речі, Чарлі Кірк, ён же казав, что нема хейт спіч. Його не існує. Ось так. Это база. А ви чулі, до речі, да, як Трамп адрэагаваў на гэта, калі йому такое сказала журналіст? Ну, спытала його на меркаванне. Трамп сказал, что типа... Так, ну ему ось літаральна сказали, что вы чулі цитату там Кірка про тое, что хейт-спіч не існуе. Там, ну, неяк так закинули. И Трамп нешта подумал и каже, ну теперь он уже не скажет так. И, Что? Ну, як бы все. Далі там уже уривку не было. Ну, як бы справедливо, типа, по факту. Ну, так, не поспрашаешься, конечно, за это. Нема Кірка, нема проблеми, в принципі, нема хейт-спіча. Правда. Так, Ярик, ці приймаєш парацетамол? Ну, наконт аутизму, я так розумію, закидон. Но я думаю, по мне это зразумело, что я балуюсь сейчас. Наконт чаго? Аутизму? Так, так. А при чым тут аутизм? Так ты ж этой ученый, нейробиолог. Ты мусишь ведать. Это же Трамп ведает, а ты нет. Серьезно? Не, ну я не специалист, конечно, по аутизме. Это
седатыўная нейкая? Это ж, по-моему, просто ад галаўнога болю, там, ад запалення. Там, карацей, чарговая Трампа-шиза была такая, что аутизм выкликае парацетамол. Парацетамол выкликае аутизм. Блять, он реально такой спизданул? Так. Блядь. Я не памятаю, ці в нейкіх абставінах умовах, або абсалютна заўсёды. І там уже нават Сусветная организация здоровья отреагировала, что, ну, это пиздёж, типа, так сказали. Блять, хотя я не вельмі давяраю Сусветной организации здоровья. Ну, типу, аутизм гэта прыроджаная такая тэма, разлад. Ну, залежыць, канешне, ад ступені аутызму, то бок аутызм гэта спектр усё ж такі, і амаль што ўсе людзі тыя ці іншыя рысы аутызму сябе захоўваюць. Там, калі мы кажам пра аутызм такі, калі, напрыклад, чалавек нават размаўляць не можа, таму што ў дзяцінстве там, як і звычайна, дарэчы, аўтызм дыягнастуюць дзецям, таму што аўтызм ён з самага дзяцінства праяўляецца. Просто бачыш, што ну, там дзіцяці, скажем, 5 год ужо, а оно ўсё яшчэ не навучылася размаўляць ніяк. І тады ўжо пачынаюць там думаць аб тым, як яго лекаваць. А калі прашляпіць гэты момант, то просто, ну, чалавека не навучыцца размаўляць, і ўсё жыццё будзе тупа афункцыянальным такім, ну, такой, не толькі пагароднены, але, ну, камунікацыя з людзьмі будзе абсалютна на мінімальным узроўні. І тут ніякі парацетамол асаблівы. Што ты кажаш? Да не, раз з гародніны, канешне. Гародніна, так. Гародніна ад слова гародня. Так. Гароднінскія смактаць. Усходняя Беларусь, гэта колыбель. Так я в этой теме вспомнил. Хотел сказать, у меня там есть мини-ху-сторы, я ведал одну тян. У нас чисто были размовы по интернете з ёй. У якой был аутизм, там дыягнаставаны. У яе гэта у чым праяўлялася? У тым, што яна, карацей, была абсалютна не эмпатычная. Вось супер не эмпатычная. То бок, умоўна, я там, ну, могу ей нешта расказаць. И она такая, типа, ну, ясно, а у меня вот такое было, типа, сегодня за день. Ну, то бок, абсолютно не реагуючи на то, что я рассказал. И она уже, ну, перескокала на іншую тему и протягивала, типа, там что у е было. И это, конечно, з ёй размаўляць, агулам нейкі мець зносіны, это было вельмі цяжка. То бок, ты як, ну, не ведаю, ну, не со стеной размаўляешь, бо як бы табе все ж таки нешта адказваць, але адказваць вось як, ну, нібыта абсалютна, ну, як NPC, не знаю, то бок твою нейкую абсалютна тэму. І я, типа, шмат з ёй размаўляў пра гэта, покажу, блин, ну, слухай, калі табе не цікава са мной, і табе похуй просто, што я табе расказваю, ты так і скажи. Яна кажа, не, типа, братан, ну, ты не так все зразумеў, мне это вельмі цікава, я як бы все слухаю, я это все разумею, але я не разумею, як правильно зарэагаваць, што я мушу сказаць там, ну, то бок, з эмпатыяй было вельмі цяжка. Так, ну, гэта, дарэчы, гэта не пра эмпатыю, таму што акурат з эмпатыяй у аўтыста ўсё ў парадку. То бок, менавіта таму яна табе і адказала, што насамрэч ёй цікава з табой размаўляць, проста яна не ўмее праявіць гэтую зацікаўленасць. У іх праблемы заключаюцца менавіта ў выражэнні адэкватных эмоцыяў альбо ў счытванні эмоцыяў з твараў. Калі б у яе не было эмпатыі, то гэта хутчэй было падобна на псіхапатыю. У псіхапатаў ёсць праблемы з эмпатыяй, то бок яны не адчуваюць, так бы мовіць, эмоцыяў, там, пачуццяў іншай асобы. Хаця пры гэтым яны разумеюць, у прынцыпе, як з людзьмі камунікаваць. То бок псіхапаты гэта такія людзі, якія не адчуваюць болю іншай асобы, але ведаюць, як у прынцыпе можна табой маніпуляваць, каб дасягнуць сваёй нейкай мэты. А аўтысты, яны наадварот, разумееш, яны хацелі б людзям падабацца і камунікаваць з імі. У прынцыпе, яны такія ж самыя людзі з такімі ж самымі эмоцыямі, адчуваюць яны таксама эмоцыі, проста яны па-іншаму іх счытваюць, таму што ў іх пэўныя парушэнні ў мазгах адбываюцца. Ну так, это типа
это як абсолютно інший свет, конечно. Ну, то бок чоловік мыслить не як мы. Это тяжко, конечно, не зразумець, тяжко перадаць. І, ну, блядь, это, конечно, вось так все нібыта было лампава, агулам, знаешь, вось, калі гэта не закранаць. Мы там і фільмы глядзелі там праз онлайн. А это все яшчэ на дыстанцыі, бляха, у нас было. Вайна была ў Беларусі, а я ўжо не. Яна потым уже з'ехала таксама в Польшу. І, типа, і там созвоны всякие на відэакамеру размаўлялі. І але выніку ўсё адно, блядь, не змог, конечно, это все перанесці, бо это цяжка, блядь, ну... Это тяжко, карацей. Калі там, знаете, в интернете, асабліва правым сегменте, рассказывать про тое, что вось бы там дзяўчыну з аўтызмам знайсці няшцца сваім падпедзікам. Ну вось я, конечно, вам скажу, что все значно цяжэй. Яна яшчэ рассказывала, что она супер не тактыльная, то бок яна боится любых дакрананняў да сябе. Ну вось ты зараз апісваеш літаральна тупо такі энцыклапедычны прыклад аўтызму. Так, у іх праблемы ёсць з тым, што яны гіперчульныя такія да пэўных стымулаў. Гэта можа быць гук, пэўны ім не падабацца, там святло, колер, дотык вельмі часта. Так. Ну, карацей, жесть. Не ведаю, я просто, ну, можа быць, я бы нешта і падумаў, ну, я так асэнсаваў, што, бляха, вось калі задумацца сур'ёзна, ну, просто не для балаўства, а вось сур'ёзна, што, типа, там, на ўсё жыццё, ці там сям'ю будаваць, ну, это виздец, это, типа, это, конечно, это непросто. Таму я решил, як сапраўдны мужчына, не браць на себя адказнасць, а збегчы. Вось так. І хто меня осудить? Лепей было не распавядаць гэта на стрыме. Не, ну ладно. Не, ну я считаю, что это может быть не для меня. Ну, я просто тут згуляла дыстанцыя вельмі моцна. Можа быць, типа, калі б я бачыў бы чалавека і разумеў бы, што... Не, я разумею, гэта вельмі складаная справа. Ось, каму цікава, можаце знайсці аккаунт у інстаграме беларускі, по-моему, называется Кейт Вроцлав. Яна здымае акурат ролікі аб тым, як яна выхоўвае дзіцяці аўтыста. І хлопчык нарадзіўся. Ну, яна беларуска, жыве ў Польшчы. Я нарадзіўся хлопчык-аўтыст. І гэта сапраўды вельмі складаная праца. То бок гэта, ну, гэта калі ты прыязджаеш на пляж пакупацца са сваім дзіцяці, а яно, ў прынцыпе, не ўспрымае ваду як нешта, ну, такое, да чаго хочацца там падысці, дакрануцца. Наадварот, такая стыхія, як мора, акіян, выклікае у дзіцяці проста неймаверны страх. Яна пачынае гарлапаніць на ўсю вуліцу, плакаць, і увесь адпачынак ператвараецца проста ў ад. І так, ну, амаль што з кожным дзеяннем, з кожнай інтэракцыяй, якую ты хочаш са сваім дзіцяці правесці. Так, гэта вельмі складаная праца для бацькоў аўтыстаў. Нікому такога не пажадаеш, насамрэч. Так. Ну, конечно, респект бацькам, які... Я недавно читал на Топоре, по-моему, навіну, что батька просто задушил, ці утопил свою дочку з аўтызмом. Ці яна дауном была, я не памятаю, бля. Ну, карацей, вось таким таксама кшталту захворваннем. І он, типа, не вытрымаў, ей, по-моему, 3 гады было, і он ее просто там ці задушил, ці утопил, і, типа, все, здался жорстко. Тому тым, хто вось застраховывая мужности, там, жаночесть, конечно, им великий респект, великая повага. Это бляха. Это человечище. Згодны. Такс. Ставить музычку какую-нибудь зараз. Я, до речі, купил себе Суна, ось гэтую нейросетку про-версию. Бо я там бачу пятая вышла. Ага. Я так погенерировал себе трошки. Ну, только я скажу якостней, конечно, хочешь. Там некоторые трехчанские, ну, так запали, можно слухать на вот. Так, ну, калі што, это для тых, хто можа не ведае, это нейросетка, якая генеруе песні па... Ну, ты, типа, пішаш тэкст, можна па-беларуску, але там трохі трэба націскі паставіць тады. І плюс стыль. Там, ну, типа, рок, я не ведаю, альтернатив, там, нешта такого кшталту. І ён табе генеруе гэтую песню. І гучыць даволі неблага. Ну, так, раз праз раз. Tuna.com.
Суно, калі цікава. Там ёсць бесплатно можна патэсціць. Так, вы могли назіраць, ну, дакладней, наслухаць кампазіцыі, зробленыя ў Суно на маім канале. Пачатку моей творчасці. На канале... Зараз не ставиш? А, што? Зараз уже не ставиш типа сабе? Да не асабліва, я стараюся знаходзіць сапраўдную музыку. Не ведаю, ці гэта моя памылка. Просто, ну, яно гучыць зачастую па-уёбішнаму гэтыя неўрареміксы. Зачастую так. Такі, карацей, натурал, словом. Ну так, натурал. Ясно. Так, тут у чаце пісалі нешта. Так, як госць ставіцца да анархістаў з групы Прамень? Я шрых твар ніколі не бачыў. Я вось жывую бачыў толькі аднаго анархіста. Тут, типа, у Вільні. І он был... Я не знаю, что это было за импреза, но, короче, диаспора нешта собралася, и я решил там трохи контент снять, у меня, по-моему, до гэтага на Беларусяне ёсць. Я до его подышоў, это было, калі не памыляюсь, яшчэ до ўварвання, ці ўжо пасля, ну, не, ладно, я не памятаю. Я з відосам, ну, типа, з камерай до его подышоў, пачаў здымаць і казаць, што, типа, вось, паглядзіце, гэта, типа, ён і его таварышы заклікалі там разброіць Азоў, які выступае супраць там беларускай дзяржавы, супраць дзяржаўнасці, супраць нацыі, карацей, супраць всего того, што нам, типа, для нас сакральнае і святое. І он просто там з тварам рапухі стаяў, таким ок, і як бы ніяк не зрэагаваў. Ну, карацей, контент мне не зрабіў, на жаль. Правакацыя не ўдалася. Але я потым даведаўся, як бы не раскрыць карткі, то так, карацей, птушка мне нашептала на вушка, што вось Іона былая, яна жорстка на мяне праз гэта раззлавалася, бо я пры ёй, типа, это рабіў, і я там ледзь не пагражаў нейкім гвалтам з ейных слоў, хаця я, блядь, нічого не рабіў толком. Просто вылузваўся на камеру. Вось, ну, карацей, вось гэтым, напэўна, і абмяжоўваецца досвед моих стасункаў з анархістамі, як я магу да іх ставіцца. Ну, типа, там нема нават, я не ўнікаў нават, чым там менавіта промніўскіх анархістаў ідэя, бо, ну, типа, не тое, каб я за імі бачу нейкую сілу, реально, з якой трэба лічыцца і да якой трэба прыглядацца. Таму мне, в прынцыпе, я так скажу, што зараз мы ў такім стане, херовым вельмі стане, што я нос бы не стаў асабліва вараціць. Калі б там нешта можна было б зрабіць грунтоўнае, хоць з анархістамі, хоць з ЛГБТ, ну, рэальнае нешта, мне, в прынцыпе, абыякава. Тут зараз, ведаеце, з кадрамі ёсць праблемы ва ўсіх, не толькі ў нас, у лукашыстаў таксама. Вось, і нам трэба в гэтым плане пераважаць хоць трошкі. Трэба ідэалагічныя, мне здаецца, вось гэтыя ўсе штукі адкідаць максімальна, наколькі это магчыма. Я разумею, што цяжка і цалкам, ну, часам немагчыма нават, але па магчымасці. І так, каб нейкая у меня ненавісць да іх была, там экстраварожасць, такого нема. Вось я так скажу. Конечно, я так, ну, по інерцыі ведаю, што анархізм — это кринжа, утопія, і, в прынцыпе, я мог бы падыскусаваць, там, не знаю, з анархістам па гэтай тэме. Я такое рабіў, але не тое, каб я паглыбляюся і на гэтым засяроджваюся апошнім часам. Я так быў, больш рэакцыянерская у меня была такая штука, калі яны там з бандерам выходзілі супраць руху, вось такого кшталту, тады так я мог нешта у адказ выдавіць. Агулам мне не тое, каб, знаеце, вялікая была справа да іх. Ну так, анархізм — гэта утопія. Вся
Іншая справа нацыяналіст. Вось. Ну, тут я и не националист, фактично, так что у меня там этот по Дугину все, так что живая идея. Ясненько. Там же так просто, что один из идейных натхняльников идентаризму это Бенуа, а Бенуа, и он же браток Дугина. Так, я все и ведаю. завертелось. Ну, у Бенуа цікавыя рэлігійныя погляды, але з іншымі ягонымі поінтамі я не магу пагадзіцца. Асабліва, што тычыцца ягонага антыамерыканізму і бачанне у Расіі лепшай альтэрнатывы для Еўропы. Тут, ну, як бы Россия як альтернатива ясно, что это кал, але антыамерыканізм зразумець можна, что шмат гаўна ідзе менавіта ад гэтай вось амерыканскай ідэі ультрасвабоды, калі вось свабода дэградацыі маецца на ўвазе сексуальнай рэвалюцыі вось гэтай вось кал, тады да. Па-мойму, усе гэтыя сексуальныя рэвалюцыі яны ў Францыі адбываліся ў Еўропе, а Амерыка заўсёды была, ну, гістарычная. Зараз ужо, вядома, не, але была заўсёды пурытанскай краінай, пратэстанцкай, якія свабоду разумелі ў досыць такім спецыфічным свойскім сэнсе, а не як еўрапейцы, якім галоўнае пічку сабе адрэзаць, і тады гэта свабода. Ну, почти, вот это все Россия, то вот это все, оно все со Штатов. Што ідзе са Штатаў? Ну, Сороса, вот гэтыя все фонды, якія спансуюць такія вот все программы. Тут, типа, ты калі... Ну, это цяжка, напэўна, пабачыць. Ну, тое ж годна казала калісьці, што у іх там 90% падтрымкі это амерыканскія грошы былі. І так я не памылюся, калі скажу, што шмат у кого. Ну, просто у амерыканцаў ёсць грошы. Гэтым досыць дзіўна вінаваціць. Ну, так. Ну, тут як бы ясна, што гэтым цяжка вінаваціцца. Или можна вінаваціць тым, куды яны эти грошы накіроўваць. І вось яны інвестуюць, як я бачу, шмат дзе ў гаўно. І вось в гэтым сэнсе, ну, як бы грэх не вінаваціць Амерыку, што, типа, пацаны, ну, вы думайце, што робіце. Па-мойму, просто калі гэтым займаюцца асобныя персанажы тыпу Сороса, трэба вінаваціць не Амерыку, а Сороса, таму што, блядь, у Амерыцы ёсць вельмі розныя палітычныя дзеячы, вельмі розныя палітычныя плыні, якія вельмі часта з'яўляюцца антысораўскімі. Антысорасаўскімі, дакладней, выбачаюся. Ну, вось як зараз мы бачым так. Зараз это асабліва адчуваецца. Ну, але агулам, пры гэтым байдэнізме, абамізме, нібыта іншае ўражанне, конечно, складвалася. І все-таки, разумееш, па Сорасам судзяць пра Амерыку. Все адно, па такім, па асобах. Вони больш яскравыя. Ну, ясна, што, конечно, Россия... Па-мойму, гэта тупа рашкаванская прапаганда аб тым, што паглядзіце на Амерыку, там усе кукі-шалевакі, а ў нас уражцы вось праваслаўе з камунізмам разам ідуць у руках руку традыцыянальна. Працуе все адно, як бы... Я ў прынцыпе, просто не люблю французскую палітычную думку. Мне здаецца, яны кожны раз, блядь, які французскі аўтар што не напішу, у іх атрымліваецца сацыялізм. Просто кожны раз, што правы, што левы, адна хуйня абсалютна. І ў тым ліку ДБНО. То бок я зноў ж такі падкрэслю, кніжка там «Як быць паганцам» вельмі цікавая. Але акрамя яе асабліва-то, блядь, размаўляць няма аб чым. Ну, там про правы чалавека таксама его цікавае выказванне, пазваротны бок ад іх. Ну, просто гэта такія досыць трывіальныя рэчы пра правы чалавека. Ну, хто іх яшчэ не абасраў у сучасным свеце? Хто не сказаў, што іх не існуе? Такое. Не, ну, зноў жа, я менавіта вось ідэйныя его геапалітычныя всякія штукі, я, ну, пачынаў чытаць, зразумеў, як бы, ну, ты про это уже сказал, чым там сутнасць. І забіў. Таму тут я нават не цяжка нешта пракаментаваць. Я, ну, разумею, што это кал, і можна на этом скончыць. Ну, так, а ў чым тады табе імпануе ДБНО, калі не ў геапалітычным сэнсе?
Я бы не сказал, что мне импонует, я просто сказал, что типа наткнялся Не, идентаризм. ну гэта ідэнтарызм хутчэй ім натхняўся як палітычны рух. Так, ну менавіта, что один з натхняльнікаў ідентарызму это был Бенуа, Ну один вось. з стваральнікаў всіх новых правых, Угу. потым это фактычна напэўна потым ўжо альтрайты заспаўніліся. Вось і ён так адзін са слупоў его стварэння, але я б не сказаў бы, што типа я там совсем згодны, што ён Ну, я вось і намагаўся даведацца, з чым ты згодны, як бы. То бок са мной ўсё зразумела, так. я паганец, а у цябе ў чым? Як бы, Не, рэлігійная таксама. Я ігоны ось... Там, по-моему, две працы былі рэлігійныя. Ніцше ён там аглядаў. Ён Ніцше аглядаў ось гэтай кнізе, што як стаць паганцам ці не? Памятаеш? Не памятаю. Хутчэй за ўсё так, просто у гэтай кніжцы вельмі шмат спасылак, там пра ўсё не ўзгадаеш. Але агулам яна не пра Ніцше, кніжка гэтая. Ну, кніжка просто называецца «Як быць паганцам». Там развагі ідуць не пра філасофію Ніцше. Ну так з рэлігійнай і з прававой фактычна згодны, а астатнія там ігонныя працы, я шчыра скажу, што я пачынаў і там большасці дрысніна была. А прававыя якія поінты цябе зацікавілі? А, ты маеш на ўвазе, што правоў чалавека няма ў гэтым сэнсе? Так. Я так трохі пераблытаўся, галове там, каб просто са сваімі не праблытаць, як я да этого ставлюся. Ну просто гэта не новая нейкая думка Бенуа. Там у Бенуа, наколькі я памятаю, палітычная там асноўным яго праблема барацьба з лібералізмам у любых ягоных формах. Ну ладно, гэта ўсё неважна насамрэч. Мы ўсе разумеем, што еўрапейская палітычная думка гэта цырк там, як бы. Да і, в прынцыпе, любая палітычная думка, ведаеце. Да. Таму што калі у вас ёсць сфармаваная ідэалогія, пра якую можна напісаць кніжку па пунктах, то вы левак. Да, мы все правыя гігачады, яны ось як па адчуванню, па наіцію дзейнічаюць, як сэрца скажа. Ёсць такое, так. Чат, што тут у чаце? Ярык, зрабі відос сківіцца як у пазняка за тыдзень, савецкая метода. Ахуенна. Ок. Ну да, ладно. Ладно, пойду рабіць, так. Ужо. Brain Soup, Bulking Strategy. Патры нацыяналіста і апынецца, што ён глядзеў працяг гачы. Гэта пра цябе. Так я... Ладно, што казаць. Я Не не трэба апраўдоўвацца, мы ЛГБТ-френдлі канал усё ж такі. Ну, Так, пра Асю Казанцеву ну падцерці нацыяналіста это не благая ідэя. Я, в прынцыпе, можа, і стаў бы нават на дзенёк. Кім? Для трэння. Ну, нацыяналістам, каб мне таксама пацерлі, можа быць. А хто супраць трэння? Так ты ж, блядь, у руху беларускіх нацыяналістаў дзейнічаеш. Ты ўжо ўнядрыўся, куды далей? Не, ну ясна. Ну там такое шырокае разуменне. Ну так. Просто, ну, як бы тупо б гучала, калі рух беларускіх правых. Так, типа, правы реманш уже был. На мой погляд, гэта лепей бы гучала. Таму што... Ну, можа, заребрендимся, ладно, поглядим. Таму што як бы так. Мужество ведет на гей-веб-сайт, няма кіркі, няма алмазаў. Ён не проста спіздануў, там выйшла рэкамендацыя для лекараў. Пра Трампа. Ну, пиздец, вельмі хуёва, што цэлы прэзідэнт ЗША прамаўляе такую хуйню. Мне здаецца, гэта тая ж самая праблема, якая
А амерыканскім рэспубліканцам, вось гэтым вось colorblind дзеячам, не дазваляе зразумець, а ў чым праблема, што ў пэўны момант у ЗША прыедзе проста працаваць усё насельніцтва Індыі. Ён такі, блядь, як бы, яны ж таксама могуць быць амерыканцамі, у чым праблема? Давайте, вось гэта як у Вэнса там жонка індыйка, Маск пастаянна індусаў бусціць у сваіх бізнесах. Ось. І яны просто не разумеюць, што як бы людзі, яны нараджаюцца там з пэўнай генетыкай, што ў іх ёсць свае патэнцыялы, свае імпульсы, свае перадрасположанасці і гэтак далей. Гэта, дарэчы, сапраўды нашмат больш характэрна для еўрапейскай думкі. Нават біхевіарызм, я вось буду чытаць лекцыю пра біхевіарызм, нават біхевіарызм, які закладаў, што чалавек нараджаецца фактычна як чысты ліст, ён найбольшы распаўсюд атрымаў менавіта што ў Злучаных Штатах у той час, калі еўрапейцы займаліся там эталогіяй і всялякай там когнітывістыкай. Таму што для еўрапейцаў па нейкай прычыне заўсёды было відавочна, што людзі нараджаюцца няроўнымі, а амерыканцу не той, каб проста да такой думкі дайсці. Ну, прынамсі, амерыканцу у шэрагах рэспубліканскай партыі. Ну, вось это таксама адзін з такіх ключовых пунктаў моих прэтэнзій супраць амерыканізму, вось гэтага, што там могулі вось гэта каша сумяшчэння, яна свайго апагею татагею. Ну, каша, яна просто не так даўно пачалася, насамрэч. Калі ўзгадаць ЗША з 19 стагоддзя. Так, я вось лічу, напрыклад, што пачынаючы з паправак, якія ўводзілі агульнае выбарчае права, правы жанчын і так далей, і ЗША пачалі скатвацца. Але калі паглядзець на 19 стагоддзе, звычайна, калі кажуць, і паўтараюць гэта нават разумныя людзі, я не ведаю, навошта яны гэта робяць, гэта поўны абсурд. Кажуць, што амерыканец і, у прынцыпе, нацыя амерыканцаў гэта нацыя эмігрантаў, што вось нібыта еўрапейцы эмігравалі на амерыканскі кантынент і пачалі там будаваць сваё жыццё. І менавіта таму зараз ЗША павінна адчыняць свае межы для індусаў, для арабаў, для кітайцаў, для ўсіх, кому не попадзе, як бы, забываючы аб тым, што, блядь, еўрапейцы, калі прыязджалі ў Амерыку, яны былі не эмігрантамі, таму што яны не прыязджалі на ўсё гатовае, яны прыязджалі будаваць новае жыццё, гэта былі каланізатары. А быць каланізатарам гэта не тое ж самае, што быць Махмудам, які прыязджае ў Нямецчыну, трахаць нямецкіх дзяўчынак і жыць на сацыялку. Трэба разумець, што ехалі туды таксама вельмі абмежаваныя такія групы людзей, гэта былі немцы, гэта былі ангельцы, там французы часамі, ну французы больш там на поўнач пайшлі ў Канаду. Немцы яны абмежаваныя сапраўды. Ну, як сказаць, збудавалі ў выніку амерыканскую нацыю. І гэта былі ўсё white people of good character, то бок белыя людзі з добрым нравам такім, норавым. Это, па-першае, белыя людзі, ўжо вялікае абмежаванне па тым, хто можа быць у прынцыпе амерыканцам. І другое, good character, то бок гэтыя людзі павінны яшчэ быць дастойнымі, павінны быць талковымі. І такія людзі складалі амерыканскую нацыю ў яе пачатках. Зараз... Ага. Хотел дакладней, ты, то бок, не прытрымліваешся, да, вось гэтай расісткай, шавіністычнай тэоріі, што вось партугальцы, вось гэтыя ўсе лацінасы, ну вось, скажем, заходняя Европа, што яны так званыя, асуджаю, сент-нігеры. Что это не белые все штуки. Ну, я не лічу их белыми. Ну, бачиш, тут уже суперечность. С чем? Ну, в сенсі, ти кажеш, що ось белые, колонізатори.
Ну там же были не только вось гэтыя. Не, ну Так, большасць немцы. былі гэта немцы, ангельцы, ну трошки французаў. Ну і ўсё як бы. А усялякія гішпанцы, яны ж паехалі на поўдзень і зараз уяўляюць сабой крынжовыя усялякія паўднёва-амерыканскія рэспублікі. Ну это по факте, да. Ну, вось і ўсё. Вось вам і плавільны кацёл. Таму не, ну як бы можна сказаць, што ў 20 стагоддзі акурат тады, калі біхевіярызм распаўсюджваўся найбольш, ну біхевіяры я просто ну каротенька так паясню, гэта такі быў накірунак у псіхалогіі, у неўрабіялогіі, які закладаў, што паводзіны чалавека яны вызначаюцца толькі ягоным атачэннем, што няма ніякіх унутраных механізмаў, якія маглі б на такім чыста фундаментальным прыродным узроўні одну асобу адрозніць ад другой. Вядомая фраза Скіннера, радыкальнага біхевіярыста, што дайце мне любога дзіцяці, я зраблю з яго прэзідэнта. Вось. І пачалося гэта ў 20 стагоддзі, акурат тады, калі Штаты, па маім меркаванні, пачалі скатвацца, то бок тут супярэчнасці я не бачу. Раней Штаты былі проста больш еўрапейскія ў добрым сэнсе гэтага слова. Зараз, на жаль, і Еўропа не з'яўляецца еўрапейскай, і Штаты таксама. Так я кажу, все пайшло з Амерыкі, все равно забурліло адтуль. Бо там намешалі вось гэты все англічане, амерыканскія. Не было там нацыянальнага. Не, говно пайшло з французскай рэвалюцыі, як бы. Там американцы так само зачесались. Ну, ясно. Попаданцев. Так, хлопцы, вось вы, як гігачэды, чаму не дапаможаце беднаму Грыша Азаронку знайсці бэбу? На яго ўжо галоўны коса глядзець. Трэба ратаваць нашага зубронка. Ты бачыў гэты відос з Азаронкам, які не можа сабе знайсці дзяўчыну? Я кудысьці знікаў. Сувязь знікала у меня дакладней. Так, ты чуў, што я казаў? Не. Тут пыталі пра беднага Грышу Азаронку, каб яму бэбу знайсці. Ну, бабіну, бабуську, жанчыначку. Што трэба ратаваць яго. Так, ну, як это? Самому трэба першую чаргу. Ён жа сидзіць свінота, тлустая, сальная, тупая, злобная. Якая дзяўчына тут можа быць? На што ён? Ну, такая ж тупая, сальная, злобная. Не, ну, все ж таки на рынку-то нават на таких, як яны, ёсць попыт, а на такого, як Грыша, попыту не можа быць. Заўсёды, типа... Ну так, ну, тлусцічу ніколі не дадуць, гэта просто правда жыцця. Вось это як там, по-моему, это Тесак казаў, не Тесак, што я бачыў шмат тлустых і страшных шлюх, але не бачыў ніводнага страшнага і тлустага бабніка. Вось. Азаронку тут трэба паразмысліць над гэтымі словамі. Так. Ну, у прынцыпе, яму ёсць над чым паразмысліць. Ну, это по факте. Але трэба асцярожна вельмі, па адной думцы на дзень, таму што калі перагрузіць апарат, то можа здарыцца страшна. Так, ну, што падсумаваць? Перад тым, як пра такое, як бы задумвацца і шукаць сабе дзяўчыну, трэба перастаць чмом быць спачатку, а потым і людзі падцягнуцца. Так, урокі пікапу на канале Маргінез. Задавайце пытанні пра пікап, пра то, як знайсці дзяўчыну, як насадзіць яе на кукан. Калі ласка, ўсё ў чаце. Які ў госці любімы суп? Ну, тут адзін цяжка назваць. Першае, што ў галаву прыходзіць, гэта салянка. Калістэрынавая каша такая. Высяўці баршчай, вельмі смачны суп. Для гояў халаднік. Не, халаднік гэта топавая рэч. Летні суп.
І трэцяе, напэўна, што я вось вспомню адразу, гэта, карацей, калі будуце ў Літве, асабліва ў Вільні, ёсць тут такая рэстарацыя этнадварас. І ў этнадварасе падаюць супы грыбныя у хлебушках. Типа там замест талеркі хлеб, і вот туды табе наліваюць суп грыбны. І вось топ 10 з 10, то бок ты супу з'ел. Ну, в прынцыпе, талеркай усе супы, запусціў. якія такім чынам падаюцца, яны топавыя, на мой погляд. Вось, это таксама вельмі мне падабаецца. Ачмурэн. Так. Я, дарэчы, нядаўна зразумеў польскі памідоравы суп. То бок дагэтуль я лічу гэта крынжом, а вось нядаўна я быў у варэнішнай, ну, польская нацыянальная страва такая, варэнікі. Там яны могуць быць з мясам, з тварагом, з чым заўгодна. Называецца пірогі па-польску. І я замовіў разам з гэтымі пірогамі сабе яшчэ і памідоравы суп. А я чалавек, які любіць таматны сок. Вось у мяне ёсць такая асаблівасць, я люблю таматны сок. І я калі паспрабаваў гэты памідоравы суп, я зразумеў, што гэта тупа як таматны сок з усялякімі яшчэ там дадаткамі, макаронамі, спецыямі, бульончыкам. То бок гэта топавая рэч. Гэта пиздец як смачна. Раней я проста еў нейкія крынжовыя падабенствы гэтага самага памідоравага супу, усялякія гэтыя біш-пакеты, типу, дзе напісана зупа памідорова, але гэта поўны кал, абсалютна нікому не раю. Гэта проста у вас сапсуе ўсё ўражанне ад памідоравага супу. То бок вядома, што людзі, якім не падабаецца памідоравы сок, таматны сок, вам лепей не спрабаваць. Але тыя, хто з'яўляюцца цаніцелямі, як бы, то я вам аматарамі, так, я гэтым людзям магу параіць памідоравы суп у якім-небудзь добрым польскім завядзенні. А я, дарэчы, люблю таматны сок. І суп таксама, ось я не ведаю, ну просто в маім жыцці я сустракаў людзей, якія гатуюць его вельмі класна. І калі вось туды яшчэ такого хлебушку накрашыць, 10 з 10, конечно. Вельмі смачна. А я просто пра памідоравы суп, у прынцыпе, даведаўся толькі ў Польшчы. Мае бацькі ніколі такога не гатавалі. Моя таксама. У нас быў гэты украінскі борщ, ну, зараз ён так называецца, украінскі, і ў Польшчы ён так называецца, таму што у Польшчы ёсць два баршчы. Ёсць борщ украінскі, а ёсць борщ чырвоны, па-моему, называецца. І вось украінскі гэта той, што там з агароднінай, з бульбай, з мясам, можа быць, са смятанай. То бок там ёсць пэўны гусцёж такі. А чырвоны боршч польскі гэта проста такое пітво, такі напой на бураках. Ён падаецца ў кубачках такіх спецыяльных, каб проста яго піць. То бок у ім нічога няма, акрамя вадкасці. І гэта такая рэч цікавая з пэўнага пункту гледжання ў крамах, таму што прадаюцца нават такія каробкі тыпу як для соку, толькі ў іх гэты самы боршч выглядае дзіўна, але па смаку насамрэч неблага. Слюна пацекла, конечно, трэба прыгатаваць пайсці потым нешта. Вось. І ў нас гатавалі вось той самы боршч, які ў Польшчы называецца украінскі. Ну, у маёй сям'і. А памідоравы суп, я проста ведаю, што ў Расіі людзі баршчом называюць менавіта, што памідоравы суп. Такі з таматамі, чырвоны. Але у нас борщ заўсёды быў адзін самы сапраўдны. Той, што нацысцкі, прызнаны афіцыйна. Про расійскі памідоравы борщ першы раз, калі шчыра чую. Ну, там же была спрэчка паміж украінцамі і расейцамі, што украінцы пачалі борщ называць украінскім, і яго прызналі потым у выніку украінскім. Ну, гэтым, па-мойму, яго ўнеслі ў ЮНЕСКО, тыпу як культурную спадчыну. І у расейцаў бомбанула, таму што яны такі: блядь, борщ, гэта не украінская страва, мы таксама ядзім борщ.
А потым апынулася, што яны боршч гатуюць проста з памідораў, блядь. І яны абсалютна па-іншаму гэта робяць, ну прынамсі масава. Вядома, што там рэгіёны на мяжы з Украіны, якія-небудзь кубанцы, яны могуць боршч гатаваць як украінцы. Ну я, до речі, вспомнил, якраз, коли про российскую кухню мы закранули тему, что окрошка, в принципе, так само неблагая штука. Ось с кваском. Я шчыра, я ніколі не спрабаваў акрошку, але выглядае, блядь, супер дзіўна, нейкі салат з квасам, блядь. Што гэта Не, такое? круто. Я кажу, покаштуй, корейский, классно. Ну, Блядь, типа, не по-моему, знаю, твое может- походжанне тут гаворыць за цябе. Не, ну так, это фактично, на самом деле, это один у один, як холодник, только с квасом. В принципе. Ну, там минимальный рост. Блядь. Фу, нахуй. Не охуенно. Ну там, до речі, там же на кефірі так само можна робити, але ось на кефірі, мені здається, кал некий. А на квасі, ну, типу, коли ти квас любиш, так, ну, чому це не сподобається? На кафіры так, на кафіры мне так само не падабаецца супы. Не, на Росії лепей таким не займатися каферством. Так. Чам гость ужо 4-й месяц не плаціць аліменты? Што, блядь? Про кого я уже забыл? Про кого из них? Не, тут пытаюць, типу, чаму гость не плаціць аліменты? Я не разумею, чым... Ну, так кому из них? Типа, я не пытался всем заплатить. Ну, не ведаю, удакладніце ў паведамленнях, каму трэба заплаціць аліменты. Мабыць, вы маеце на ўвазе, што ён мне не плаціць аліменты. Гэта сапраўды непрыемна, але я спраўляюся. Я запісаўся да псіхатэрапеўта. Не больше за 25%, там, по-моему, от доходу. Прибытку. По законодавству Беларуси. У чым цымес слухаць нейрасеткавае лайно? Ну, цымес у тым заключаецца, што ты можаш напісаць якую-небудзь хуйню, і нейрасетка за цябе зробіць з гэтага песню. А калі ты будзеш чакаць, пакуль беларускія артысты дадумаюцца, што можна рабіць не толькі музыку на сур'ёзнічах, а таксама і рофлы, і не толькі там банальныя рофлы по тыпу «блядь, таракан, уходи», а ну реально, блядь, там зрабіць панк-рок на аснове вершаў Зянона Станіславовича. Зянон хоп запісаць па-нармальнаму, не ў вершаваным варыянце, а реально хіп-хоп, такі трэпчык запісаць. Зянон хоп. Чаму гэта ніхто не зрабіў? Тут пытанне павінна быць не да нас, якія ўжываюць нейрасеткі. Мы-то з Ярославам не артысты ніхуя. Мы не будзем пісаць песні, мы уваходзім у інтэрнэт, хочам паслухаць Зянон хоп. Няма Зянон хоп. Ну, прыходзіцца да нейрасетак звяртацца. Это пиздос, это гамон. Як можно было не записать Зенон Хоп? Это жесть. Типа, кольки год ему уже? Никто. Ни Божик там, никто. Не догадался. Ни Манди. Кому нет? Ну что по-российски? Ну, так, ладно, перепишите, но по-российски я не бачу великие проблемы. Все-таки белорусский культурный продукт. Як это казал Лукалошка, что типа это наша мова так само. Все. А, ну я там ще так просто сформулював питання, що типу навошта слухати нейрасеткаве лайно. Чим циміс? Нема цимісу, але можна слухати ахуєнні нейрасеткові треки, які часом ствараються, я вам скажу. І... А, до речі, ось наконт того, що ти жартовливые всякие штуки сказав, я ось недавно закидывал туди текстовую версию «Зеленого слоника», и он мне написал песню с текстом братишки. И я вам скажу, что это прикольно, чому не. Ну так, мне падабаецца, напрыклад, увогуле. Ну, гэта можна рабіць насамрэч, блядь, гэта нават не абавязкова спяваць. Вось мне вельмі падабаецца мэшап зялёнага слоніку з песняй Pixies Where is my mind. Вось гэта ахуенна, блядь. Мэшапы рабіць беларускія, прыкіньце, блядь, з Вольскім нахуй і не ведаю, Саладухай, там, блядь, рэперам Вожыкам адначасова.
Гучыць. Так. Анархісты хіба адзіная група, якая ў 2020 годзе рабіла сілавыя акцыі, пішуць. Хіба не. Я вось таксама нешта не памятаю нейкіх сілавых акцыяў ад анархістаў менавіта. Не, ну група Аўтуховіча, конечно, адразу ў галаву лезе, але, ну, слухайце, вось, я трохі магу тут пакампетэнтнічаць, што, типа, руху супраціў дакладна былі не толькі анархісты, які якраз-таки сілавым шляхам займаўся, ну, то бок скіды дронаў на базы АМАП, ну, там правачкі былі дакладна. І ёсць, слава богу. Я памятаю, былі пэўныя сутычкі сілавыя, але каб менавіта ад анархістаў, да хуй ведае. Ну, я маю на ўвазе пратэсты, вядома, там супраціў займаўся тым, што закідваў нейкія бомбы на тэрыторыі усялякіх СІЗА, там, ці яшчэ нейкай хуйні вайсковай, там, і іншай. Але гэта ўжо пасля было. Тут хутчэй за ўсё гаворка ідзе пра 20-й год, пра пратэсты, пра сілавыя акцыі. Я памятаю, адпіздзілі ментоў ці то ў Слуцку, ці то ў Пінску, блядь. Пінску, так. Пінску, вось. Так. Ну, блядь, я не чуў аб тым, каб гэта арганізавалі анархісты, шчыра кажучы. Прабачце. Калі ёсць анархісты ў чаце, можаце паясніць гэтае пытанне. Так, рух беларускіх гачымучыстаў. А чаму... Так, можна таксама рэбрэндинг такі зладзіць. Чаму б і не? Для вас, хоць так, залучайцеся, галоўнай, пішыце ў бота. Так, а чаму анархізм утопія, а ідэнтарызм не? І чаму антыамерыканізм лайно? Ну, пра антыамерыканізм я паясніў ужо, а ты можаш пра ідэнтарызм распавесці. Ну, анархізм, ну, глядзіце, вось гэтыя все утапічнасць, неутапічнасць, гэта ж, ну, суб'ектыўныя такія рэчы, можна там нафантазаваць сабе шмат чаго, но вось з майго пункту гледжання утапічнае, бо тое, што яны вось хочуць там пазбавіцца ад дзяржавы, там вось самаарганізацыя, вось гэта ўсё, мне здаецца, што это недасяжныя абсалютна мэты. І вось гэта, ну, анпрым, выжыпалкі, гэта, мне здаецца, што мы не адкацімся ўжо туды. То гэта так, можа быць, як пафантазаваць, памарыць, можа быць добра, хаця, блядь, я не ведаю, каму это можа быць добра. Але ў рэчаіснасці не ажыццяўляльна. А типа ідэнтарызм, каб проста захаваць, праводзіць пагранічную палітыку міграцыйную нармальную і не дазваляць навадніць сваю уласную тэрыторыю натоўпамі мігрантаў для того, каб захаваць вось ідэнтычнасць сваёй нацыі, культуры, народу, давайте так. Гэта цалкам рэальная, мне здаецца, мэта, для якой так супернамагання ў змены этыкі чалавека не патрэбна. То бок, ну, абсалютна розныя вагавыя катэгорыі, як мне здаецца. То бок людзі, ну, просто давайте я так больш простымі словамі растлумачу, што яны хочуць цалкам змяніць грамадскія вось гэтай дамоўленасці. З падмурак разбурыць і перабудаваць. Мне цяжка вось паверыць, што людзі на такое пагодзяцца, што такое можна дасягнуць вось бліжэйшай перспектыве. Калі это бліжэйшай перспектыве дасягнуць нельга, як з камунізмам, а это калісьці там праз пакаленне, калісьці, можа быць, будзе, можа, не будзе, то это утопія. Тое, што прасоўвае ідэнтарызм, это можна дасягнуць проста за одну электаральную кампанію, за один тэрмін парламенту. Як я это бачу. То бок весці, як Польша, кантроль граніцы нармальный, не пускаць да сябе всякіх прыёбкаў. Ну, Польша гэта атрымалася без ідэнтарызму неяк. Не, ну ясна. Хаця, ну, наколькі атрымалася, зараз уже не зусім актуальна там. Калі камусьці цікава пра міграцыйную палітыку Польшчы, магу распавесці. Гэта просто, ну...
пэўны стэрэатып аб Польшчы, што гэта такая правая краіна, якая кантралюе межы, няма мігрантаў, гэта перабольшванне насамрэч. То бок, вядома, там у дачыненні, дакладней у стасунку там да якой-небудзь Нямецчыны у Польшчы мала мігрантаў, але гэта не азначае, што Польшча праводзіць ізаляцыйную палітыку міграцыйную. Не, гэта просто не так, на жаль. Ну тут, в принципе, то, что ты сказал, як бы шмат вось гэтых плыняў ідэалагічных, яны ж перасякаюцца, таму, типа, нацыяналісты таксама маглі падобным апеляваць, просто, што як гэта абгрунтоўваць, тут больш, ну, як бы, практычна это все будзе выглядаць аднолькава, што не будзе всякіх чуркабесаў на вуліцах. Але пад якім соусам это падаваць, як пераконваць грамадства у тым, што гэта неабходна і патрэбна. Вось тут будуць у нас адрозненні. Гэта раз. І другое, што яшчэ таксама хацеў бы каментатару адзначыць, што, в прынцыпе, я часта чакаю таксама такой рэакцыі, што хтосьці можа сказаць, што ідэнтарызм гэта утопія, што этнастэйт гэта утопія, бо зараз свет глобалізуецца супер высокімі тэмпамі і типа захаваць вось гэтай ўсёй набліжаючайся кашы народаў свае я, гэта типа Unreal. Гэта ж сам Unreal, як типа перабудаваць все дзяржавы на камуны і пазбавіцца там дзяржаўнасці як такой, як типа як з'явы. І, ну, в прынцыпе, маеце права таксама на такое меркаванне. Я лічу, што цалкам это рэальна. Прынамсі, это дакладна лягчэй, праўна. Я магу сабе ўявіць дакладны шлях, дакладную стратэгію, як можна этого дасягнуць. Як дасягнуць, ёпта, разбурэння дзяржаваў і пабудовы камунаў замест іх, або там карпорацый, всяких этих доброахвотных формаванняў дамовы, як там у анкапаўцаў. Ну, блядь, это я не ведаю. Губами толькі. Дзяржава там ТМ або КО компані. Цяміце, да? Так, ну я па-іншаму просто гляджу на дзяржаву. З майго пункту гледжання можна салідарызавацца з анархістамі, там, з лібертарыянцамі, калі яны кажуць пра сучасныя дзяржавы, таму што сучасныя дзяржавы нарадзіліся у выніку усялякіх буржуазных рэвалюцый, дэмакратычных рэформаў, якія проста ператварылі дзяржаву з такой вялікай карпорацыі, у якой быў свой уладальнік, свае інвестары і адказныя людзі, у якіх была матывацыя да таго, каб гэта дзяржава працавала спраўна, эканоміка была, людзі не галадалі, адукацыя больш-менш працавала і так далей. Ператварылася проста ў сістэму, дзе людзі прыходзяць ва ўладу на некалькі год, каб грошай папіздзіць, наабяцаць усялякай хуйні і сысці потым. І потым цыкл паўтараецца зноў. По-моему, гэта просто два розныя абсалютна арганізмы, і дзяржавамі мы іх называем просто, ну, по інерцыі. Хаця гэта неправільна. Я вось за тыя дзяржавы, што былі да дэмакратычных рэформаў і супраць сённяшніх дзяржаваў. Так якім тады чынам будуць фармавацца эліты так званыя? Ну, эліты, яны просто фармуюцца самі сабой, грубо кажучы. Не, ну якім чынам добра яны прыйдуць да ўлады? Ну, яны просто... Ты маеш на ўвазе сёння, як яны прыйдуць, ці як яны прыходзілі ў гісторыі да ўлады? Не, я в гісторыі ясна, но вось ты б якое бы апраўдаў да сябе, які прыход да ўлады? Рэвалюцыйны? Не рэвалюцыйны. Я лічу, што ў сучасных умовах добра было проста, прынамсі, скасаваць абмежаванні для рынку, па-першае, то бок прыбраць усялякія там прагрэсіўныя шкалы падаткаў, не прымушаць заможных людзей плаціць проста усялякаму быдлу на прапытанне, на харчаванне, той момант, калі б яны маглі самі сябе забяспечваць проста працуючы, а не жывучы на сацыялку. Ну, гэта першы момант проста такі уступны, што павінна быць развітая рыначная эканоміка без умяшальніцтва дзяржавы. Там умяшальніцтва дзяржавы я, напрыклад, бачу толькі як
інвестар у вайсковыя тэхналогіі. То бок з майго пункту гледжання у дзяржавы агулам павінна быць толькі дзве функцыі. Гэта замежная палітыка і войны і ну, па сутнасці так я ўжо сказаў, гэта дыпламатыя менавіта, то бок замежная палітыка і вядзенне вайны. А каб весці вайну, трэба мець моцнае і тэхналагічна развітае войска, і дзяржава павінна ўкладацца толькі вось менавіта ў тэхналогіі вайсковыя. А ўсё астатняе павінна адбывацца на ўзроўні рынку. І інвестары павінны быць рыначныя, таму што, ну, карацей, гэта доўгая тэлега. Вось нядаўна, дарэчы, у польскай палітыцы Славомір Менцен такую тэму задвінуў, і яго ўсе засралі. Ён сказаў, што дзяржава не павінна ўкладацца ў развіццё тэхналогіяў і навукі, што ў прынцыпе правільна, таму што любыя інвестыцыі яны прадугледжваюць рызыку. А падаткі, якія людзі плоцяць, яны ўсё ж такі павінны ісці на канкрэтныя рэчы, а не на тое, каб рызыку, падымаць, інвестуючы, напрыклад, у якую-небудзь крыптавалюту, там, альбо у штучны інтэлект, у навуку, так. Адзіны аспект навукі, у які павінна дзяржава ўкладацца, дзе яна павінна прымаць на сябе пэўныя рызыкі, на мой погляд, гэта вайсковая галіна, вайсковая вобласць вытворчасці і навукі, якія займаюцца тупа, усімі тэхналогіямі, якія накіраваныя на тое, каб забіваць ворага. Ну, дарэчы, гістарычна чыста, менавіта з такога падыходу мы мелі найбольш буйныя такія усе паглынаючыя тэхналогіі. Вось, напрыклад, інтэрнэт з'явіўся як вайсковая тэхналогія, потым увайшоў у грамадзянскае жыццё. Скажам, мікрахвалёўкі, якімі карыстаюцца зараз у любым доме, яны паўсталі як пабочны эфект ад стварэння, я ўжо не памятаю чаго, там некая таксама была вайсковая тэхналогія, проста яны у ходзе распрацоўкі тэхналогіі зразумелі, што ад нейкага там генератара ідзе цяпло, ад якога там можа батончык шакаладны у кішэні эксперыментатара расплавіцца. Ну і так з'явіліся мікрахвалёўкі. Ну і шмат ёсць такіх прыкладаў. Ну я адышоў ад тэмы, я разважаў пра што ўвогуле. Пра дзяржаву ты нешта пытаў. Якое твоё было пытанне? Мы абмяркоўвалі тое, што як типа эліты. Як эліты, так, вось. Я хацеў дакончыць, што гэта па-першае, па-другое, проста не павінна быць дэмакратыі, агульнага выбарчага права. І тады у нас проста на рынку з'явяцца гэтыя эліты. Вось усё. То бок мы можам прыдумаць які-небудзь цэнз, калі нам хочацца. То бок, каб элітамі маглі быць толькі людзі, ну вось як у Сінгапуры зрабілі, напрыклад, што ў іх прэзідэнтам можа быць толькі чалавек там з 10 адукацыямі, які зарабляе нейкія вар'яцкія проста мільярды даляраў у год і гэтак далей. І па выніку ў іх атрымліваецца так, што выбары прэзідэнта, іх не трэба нават фальсіфікаваць, таму што ва ўсёй дзяржаве пад гэтыя крытэрыі прэзідэнцкія падпадае толькі адна асоба, гэта вось, па-мойму, сын Лі Куан Ю. Вось, ну так, власна кажучы, эліта і з'яўляецца. То бок, олігархізм по украінскім такім узоры. Не, олігархізм гэта нашчадак проста дзяржаўнага ўмешальніцтва ў эканоміку. То бок у цябе спачатку ёсць шэраг дзяржаўных прадпрыемстваў, а потым ягоныя дырэктары, якіх туды пасадзілі таксама там на пэўны перыяд, і яны ім не належалі, яны аб іх не дбалі, адпаведна, таму што гэта не іхная ўласнасць. Яны проста гэта потым прыватызавалі і пачалі ўжо дбаць. Гэта тут іншы генезіс, просто разумееш. Эліта гэта людзі, якія стварылі свае прадпрыемствы альбо атрымалі ў спадчыну і іх развіваюць, таму што ў іх ёсць інтарэс у гэтым. А алігархія гэта як бы такое. Гэта такі тлеючы дзяржаўны арганізм. Я не мне здаецца, такі ўжо больш
Не, може, ти мені про український казав? Так ти, Ну, не- ти не сказав про обов'язково, що- український олігархізм. Ні, тоді да, тоді справедливо. Ні, ну в сенсі, я тобі олігархізм, просто не по-українськи тоді узори, окей. Ну, а по яким узорам? Просто гэта такі тэрмін досыць По агульны. грецьким, там не знаю. Ну що, типа, є багаті, скажем, люди впливові, які поміж собою домовляються і там. По-моему, по вырашаюць Арыстотелю олигархизм, олигархия это просто такая дегенеративная форма аристократии. Калі мне Ну, не фактично, зражвае так і памяць. ёсць. Ну, вось я за арыстократию и супраць олигархии. То бок гістарычна просто арыстакраты гэта былі людзі, якія ў войнах усе перамагалі, усіх перамагалі і рабіліся галоўнымі, там хуярылі ўсіх сваіх канкурэнтаў фізычна, чыста разрывалі іх на кавалкі, блядь, трахалі іхніх жонак і дзяцей не трахалі, напэўна, хаця па-рознаму было, конечно. Я думаю, да, было бы. Вось, і займалі свае вышэйшыя пасады. У сучасным свеце гэта просто не актуальна, таму што няма ніякага эканамічнага інтарэсу весці маштабныя войны. То бок, акрамя уебанаў якіх-небудзь тыпу кітайцаў, там расейцаў, ніхто асабліва не зацікаўлены ў тым, каб ваяваць за тэрыторыі, таму што раней гэта мела сэнс, бо рухавіком эканомікі была сельская гаспадарка і вялікія гэтыя, блядь, палі, якія трэба было угнаяць, там, апрацоўваць і вырошваць на іх рознага роду культуры. Сёння гэта не актуальна, сёння гаспадарка просто па-іншаму працуе. Ну, значыцца, з гэтай гаспадаркі павінна з'явіцца нейкая новая эліта. Просто трэба даць ёй развіцца. Ну, просто як вызначаць? Просто калі па фінансавай прыкмеце вызначаць, то это, конечно, такая спрэчная тэма. Могуць нейкія з камеры, ёпта, падняцца і стаць. Ну, фінансавая гэта просто адзін з крытэрыяў. Я згодны, што капіталіст гэта так сабе эліта. Чыста бізнесовец гэта яшчэ не палітык. Я тут могу пагадзіцца. Чаму Бабарыка тады не эліта, просто закранаецца пытанне. Бабарыка не эліта, чаму? Ну, вось ён якраз, бачыш, ён вось заспаўніўся на убогім, але рынку. Не, ну, просто у России, у Беларуси демократия. То так, то так. Ну, ну, Лукашенко на демократичных выборах обрали. У России там... У России выборов не было, але усе и так за Путина. Тому, я не ведаю. Бабарыка, ну, глядзі, Бабарыка, ён же... Вось банк, гэта Белгазпромбанк, гэта фактычна банк, які належыць там нейкаму расійскаму алігарху, правільна? То бок гэта быў дырэктар банку, які яго прыватызаваў, і ўсё, і пачаў весці там сваю дзейнасць. Потым да гэтага далучыўся Бабарыка. Я просто не бачу, якім чынам. Гэта просто, ну, тэма, на якой я ўжо адказаў. Алігархія гэта хуёвая сістэма. Так, нет, так я просто протяг закинул. Протяг. Это не то, что... Ну, тем больше, чему Бабарыка не элита, гляди, есть нашмат простейший отказ, який я чомусь не використав одразу. Бабарыка не элита, тому что его накуканили за несколько месяцев, блядь. Після того, як ён вырашыў выразіць свае амбіцыі прэзідэнцкія. То бок яго накуканілі, блядь, пасадзілі ў турму. Таму ён і не эліта, блядь. Таму што эліта з эліты ты ніхуя не зробіш. Эліта сама цябе пасудзіць на кукан. Не, ну так, ну так. Ты, блядь, ну ясно, зараз-то у нас одна эліта. Нічого не поробіш. Ну, я не лічу гэта элітай, ну да ладно. Гэта як некаторыя прыходзяць мне ў чат, пачынаюць казаць, што Лукашенко гэта монарх, чым табе не падабаецца. Ахуенно. Монарх, якога на выборах выбралі, блядь. Это тыповая ситуация, конечно. Так. Что тут у чате адбываецца? Нешта пурытанская Амерыка нядоўга праіснавала.
Блядь, ну, пачнем з таго, што пурытанская Амерыка, яна да гэтай пары ў значнай ступені існуе. То бок, большая частка Амерыкі гэта не вось гэтыя крынжовыя гарады тыпу Нью-Йорку, Вашынгтону, Сан-Францыска. Гэта менавіта, што сельскія рэгіёны, дзе людзі жывуць, блядь, па тых традыцыях, якія былі закладзеныя ім яшчэ іхнымі продкамі з 18-19 стагоддзя. Гэта людзі вельмі рэлігійныя, людзі кансерватыўных каштоўнасцяў, і іх там нашмат больш, чым у любой краіне Еўропы. І іхныя каштоўнасці нашмат больш здаровыя, нават калі яны хрысціянскія. То бок, ну, тыповыя рэчы, тыпу, не ведаю, там, свабоды слова, дазволу да зброі, павага да прыватнай уласнасці. Гэта ўсё захоўваецца ў гэтых самых маленечкіх супольнасцях у Амерыцы. Яны фармуюць літаральна дружыны, блядь, узброеныя, якія не даюць чужынцам засяліцца на іхную тэрыторыю. То бок, блядь, па-мойму, вось нешта такое уявіць сабе у любой краіне Еўропы проста немагчыма. Што ў Польшы, што ў Чэхіі, я ўжо не кажу пра заходнюю Еўропу. Вось, таму, ну, пурытанская Амерыка, яна існуе, проста ейны абшар трошкі звузіўся, так, ну, нішто не жыве вечна, як бы. Любая жывая з'ява, яна памірае, яна нараджаецца, развіваецца, а потым памірае. Вось Амерыка, яна паціхонечку памірае, але ўсё яшчэ не памерла. Паглядзіце на тое, што адбываецца у якой-небудзь так званай кансерватыўнай Великабрытаніі, Нямецчыне. Ну, давайте будзем захоўваць маштаб у нашых параўнаннях. Так, это, на жаль, такая уже агульначалавечая тэндэнцыя. Таму такого пункту гледжання ідэнтарызм, канешне, утопія. Як гэтаму супрацьстаяць? Не, я вось канкрэтна просто ніхуя не разумею, у чым заключаецца ідэнтарызм. То бок, ну, з таго, што ты распавёў, гэта просто нейкая новая назва для таго, каб быць НСом. Тыпу, як людзі, якія лібертарыянцамі сябе называюць, каб хавацца ад цэнзуры. Тыпу ТСК. Не, ну слухай, яны на все ж таки шмат вось там фізічным штукам. Ну, прынамсі, калі мы кажам пра гістарычных НС, а не пра Лёўкіна там. Хаця Лёўкін, ён же не НС ужо, ён же выпісаўся. Так вось, НСаўцы, так яны там пра чарапы мераць, там колер скуры, вось гэта все пра фізічныя складнікі. Так ідэнтарызм ён больш пра культурныя менавіта, пра мову, пра рэлігію, пра традыцыі, пра вось гэта все, што па гэтаму вызначаецца. Але ну просто вы тады просто грамадзянскія нацыяналісты. Не, ну грамадзянскі нацыяналізм ён палітычны. То бок, можа быць, чалавек можа мець ідэнтычнасць беларускую, але не належыць да беларускай грамадзянскай нацыі. Ну вось гэты палітычны. Але з нашого пункту гледжання это все одно наш сон, там, калі ён там у Амерыцы жыве. Каб вось гэта захаваць. А там, ну, там уже ідуць розныя, скажем, спрэчкі, ці трэба лічыць часткай ідэнтычнасці паходжання, напрыклад, і тут уже так, ідуць паралелі з НС. Там, бо ўсё ж таки паходжанне это такая штука. Не, ну паходжанне гэта не абавязкова пра НС. Мне просто, я чаму сказаў пра НС, мне здаецца, што гэта такі рух, які на першы план там ставіць усякую мову, культуру, як ты выразіўся. А вось калі пачынаеш пытаць, а як павінна выглядаць эканоміка, прававая сістэма, там пачынаецца хуйня пра тое, што ўсе людзі роўныя, і трэба нам салідарыскую сістэму карацей уводзіць у краіну. Таму давайце прагрэсіўную шкалу падаткаў, плаціце бамжам усялякім. Бесплатная адукацыя, бесплатная там ахова здароўя, ўсё такое. То бок, ну, звычайныя левакі толькі на сваёй нацыянальнай мове.
Ні, так соціалізм так, національний, все, як ти хотів ти. Ну ось, я про гэта, то бок я ось неяк так бачу зараз тую сістэму, якую ты апісваеш. Ну, слухай, экономично это как раз таки тут эта штука не так, как моцна регулюется. Тут великий маневр. Бо тут галоўныя, каб ось межы былі абаронены. І пратэкцыянізм вось адзінае, што можа, в прынцыпе, існаваць, каб там расейцы не прыйшлі, не павыкупалі прадпрыемствы і не фінансавалі тут потым знутры. Абы што. Вось з гэтага пункту гледжання. Ну, я думаю, што мне здаецца, мусіць быць зразумела, што на пачатку так дакладна Беларусі цалкам пераходзіць на рынкавую эканоміку і прадаваць всё, каму хто захоча. Так гэта не зусім скучная тэма. Трэба так трохі сваім, прынамсі, раздаць. Ну, не раздаць в прямым сэнсе, а прадаць. Каб там замежны капітал не мог адразу там типа уклініцца і потым рукамі лабістаў, новых алігархаў замежных нам расказваць і паказваць, куды рухацца. Як там беларусы руляць, а бізнесмены ззаду сядзяць, нямецкія, паказваць, куды руліць. Каб такого не было. Так я з гэтага пункту гледжання больш, канешне, пратэкцыянізм у эканамічным плане, але это ідэнтарызм тавогуле не тое, каб строгі быў, што да эканомікі. Тут ужо як хто глядзіць сам. Это пра іншыя рэчы. Ясна. Ну, я пакуль не акрэсліў сваё стаўленне да пратэкцыянізму. В прынцыпе, нейкіх зусім фундаментальных прэтэнзій у мяне да гэтай палітыкі няма. Сапраўды, чаму б, напрыклад, не браць падаткі з якіх-небудзь міжнародных карпорацый, каб яны прынамсі ведалі сваё месца. З іншага боку, калі гэта робіць сучасная дзяржава, то для мяне гэта барацьба гаўна і мачы. Это таксама тое ж самае з НДАшкамі, вось гэты НГО, якія атрымліваюць грошы там ад таго ж Сороса, і прыходзяць тут нам расказваюць, як нам сямейныя каштоўнасці развіваць. Вось просто тут якая для мяне задачка фармуецца, што умоўна мы разумеем, што у умоўных там кітайцаў, у штатаў ясна, што больш грошай. І што яны такім чынам, просто укладаючыся грошы ў прапаганду знутры нашай краіны, знутры менавіта, могуць уплываць на працэсы, умешвацца, то бок умешвацца ў нашу нацыянальную палітыку. І наколькі там трэба ім дазваляць гэта рабіць, вось даваць гэтай грошы на палітычныя рухі, мне здаецца, это недапушчальна. Што іначе тады, грошы вырашаць все адно, на жаль, трэба прызнаць, то той, у кого будзе грошай больш на кампаніі палітычныя, на вось гэтыя все перадвыбарчыя кампашкі таксама, на прапаганду, ён, канешне, будзе выгадней выглядаць перад выбаршчыкамі, ён выйграе у доўгатэрміновай перспектыве. Рана ці позна ён выйграе, бо за ім больш рэсурсаў. І тады, канешне, магчымасць надаваць рэсурсы замежным всякім сілам для нашых палітыкаў всякіх, это мусіць быць абмежавана, як я лічу. Это таксама прынцып пратэкцыянізм. Ну, в прынцыпе, не магу паспрачацца неяк з такім меркаваннем. Сапраўды, усялякую агентурную дзейнасць трэба своечасова абрубаць. Так, это, в прынцыпе, як пра вайну, вось тое, што ты казаў, рыначак не павырашае, як бы, ў гэтай сітуацыі. Так, мусіць дзяржава займацца вайной, просто мы жывем у такія ж часы, што вайна, яна не толькі, скажам, на полі боя з аўтаматамі. Яна ўжо гібридныя формы даўно прыняла. Ёсць такое. Так. Так, я паганец, я мусульман. Обэмізм прынёс разбуральныя наступствы для беларускіх пад'ездаў. Так. Да. Ці ліча госць нацыянал-сацыялістаў левакамі? Так тут просто пытанне тэрміналогіі, мы па якой шкале вызначаем. Калі мы там вызначаем па шкале, што традыцыяналізм, прагрэсівізм, то тады, канешне, яны правыя, нібыта, а можа таксама як это яшчэ паглядзець, што яны, з іншого боку, калі на Адольфа
па Адольфу глядзець і разважаць, то ён не тое, каб там традыцыі нейкія моцна адраджаў, ён якраз такі быў рэфарматарам. Ну, ён абсалютна новыя, скажем, ідэйныя плыні прывіваў. То бок тут, типа, вельмі шмат можа быць вось гэтых крытэрыяў. Хер его ведае. Ну, конечно, традыцыйна-то там і дэтэрмінізм таксама ж можна таксама прывіць сюды. Ці лічыць рух там прадвызначаным нейкія якасці чалавека, або лічыць, типа, што яны развіваюцца як вось гэты чысты ліст той самы. Таксама, типа, крытэрый можа быць. Ну, крызей шмат, чого можна... Ну, нацысты, яны не за чысты ліст, але яны прагрэсівісты ўсе. То бок яны лічаць, што гісторыя мае пэўны кірунак, і вось яна накіраваная на тое, каб рана ці позна пабудаваць такую нацыянальную сацыялістычную краіну. Тое, што, на мой погляд, галоўным чынам адрознівае любых левакоў ад правых. То бок для правых гісторыя гэта не прамень, калі карыстацца геаметрычнай тэрміналогіяй, гэта там цыкл, скажем, альбо плоскі просто круг. Ось. То бок гісторыя, яна паўтараецца ў разуменні правых хутчэй, а не ідзе ў нейкім адным кірунку. Гэта тое, што, напрыклад, нацыянал-сацыялістаў аб'ядноўвае з хрысціянамі, у якіх прагрэсівізм працуе так же сама, як у левых якіх-небудзь камуністаў, толькі наадварот. То бок у іх разуменні чалавецтва яно рухаецца не ў светлую будучыню, а наадварот далей ад вось гэтага першапачатковага раю, эдэмскага саду, ад нейкай страчанай залатой эпохі вось у дэградацыю. Гэта таксама такі аспект, ну, прагрэсівізму, можна гэта назваць, не ведаю, якім-небудзь дэгенератывізмам, што ўсё становіцца толькі больш хуёва. Так, гэта ўсё аспекты аднаго і таго ж мыслення. А правыя там традыцыяналісты усялякія, яны бачаць гэта хутчэй як проста паўтарэнне, паўтарэнне і паўтарэнне. Все стадыі будуць паўтораныя проста бясконцую там колькасць разоў. Soft gaze, create, hard times і так далей. Так. Ну так радзей тут, калі доўгі адказ, то трэба дамовіцца пра тэрміны спачатку, типа. Ну так. А калі кароткі адказ, то, конечно, правыя. Я таму звычайна просто пачынаю выказваць сваё меркаванне. Я нават не кажу, што гэта маё меркаванне, таму што калі людзі прыходзяць на стрым і пытаюць цябе, вось нацысты яны левыя ці не, і яны пытаюць гэта ў цябе, ну ты маеш поўнае права карыстацца сваім вызначэннем таго, хто такія правыя, хто такія левыя. Просто трэба гэта задаць, як бы я вось лічу, што левыя гэта тыя, правыя гэта іншыя там. Стварыць як бы гэты падмурак, а далей выказвацца. І калі камусьці нешта не падабаецца, то могуць пасмактаць пісяндру. Так. І мне дарэчы не падабаецца. Ну, прыязджай у Кракаў, як бы. Арганізуем. Добра. Так, ці сядзіць госць у сацыяльнай сетцы X? Ну, я бываю, заходжу, там, не веду, мне апавяшэнні нейкі прыходзяць, я пагляджу. Ну, я читаю там Ричарда Спенсера, вось адзінае, што на сталай аснове. А так все. Ничего не пощу, ничего не пишу, там, ни в комментах, всяких спречках не удельничаю. Это некий инший свет для меня абсолютно. На самом деле, как и Facebook, до речі. Ну так, Facebook, я, до речі, все спрабую увайсці ў Facebook, я хочу, тому что мне не хапае. Я вось, як чалавек, які вырас у сацыяльнай сетцы ВКонтакте, адчуваю просто неверагодную такую прагу да такога тыпу соцсеткі, дзе будзе ўсё, дзе будзе стужка. То бок, чым мне не падабаецца, напрыклад, Telegram. У Телеграме, калі ты не зойдзеш на канкрэтны канал, не пачнеш чытаць, што там написано, ты ніколі не пабачыш ад яго пастоў.
А Мгм. у Контакце гэта заўсёды працавала так, што ты падпісаны на шэраг паблікаў, заходзіш у сваю стужку, і яны ў цябе проста рандомна там вось гэтыя навіны, пасты высвятляюцца. Ты гартаеш, і як бы такі мікс інфармацыі атрымліваеш. Мгм. А ў тэлезе гэта заўсёды вось ты канкрэтна ўзгадаў, што табе хочацца пачытаць навіны, ты пайшоў чытаць навіны, канкрэтна ўзгадаў, а там нешта Сідарова мог напісаць на сваім канале пра Смаленск, блядь, хочу пра Смаленск пачытаць. Там пра нейкую спецыялістычную тэму, там пра неўрабіялогію, блядь, трэба зайсці на канал Аліпова пачытаць. А я хачу, каб у мяне гэта ўсё было перад вачамі адразу у якасці міксу. І гэта дае Facebook. То бок адзінае, чым адрозніваецца так істотна Facebook ад Кантача, гэта што там музыкі пірацкай няма. Гэта так праблемка, але трэба неяк уваходзіць туды, тым больш, што ўвесь заходні свет, у тым ліку і палякі, карыстаюцца менавіта што Фейсбукам. Это правда, это правда. Не, там насамрэч, тое, што я бачу, там бывае весела. Я часам вось заходжу на всякие сарчэўні. І такі вось дух Кантача, конечно, адчуваецца. Аж насумаваць пачынаеш. Так. Со Стрижаком фактично вось там в комментах было супер весело. Калі ён вось напісаў свой пост, так само ж ФБ. Блядь, Да, наконт это- Стрыжака і Іксу, дарэчы. Я сёння прачытаў, што, аказваецца, Стрыжак не проста дасылаў свае дыкпікі рандомным людзям. Ён дасылаў іх паліць зняволеным, блядь. Да, пиздец. Гэта просто пиздец. Я ў такім ахуі знаходжуся. То бок вось яна вам дапамога ад Пайсолу, дыкпіку, паведамленню в Інстаграме, там ці дзе. Просто, блядь, это такі ахуй. Вось калі б людзям рэальна ў 20-м годзе, якія выходзілі на пратэсты, сказалі, што праз 5 год дапамога паліць зняволеным будзе ў якасці дыкпікаў ад нейкага экспата з Куфа, блядь, то... По-моему, яго падразу там просто на кол посадили, блядь, у Пінску, напрыклад, вось такое адчуванне у меня Да есть. подарили кветку другую, ты что? Не, ну тут варто таксама адзначыць для, скажем, полноты картины, что, ну, типа, па-першае, так, палітвязням, але палітвязням, якія атрымлівалі фінансы ад байсол, то бок яны былі, скажем, зацікаўленыя Это асобы. бонус такі прыемны быў. Трымай грошы, дарэчы, забыў сказаць. Дыкпік просто. Так что это вельмі, конечно, пахне пісюнями, эта гісторыя, такими немытыми творожными. Так, што самае забаўнае, Стрыжак, ён лічыць, што ён усё зрабіў правільна, як бы ні ў чым не вінаваты, все норм. Так, ну так, я не ведаю, конечно, что теперь цікава паглядзець, што будзе з байсолом, вось як. З байсолом там таксама былі прэтэнзіі ад арганізацыяў, якія робяць, ці то там гэта, як ён называецца, як называецца гэтая хуйня, калі грошы правяраюць? Краундфандинг? Не краундфандинг. Калі правяраюць, наколькі мэтанакіравана... Аўдыт. Вось, аўдыт. Там таксама былі пытанні, што у байсоле, вось гэта як яго Лявончык, по-моему, што ён у камунікацыі неяк там хуёва сябе паказаў. Ну, але як бы у некае параўнанне з байсолам гэта не ідзе абсалютна з гэтымі дыкпікамі, блядь. Ну так. Не, так атрымліваецца, што байхелп, што байсол, вось гэты, ну, гаўно на гаўне, конечно, вось тое, што фінансавыя арганізацыі, блядь, грошы, это ввогуле, там, блядь, святыя людзі мусяць працаваць. Там святыя людзі мусяць працаваць, бо это заўсёды самая такая адчувальная тэма, да якой все вось хочуць даебацца. І тое, што там аказаліся Левончык і Стрыжак, это, конечно, вялікая праблема. Там же ввогуле з Левончыкам была тэма, што ён спіздануў камусьці, по-моему, Карпушонак. Але хз, не памятаю дакладна. Ну, камусьці са змагароў, што ён там нешта аплаціў, нейкую левую тэму грошамі ад донараў. Вось ён так сказаў. Ёй. І калі яна эту тэму падняла, ён ці то Facebook, по-моему, ці то ў Твиттары напісаў, што даруйце мяне, я, типа, ёй напиздел. Я сказаў ёй, што я аплаціў гэта донарскімі грашыма, але я заплаціў са сваёй кішэні. То бок верам, да?
Так, я поверыў. Подожди. Тут, ну ясно, что хутчэй за ўсё ён типа як школьнік нашкодзіў, типа такі, блядь, что я сказал, то я шутдаун, и ну, трэба неяк отпиздеться, як отпиздеться, что это я просто пожартовал, это я просто так подманул, на самом деле это неправда. Да. Охуенно. Типа, просто увидите, это який, блядь, узровень типов, что он хвастался, блядь, перед некой вот женщиной, девчиной, не ведаю, кто там докладно, что я, типа, вот такой крутый, заплатил, блядь, тебе там за нечто донорскими грошима. То кто ж он просто на это выебывался, это уже, ну, нечто про его кажет. Да, нечто. Не будем казать, что... Блядь, То, что, блядь, Стрижак застался, это пиздец просто, я не разумею. Так, ну я там бачу, хлопчик ось піша у чаце, што там на яго ўсё завязана ў прынцыпе. То бок ён можа ўсе гэтыя скаргі, якія яму пішуць, проста скасаваць і сказаць, я буду далей заставацца на сваёй пасадзе, ідзіце ў сраку. Так там охуительная история абсолютно, ну, як я разумею, принамсі, что типа там же ось начальник, не начальник, директор, не директор, ну, карацей, ось, по-моему, директор это называется посада, директор гэтай арганізацыі гэта Стрижак, вось по документах, калі пробіць по базах. І ён якім чынам это все абставіў, что типа камісія нейкая супрацоўнікаў байсолу, у якой абсалютна ну ніякія паўнамоцтвы, якая ні на што не здольная, ну ось юрыдычна, нікчэмнае ейнае рашэнне. Яна ось правяла галасаванне сярод супрацоўнікаў, і нібыта супрацоўнікі рашылі, што трэба Стрижака пакідаць. І ось, грунтуючыся на гэтым галасаванні, камісія без кампетэнцыі дала рэкамендацыю дырэктару, які Стрижак. Ну, але, канечне, в этой рэкамендацыі прозвішча не было напісана, каб не так тупо выглядала. Дало параду, типа, пакінуць у арганізацыі Стрижака. Ось, і начальнік, які Стрижак, прыняў рашэнне Стрижака пакінуць арганізацыю, але его пазбавіць ад этих, типа, ад магчымасці пасады займаць. Ну, ясно, что формально. Так-то, ёпта, ему навошта займаць пасаду, калі ён сім руліць. Ну, як бы, ему не холодно, не горача з гэтага. І потым некалькі чалавек, супрацоўнікаў байсолу, прытым не проста шараговыя, ну, прынамсі, не толькі шараговыя, але там нейкая operation менеджер нейкі, ну, типа, высокого ўзроўню. Сышлі, по-моему, 3 чалавекі сышлі. Пасля вось гэтай клоунады просто цирковой, то бок это пиздец. Так. Ну то бок человек, блядь, ну да, для его все окей, як бы насиженное гнездышко, кресельца не хочется покидать, хочется рубить кэшек да гэтуль хуэл. Да. Мяне бясіла заўсёды адна рэч такая у СМІ, як гэта заўсёды показывалася, што нібыта, у прынцыпе, калі людзі пытаюць аб грошах, якія вылучаюцца ад іхняга ўласнага імя, ад імя беларусаў, што гэта нібыта нейкая адсутнасць выхавання, што людзі цікавяцца грошамі іншых людзей, ось, лічаць чужыя грошы. Хаця гэта па сутнасці тое ж самае, як калі б падатчыкі, скажам, задавалі пытанне чыноўнікам, куды падзеліся грошы, яны падказвалі, не лічыце чужыя грошы. Гэта проста, зноў ж такі, людзям працягваюць з усіх бакоў у галову ўбіваць неверагодны саўкізм. То бок людзі і так з Беларусі не тое, каб фінансава грамотныя, таму што, ну, там падаткі за цябе плоцяць усе прадпрымальнік, і ты нават не ведаеш аб тым, што больш паловы твайго заробку ідзе невядома куды, што ты мог бы атрымліваць больш, але проста праз тое, што у тваёй краіне ебанутыя падаткі, ты габрак і гой. І тое ж самае апазіцыя гэтым займаецца, то бок не тым, каб патлумачыць людзям, што дзяржава ў прынцыпе не існуе без іхніх грошай, што яны з'яўляюцца падатчыкамі, што яны могуць мець прэтэнзіі да таго, як
дзяржава распараджаецца іхнімі грошамі. Замест таго просто вось людзям кажуць, што не, знай сваё месца, падонак і беларус, як бы еш, што даюць. А мы далей будзем ад твайго імя падавацца на гранты і атрымліваць усялякага роду падтрымкі. Просто так, менавіта так. З большасці гэта ж гранты, типа, яны выдаюцца на развіццё грамадзянскай супольнасці. А грамадзянская супольнасць гэта вы і ёсць, мае дарагія беларусы. Это вы, то бок вы выгодаатрымальнікі, это на вас у канцавым гэтым выніку даюцца гэтай грошы. І вы, канешне, маеце права задаць пытанне. А чаму да мяне, ну, можа, дайшло нешта, но я не адчуў, вось можна неяк удакладніць, куды яно пайшло. Як бы это ж лагічна, это відавочна. Не, то, что, конечно, Тихановский там свой час так само вот это выказал, что это типа выдаются фондами там, и вы сюда не можете лезть, это, конечно, хуйню спизду. Так, мы будем справаздачиться перед нашими грантодавцами, а вы идите в пизду. Не, тут, конечно, так само проблема и этих фондов, что они их хер забивают на, как бы, зворотную сувязь этого концового пункту от выгодаатрымальніка, яны, ну, можа яны, насамрэч, можа яны нейкіх там, типа, казачкоў засланых і апытваюць. Типа, што як, можа, ну, з іншага боку, напэўна, у них там ёсць аналітыка нейкая. Але наколькі там реально это все, типа, працуе не ад пизды, типа, нормально, тут, конечно, у меня великие пытанні есть. Згодны. Так, давай я... Так, тут жартуюць пра рух беларускіх правых, не, рух беларускіх задніх, топ. Тут пытанне, ці можна сказаць, што назва руху правы рэванш сама па сабе ўжо рэсентыментарная? Вось ты можаш адказаць на гэтае пытанне, я дойду пассаць. Ну давай. В прынцыпе, калі хочаш, можаш чат пачытаць, пакуль мяне не будзе. Типа открыть ютубчик. Я просто тут, сори, я, ну, факторию тут рублюся, и у меня тут это тяжкие схемы промысловые ствараюцца. Там у меня... Окей, ну, калі што, калі незручна, можаш людзям просто якія-небудзь пляны параспавядаць, там анонсы зрабіць, все такое. Я зараз зайду. Ресементарный правый реванш. Правый реванш, это ввогуле там, конечно, национализм-то. Славаміра Адамович, это ввогуле такі тип вельмі сумнеўны, вельмі спрэчны, там не ведаю, то, што прынамсі ён был паехаў трохі на тэме крадзежа, ён пиздзіў рэчы у людзей. Это не так давно, до рэчы, по-моему, это было на вот вось пасля 20-го. Ну, это, конечно, это вельмі рэсентыментарна. Это атрымліваецца што? Это ты як бы зайздросціш больш паспяховым тым, у кого нешта ёсць, пиздзіш гэта ў іх, ну это 100% рэсентымент. Таму у стваральніка гэтай арганізацыі правы рэваншу Славаміра рэсентымент маецца. Значыць, як бы і ў назве ён яго адлюстраваў цалкам верагодна. В принципе, все складывается. Я, в принципе, так не вельмі магу і вспомніць, што там яны якія акцыі ладзілі, якія чым удзельнічалі. Адзінае што акцыя вось самого Адамовича, калі ён там рот зашываў сабе, ну і нешта там трохі яны прымалі ўдзел у масавых вось гэтых всех акцыях. А менавіта каб типа асобна нешта я такого не припомню. Ну такая полуфиктивная, конечно, была организация. Не то что рух. Ой, мы, конечно, справа показываем. Жартую, конечно. Ну, я просто до того, что, конечно, особливо пісюнями не варто мериться, але там реально, конечно, неяк дзіўна трохи было. Як организация одного человека так часом стваралася ўражанне. Ну, такая была больше интеллигентская, она была не, как бы не, ну, простого деяния. Все-таки сам Славомир, он был там поэт, интеллигент, и вот там был свойский национализм. Те, хто платіць гранты ў долі еўрапейскай палітыкі, шалёныя грошы піліць на беларускіх. Я про гэта шмат чуў, таксама так.
такие ходят плетки. Не ведаю, наколькі, скажем так, это 100% інфа, але ну, выглядае лагічна. Я думаю, что, слухайте, коррупция, ясно, что не першы год існуе. Это як бы такая просто плённая містейка, дзе б можна было попиздзіць, дзе реально няма аналітыкі, дзе як бы цяжка вымераць вось гэтыя, ці дасягнулі нейкі KPI, я не упэўнены, што ўвогуле там, блядь, нейкі KPI ёсць. Вось мы вам даем грошы на пабудову грамадзянскай супольнасці. І як ты, блядь, там, што ты будаш вызначаць, колькі арганізацый напладзілі, у якіх сябры дублююцца? Ну, то бок, конечно, да. Да я, блядь, да я, ну... Ладно, не хочется просто про это рассказывать, но там... Да. Давайте не буду. Никого никто не сумовал еще больше. Так, я тут, калі што. Так, звітання. На якое пытанне ты адказваў? Я нам рэагаваў на тое, што вось гэтыя все фундатары, якія вылучаюць грошы на гранты, хацеў сказаць, на донаты, што яны таксама ў долі. В принципе, ну тут... Я 100%, конечно, 10 там ідзе. Попіл. Тут як бы... Я б на гэта ставіў, конечно, 100%. Так, як бы не таму... выключана. Тут ёсць такая тэма, што табе прасцей... Часам табе прасцей вось такого типа мець паслухмянага, які лішніх пытанняў не будзе задаваць, таксама будзе там забіраць сабе ў кішэньку, чым калі там з'явіцца, не ведаю, нейкі прынцыповы маргінез і пачне казаць: ты чак з хуя, блядь, чакайце, нам выдалі 100 мільёнаў, а чаму 80, блядь, так і выйшла? Чаму вот, што за хуйня? Ну, так маргінез такім, конечно, сэнсе вельмі незручны тады будзе чалавек. Прасцейка, пось побачыў 180, лішніх пытанняў не задаў, десятку сабе ўзяў і далі там на мэтавыя всякие цели кінуў, што засталося. Вось, такого чалавека это трэба знайсці, самі разумееце, і калі знайшоў уже, ну, не адпускаць, бо рука руку мые. Я б тут дадаў яшчэ, што гэта павінен быць не проста чалавек без прынцыпаў, а яшчэ гэта павінен быць які-небудзь кончаны дэгенерат, на якога заўсёды знойдзецца кампрамат, вось як на стрыжака. То бок гэта павінен быць чалавек там хворы, не ведаю, з разладамі пэўнымі псіхічнымі, які проста сябе не кантралюе і пастаянна, ну, стварае вакол сябе кантэнт, якім можна потым яго шантажаваць, зрабіць яго такім чынам залежным. А якая-небудзь нармальная асоба, якая і там, не ведаю, не здраджвае сваёй жонцы там, альбо наадварот, мужчыне свайму не здраджвае, якая вядзе просто нармальны лад жыцця, не наркаман там, не алкаголік, не дасылае незнаёмым людзям свае палавыя органы у асабістае паведамленне. Такія вось людзі не будуць масава атрымліваць гранты, усялякія падтрымкі, таму што, ну, яны занадта нармальныя. Іх не прыгнятаюць, разумееце? Трэба, каб вас прыгняталі ўсё ж такі. На аснове вашых дэвіяцыяў. Так, што тут яшчэ ў чаце? То бок, да еўрапейцаў нікога на тэрыторыі Амерыкі не было. Пашырце, пліз, паняцце ўсё гатовае. Ну, я меў на ўвазе, што ніхто зямлю, у сэнсе фермерскім, не ўпраўляў, ніхто ёй не займаўся. Індейцы, яны проста там жылі, палявалі на, не ведаю, на дзіка, там яшчэ на каго, на мядзведзя якога-небудзь. І ім нармальна было. А потым прыйшлі еўрапейцы з развітой аседлай культуры, якія пачалі будаваць фермы і займацца апрацаваннем зямлі. І менавіта там асядаць. Гэта я меў на ўвазе. То бок гэта была такая некранутая прырода, да якой прыжаніўся еўрапейскі чалавек і стварыў сённяшнюю Амерыку. Вядома, што там былі індейцы, але індейцы, яны, ну, іх было сваё ўяўленне аб тым,
як павінна выглядаць грамадства. Яны, напрыклад, увогуле не разумелі, як у прынцыпе зямлёй можна валодаць. Да і гэта была ідэатычная справа. Там часта, калі падпісвалі усялякія дамовы паміж індейцамі і амерыканцамі, яны нават не разумелі сэнсу такіх дамоваў. І, ну, в прынцыпе, я асуджаю як бы такія дзеянні, гэта фактычна наёб абарыгенаў, таму што яны нават не разумелі, што яны робяць, прадаючы зямлю амерыканцам. Яны не ведалі, што пасля продажу зямлі іх потым выпіздзіць адтуль проста з саннымі палкамі, блядь, і анучамі. Таму як бы так. Ну так, мне здаецца, это вось можна так, калі ў фантастыку сысці, можна падфантазаваць, што зараз іншапланетнікі нейкі прылецяць і пачнуць там нейкі скамы свае даваць, типа мы вам тэхналогіі дамо, мы вам тэхналогіі дамо, а вы адказ мусіце там, не знаю, за пальчик нас пачапаць. А апынецца, што это, оказывается, вы в рабство себя продадите пасля смерти на вечныя мукі у пекле. Вось, ну, так. Такая хуйня. Ну, типа, калі ты не разумееш ніхуя, што это ввогуле і пра што, то, конечно, неприемно становится потом жить. Так. А вы абмяркоўвалі, дарэчы, на этом стриме, што як это Трамп куіще расчахліў свае агромністыя пытанні Украіны? Не, ты маеш на увазе ягоны пост у Truth Social про тое, што так, Украіна можа атрымаць усе свае землі назад. Так, ён там з Зеленскім таксама ж на сустрэчы з Макроном про это казаў, што трэба ебашыць. Я ўжо просто не рэагую, таму што, блядь, ён ужо пераабуваўся 10 разоў і зноў пераабуецца. Памятаю, былі пасты і выказванні, калі ён сустракаўся там са Страмером, по-мойму. І ён казаў, што, блядь, я Пуціну тэлефаную, ён пастаянна паводзіць сябе як мілы, ну, немалады чалавек. Все топова, а потым ён даведваецца, што ў той же самы час на мірныя украінскія гарады галовы мірных жыхароў падаюць бомбы. Ну, але потым, блядь, ён сустракаецца з Пуцінам, кажа, ахуенна ўсё, прадуктыўна паразмаўлялі, Украіна, аддай тэрыторыі, вайна Байдена. Зараз зноў пачаў гнаць на рашку, потым будзе гнаць на Украіну. Я просто спадзяюся, што калісьці гэты цыкл зменаў поглядаў Трампа, ён спыніцца, блядь, таму што хутка будзе год, як Трамп зрабіўся прэзідэнтам, а вынікаў у перамовах паміж ЗША, Украінай і Рашкай я пакуль што не бачу. Ну, дзякуй, канешне, што пастаўкі зброі не спыняюцца, што падпісалі дамову пра мінералы, напрыклад. Гэта таксама вельмі станоўчая падзея, але, ну, глобальна канфлікт гэта не вырашае. На жаль. Так. Ну, прынамсі, это як? Прынамсі, Арэлі не толькі ў адзін бок разгойдавацца і трохі пазітыву даў, што тут просто, знаеш, апошнім часам ввогуле складвалася ўражанне, што ён просто нахуй кінуў. Там уже зацягнулася ягоная ось гайдок бок расіяне. Хаця там, в прынцыпе, не толькі апошнім часам было бок расіяне ў нейкай рыторыка, ён больш так уже грэў дагаворнічок. Я уже реально поверил, что походу ближайшим часом все скончится. Але тут теперь не только типа он бок Украины перайшоў, але еще и бок того, что трэба протягивать войну, что типа война навряд скончится ближайшим часом. Хотя при этом типа Пентагон так и не припыняе гэтую всю тему, что трэба спыняць войну, там трэба не провоковать, не может Трамп там нейкія рэзкія выказванні сабе дазваляць. Ну, карацей, хер зразумееш, што там. Да. А просто один той же день Трамп сказал одно, ионные функционеры іншае совсем абсолютно, просто полярно. Ну, хоть бы скалібраваліся. Як нам аналітику потім піліць, не зразумела. На што піліць? Ну, кстати, як нам аналітику нейкую рабіць, калі... аналітику, мне пачулася маналітку. Я... Маналітку што, блядь, за маналітка?
Блять, это топовая назва для руху монолитка. Молодево правый рух монолитка. Нормально. Ну, это сталкерская уже тема. Это... Ну, бачиш, гляди, сталкерский монолит это насамрэч такая ідэнтарыская арганізацыя. Яны пакланяюцца вось этому, як ён там называўся-то, блядь. Ну, монолиту, уласна кажучы, по-моему, так? Правильно, гэтаму камяню. Ну так. Яны ж реально так, ну, типа... І межы бароняць, усіх расстрэльваюць, хто падыходзіць блізка. Менавіта. Чтобы, глядзі, Это вось правда. адпаведніку, ну, прынамсі, ў кампутарных гульнях. Не, это я згоден. Ну, просто, бляха, бачишь, там лед был не самый доброзычливый. Все ж таки, там первым выключили это выключатель мозгов, яны разбраліся, тому бляха, с таким ассоциировать себе не след. Ну, ясно, пайшлі апраўданні. Так. Не так эстетично, конечно, организация нам вельмі просто. Братерство, долг, все, як треба. Так. Там была, дарэчы, каманда маналітаўцаў, якія пазбавіліся ўплыву выжигателя мозгов. Мне цікава, якую тут можна аналогію правесці. Это расчараваўшиеся ідэнтарысты, якія зразумелі, што ўся іхняя палітычная ідэалогія пабудаваная на вучэнні Дугіна, ці што? Ну, это может быть те, кто... Ну, есть там у нас один, який расчаровался в руху, сказал, что одни только муралы там малюють. Такое, что недостатково радикальные. Такие всякие. У яких канапа больше радикальная за нас, я бы сказал. Ну так. Так, США стала паспяховай, таму што вынішчылі індейцаў, а Паўднёвая Амерыка не. А я не разумею, якая сувязь паміж паспяховасцю і вынішчэннем індейцаў. Нейкая расійская рыторыка, я такое не падтрымліваю. Так, то бок увесь паўднёвы ўсход штатаў быў заснаваны не белымі. Не, ну, мексы, те самые гішпанцы, яны не белые. Это паўднёвыя усялякія народы, гэта як французы, блядь. Не ведаю, італійцы. Ну, на маё вока яны не белые. Просто я гляджу на людзей і бачу, што яны, блядь, карычневыя людзі. І я кажу, што яны не белые. То бок, з майго пункту гледжання, напрыклад, увесь поўдзень Украіны гэта тупа рамалы, яны ніхуя не белыя. Праблема не ў тым, што ён жирны, гэта пра Азаронка. Я бачыў дахера жирнічаў з бабамі, а вось тое, што ён гном. Так, ніжэй за 188 это хвароба карлікавасці, як у Пазнякоў. Ну так нет, я ж сказал, что там не толькі вот, праблема ў тым, што ён тлусты. Ну, камусьці нават можа падабаецца. Там, блядь, его цяжэй, ну, прасцей сказаць. Я сам запытался. Ну, короче, блядь, там проблем миллиард его и без пустости. Ну так. Злобнич ебаный, свинья. Агрессивная. Это как минимум. Это надо не разумеет. Блядь, нават у меня... Ну, як можно быть настолько, блядь, злой просто пачварай? Нават, мне здаецца, у меня нема ось да іх такой злости, як у его. Як ён імітуе, прынамсі. Ну, я ўсё ж такі... Ты чуў? Я просто на нейкім інтэрв'ю бачыў, ён распавядаў, як ён, у прынцыпе, стварае свае этэры. То бок у яго вельмі шмат вольнага часу. Ён ходзіць па студыі, там, па калідорах гэтай ОНТ-шкі, паліць, і просто выдумляе, якую хуйню ў гэты раз яшчэ выдаць. Якое словазлучэнне сябе выпаліць, якое потым завірусіцца ў інтэрнэце. То бок у яго просто шмат часу, ён атрымлівае за гэта грошы, і ён яшчэ на добрым рахунку прэзідэнта, блядь.
То бок, ну, яго проста матывацыі шмат. Калі б цябе ўтрымоўвалі на такім же самым статусе, я думаю, што... Хаця у мяне ёсць адчуванне, што ты сам па сабе просто не тое, каб вельмі злы чалавек, магчыма, у цябе б не атрымалася. Да, может быть, дарэчы, ён не вельмі злы. Первого веда, можа, это імідж. Ну, вот у яго такія звярыныя. І думаеш, сука, ну я табе, што я табе зрабіў-то? Мы-то табе што зрабілі? Літаральна. Ну, ясна, што яны з намі зрабілі шмат чаго. Ну, мы-то, там, ну, абсолютно быў беззубы. Ты пратэст, беззубыя патрабаванні. Блядь, чым твоя праблема, еблан? Ну, вось не ясна. Ну, просто параўноўваю, што ў іх там паўсюль вось эта агрэсіўная рыторыка. У нас так і асаблівай-то і няма. Вось так у нас Мацкевіч прыходзіць і кажа, блядь, давайте мы павернемся тварам да Расіі с ракай да Лукашэнкі і нагнемся. Вось такая рыторыка у нас. Нет, везде. Так само про этих, блядь, амапалцев, сука, что там такое рассказывать? Что, блядь, мы такого уже зрабілі? Я просто не могу нам уявить. Детям, напевно, на ночь расскажут, что прыйдзе, блядь, змагар и не выебе тебе. Таму слухайся батьку. Таму цябе выебе сёння азаронак. Так. Ахуець, а дзе жачак? Не разумею пытанне, што за жачак? Прычым тут жачак? Ну, я ведаю, што такое жачак, але я не зразумеў, да чаго гэта было пытанне. Пироги, говна просто. Иди нахуй. Иди нахуй, иди нахуй, иди нахуй, иди нахуй. Я с пироги тим, только пироги. Пироги это база. Я сок ненавиджу, але суп люблю. Дивноватый человек, конечно. Журик number one. Ну, журик это такой хручевый прямо. Я так само люблю журик, але, блядь, трэба разуметь, что это тупо... Это суп типу солянки. Типу солянки, то бок там намешано усялякага говна, просто колбасы, яйка, яшчэ нейкай хуйні, спецыю, і вось вам суп. Беларускі боршч лепей за украінскі імхо. Ну, я не ведаю дакладных адрозненняў, шчыра кажучы. Бо ў ім больш буракаў і гэта заябісь. Ну, мне здаецца, гэта залежыць проста ад сям'і да сям'і, хто як гатуе. Акрошка гэта кал для свіней у душках русакоў. Гэта літаральна як проста памоі са сталу. Есть что отказать? Сорі, я трохи цігнувся тут. Я, блядь, купати думаю, можна духовці приготувати ці ні? Кого? Ну, купати такі, типа, сосиски, свинині, я не веду. Напевно, можна. Ти просто тут со своїми борщами, блядь, мені голодуху викликали. Так я тепер думаю, що було. Ну, я думаю, что можно, а чего не? Это все ж таки мясо можно, значит, это можно. Просто як, треба зараз подумать. Кот пришел, ще есть так само. Ну, я пироги ел одной штуки, напевно, в житті. И, по-моему, ты были смачные. Не то, як... Ну, яны такие, типа... Не сказать, что нечто незвычайное. Это, конечно, не манты. И не цепелины. Але нормально. Так. Недык для рофлу АІ ўжываць гэта адное, але слухаць на сур'ёзычах зусім іншае. Ну, блядь, зноў ж такі пытанне тое ж самае, дзе нам паслухаць рофельную музыку,
по-беларуску, калі не на ўрасетцы. Прэтэнзія да Не, ну- беларускіх артыстаў. Ён прасур'ёзнічае, это можа да мяне больш, ну так калі так а чаму не? А што не так? Калі нейрасетка зрабіла нешта нармальнае, такое бывае. Чаму это не паслухаць? Типа просто нейкае суб'ектыўнае стаўленне да нейрасетак. Ты што, нейрасетка фук? Ну типа, чым праблема? Ну калі аб'ектыўна, ты вось это слухаеш і думаеш, вось гэты момант ахуенны. Вось я умоўна, бывае такое, што я вершы беларускіх пісьменнікаў просто ўстаўляю, каб паслухаць, як бы это гучала, калі б гэта была песня. Вось у меня такое бывае. І часам бывае такое, што ахуительна. Типа вось нейкі момант. Вольскі так сваю белую яблоню грому напісаў. Ну, вот так само, типа, своего, можно сказать, роду нейросетка. И что? Ну, то типа, просто ставится до этого адмоўна простое, что это нейросетка зрабіла, но это трохи тупо, мне здаецца, бо, типа, сорі, за этим будучыня шмат, хто этим карыстаецца, і чым больш вось гэта тэндэнцыя ідзе, тым яна будзе шырэй распаўсюджана. Таму, як бы, нікуды не дзенешся этого, як ад тиктоку, типа, і всего іншого. Ты можешь это адмаўляць і варочаць, як бы, галаву, але яно все адно будзе побач. І лепей гэтым карыстацца і выкарыстоўваць сваіх мэтах. Так, я супраць музыкі ад нейрасетак і нігераў. Так, я казаў пра мітынгі, на свае вочы бачыў па меншай меры ў Менску. У анархістаў, у адзіных была... Дарэчы, я просто, я разумею, што я, чытаю чат, які быў там, хвілінаў 30 таму. Калі вы хочаце, каб зачыталі ваше паведамленне, актуальнае якое-небудзь адразу, то дасылайце яго з донатам. Усе спасылкі ў апісанні стрыму. Ось, але, так я буду просто па чарзе іх чытаць. Дык вось, на свае вочы бачыў па меншай меры ў Менску. У анархістаў, у адзіных былая хоць нейкая арганізацыя. І молатавы на Пушкінскай яны кідалі, калі не памыляюся. Я думаю, што ў нашыя часы, калі кажуць пра анархістаў, то хутчэй за ўсё гаворка ідзе аб анархакамунізме. Ну вось наконт молатавых я просто, я реально не ведаю канкрэтных крыніцаў, якія б сведчылі аб тым, што тое рабілі анархісты. Ну і зноў ж такі, наколькі я памятаю, тыя молатавы, яны просто кідаліся на дарогу і нават нічога не падпалілі ў выніку. Вось. Калі, мабыць, у беларусіяна ёсць што адказаць на гэты конт, мабыць, ён штосьці такое памятае. Ну я в сталіцы не быў увогуле там, падчас пратэстаў. Мне цяжка нешта адказваць. Я таксама чытаў, і я бачыў, што типа анархісты падобным займаліся. Я, в прынцыпе, цалкам дапускаю. Хутчэй за ўсё такое было, бо, зноў жа, там, я ж кажу, былі типы кшталтаў Туховіча, якія потым працягвалі такім займацца. Так чаму б ім не займацца было падобным падчас пратэстаў? Гучыць лагічна для мяне. Так што я не адмаўляю, што там 100% дакладна, там былі і ёсць зараджаныя типы, якія гатовыя рабіць учынкі, якія робяць учынкі, рабілі. І я таму як бы не аматар таго, каб мы з імі сраліся і зараз высветлялі, кім, там лепей быць, правым ці левым. У нас тут ёсць куды больш дакладная класіфікацыя. Ёсць підарасы вось там, у Менску, якія засталіся у кармушкі. І ёсць як бы мы тут у срацы. І калі мы тут еще в срацы будзем гаўном кідацца, як бы мы будзем гаўне, а яны ў Менску. Як бы і так і застанецца назаўсёды. А што ў нас в Магілёве было, так у нас типа самыя радыкальныя дзеянні, гэта перакрыццё дарогі фактычна, рабілі фанаты былыя з фірмы «Сям'я». Яны традыцыйна, як і в большасці у нас фанаты правай былі. Там з гэтай Варажбіта ўжо іх ідэйны лідар, ён же типа правачок дагэтуль губны. Ось і у нас іншая была сітуацыя. Як там в іншых рэгіёнах, я шчыра ідэалагічны рэсёрч не рабіў, сорі, але анархісты 100% займаліся справай, это я ведаю. Так. Наконт анархістаў, што звычайна пад імі разумеюцца анархакамуністы, па-рознаму бывае. Зноў ж такі,
Там калі кажуць пра анкапаў, ну часамі гэта лібертарыянцы, але лібертарыянцы таксама вельмі розныя, блядь, не ўсе з іх з'яўляюцца анкапамі насамрэч. Бок анкап, лібертарыянства і анархакамунізм гэта розныя рэчы. Ну, прынамсі, я так гэта бачу. То бок, па-мойму, дыскурс палеолібертарыянцаў нашмат бліжэй да правых поглядаў, да маіх, власна кажучы, поглядаў на арыстакратыю, на монархію, чым анархізм, які па сваёй сутнасці з'яўляецца той жа самай прагрэсівісцкай ідэалогіяй, як і ўсе іншыя лявацкія ідэалогіі. Прычым што анкап, што анархакамунізм, яны абодва лічаць, што гісторыя яна рухаецца ў накірунку да вось гэтых утопіяў. Я такія погляды ў рот ебаў. Гэта проста антыгістарычна. Людзі без адукацыі, якія ніхуя не ведаюць пра нічога ні ў сваёй гісторыі, ні ў гісторыі сусветнай. Проста ў іх ёсць крыўда на моцных людзей, яны прыдумляюць сабе усялякія крынжовыя утопіі, усялякія раі, у сэнсе рай, дзе яны будуць страхаць дзявіц і глядзець на заможных моцных людзей, які будуць кіпяціцца ў адзе. Так. Што тут яшчэ? Анарха-гачамучысты спраць дзялення ў джим на slaves і masters. Так. Хаця менавіта беларускія анархісты маюць у момантах нечакана нацыяналістычныя погляды. Ну, для мяне гэта не плюс, разумееш. Польшча суперлевая краіна, па меншай меры мне так апошнім часам здаецца. Проста яна нацыяналістычная даволі. Паміж тым, што яна левая і што яна нацыяналістычная, супярэчнасці з майго пункту гледжання няма. А тое, што яна левая, гэта праўда, ну, проста дэмакратыя, яна не можа быць правай. Таму што большасць насельніцтва заўсёды будзе галасаваць за тое, каб ім плацілі сацыялку. Ну і ўсё, людзі любяць халяўныя грошы. Таму людзі будуць галасаваць за сацыяльную палітыку, за адкрытыя межы і ўсё такое. Таму што ты вось упусціў у сваю краіну якога-небудзь бомжа, і гэты бомж хоча ўсю сваю сям'ю перацягнуць за сабой. І ён будзе галасаваць за левакоў. Ну і гэтак далей. Польшча яшчэ няблага трымаецца, насамрэч, на фоне сваіх суседзяў дэмакратычных. Але калі пэўныя крокі ў бок рынку, ў бок абмежавання дэмакратыі не будуць прынятыя, то, канешне, любая дэмакратыя, яна скатваецца ў тыранію. Так, я нядаўна шукаў нейкія польскія правыя песенкі ў жанры rock against communism. Там палова песен пра Валынь, другая палова пра антысемітызм. Ну вось, сапраўды, як бы... Пра Валынь я не чуў асабіста, не магу нічога сказаць на гэты конт, каб песні спявалі менавіта пра Валынь. Але антысемітызм гэта сапраўды крынж. Вось тое, што антысемітызм зрабіўся мейнстрымам у польскім правым руху, гэта проста рэальна катастрофа. То бок правыя польскія літаральна салідарызуюцца з левымі тэрарыстамі толькі каб насаліць гэтым неўгамонным, блядь, клятым жыдам. А ты шариш увогуле, на чым яны грунтуюцца? То бок, ну што ім такого зрабілі габрэі? Ну, з майго пункту гледжання гэта проста вынікае з іхняга хрысціянства. То бок палякі вельмі вялікія маюць хрысціянскія традыцыі, ну, каталіцкія ў прыватнасці.
І хрысціяне яны проста гістарычна досыць хуёва ставяцца да габрэяў. То бок адзіныя хрысціяне, якія добра да іх ставяцца, гэта вось амерыканскія пратэстанты усялякія. Ну, мабыць, не адзіныя, я тут могу памыляцца, зноў ж такі я не знаўца амерыканскага рэлігійнага жыцця там ці сусветнага нават. Але вось каталікі яны не жалуюць габрэяў. Таму што габрэі гэта народ, які не прызнаў Езуса Богам і застаўся пры сваім іудаізме. А яшчэ і, блядь, Юда здрадзіў Хрысту, яго распялі і ўсё такое, і карацей, пиздец. Ну і потым там дадаецца да гэтага усялякая хуйня, што габрэі былі ва ўрадах камуністычных усялякіх, што габрэі яны там ну вось зараз, напрыклад, пастаянна прапаганда гэта ідзе пра то, што габрэі здзяйсняюць генацыд у Газе, што габрэі там прыязджаюць на польскія якія-небудзь футбольныя мерапрыемствы і усялякія лёзунгі непрыгожыя выстаўляюць, тыпу што палякі там забойцы з 39-го году, нягледзячы на тое, што шмат палякаў ратавала габрэяў падчас вайны. Ну, значыць, тут я бачу хутчэй правіну менавіта што габрэйскага боку, таму што ну а нахуй вы прыязджаеце ў Польшу, каб абсіраць палякаў, якой вы рэакцыі ў прынцыпе чакаеце. Ну як бы ну так, ёсць вельмі шмат габрэйскіх прадстаўнікоў, якія проста на жаль ганьбяць сваю нацыю. Ну гэта як бы тое ж самае, як калі б які-небудзь паляк ці украінец ці абсалютна любы іншы замежнік судзіў бы аб беларусах па Андрэю Стрыжаку. Па фанатах Каржа. Ну так, альбо па фанатах Каржа. Што вось пабачыць на гэта і скажа, блядь, ёбаныя беларусы, як вы заебалі. Хопіць сраць нам у штаны. Іначай я не магу проста патлумачыць такі рэсентымент да габрэяў, таму што гэта менавіта што рэсентымент, і ён яднае, у прынцыпе, любыя палітычныя рухі ў Польшчы. То бок каго не запытаеш, што правых, што левых, што цэнтрыстаў, усе лічаць, што габрэі гэта нейкая злачынная нацыя, што яны пастаянна займаюцца генацыдам і што адзін вядомы мастак у 20 стагоддзі не тое, каб моцна памыляўся наконт іх. Ну, агулам, карацей, такая агульна типа правая повестка. Я думаю, там можа у іх ёсць рэальна нейкая польская з нацыянальным каларытам крыўда. Ну, крыўда з нацыянальным каларытам яна супраць габрэйскіх камуністаў звычайна. То бок, што габрэі яны падтрымлівалі савецкую ўладу і масава таксама ўваходзілі у савецкія кіраўнічыя органы і расстрэльвалі палякаў, усё такое. Ну, як бы мы гэтую гісторыю ведаем і з Савецкага Саюзу. Для нас гэта таксама не навіна, калі ў нас Беларусю кіравалі усялякія геі, літаральна, то бок, ну, геі гэта прозвішча такое габрэйскае. Для нас гэта не навіна таксама. Просто, ну, чамусьці беларусы здолелі пераадолець вось гэтую крыўду на габрэяў, якія пайшлі на супрацу з саветамі, а палякі не. Ну, я гэта звязваю з менавіта, што моцнай прамылкай хрысціянскай такой. Такі вектор, як бы, перамяніць ад расейцаў да габрэяў. Ну, зручна. Не, ну, расейцаў таксама палякі не любяць. Хаця, ну, некаторыя вось асабліва моцныя антысеміты па тыпу Брауна, там, яны вельмі любяць расейцаў. Для іх галоўны вораг гэта еўракалхоз, так вось. І габрэі. І габрэі, і украінцы, вось галоўныя ворагі. І сябраў трэба ў Расіі шукаць. Браты славяне. Ну, тут як бы ёсць такая спецыфічная правая тусоўка ў Польшчы, якая хутчэй паставіць сабе ў прыклад які-небудзь Кітай і Рашку, чым Злучаныя Штаты там і не ведаю, Японію.
Сінгапур, ну такія рэальна правыя краіны. Ну гэта рак, як бы я лічу гэтых людзей тым ці іншым чынам праплачанымі, не ведаю якім. Вось. Таму што ну ёсць жа нейкая прычына, па якой іх да гэтай пары не выкрылі. Мабыць, там нейкія сур'ёзныя схемы працуюць, але ну мы бачым на прыкладзе беларускіх узятых грантаў, калі таксама там, скажам, у якім-небудзь 20-21 годзе было невядома канкрэтна, як гэта ўсё працуе, хто на гэтым грэе гояў, хто не грэе, і тады ўсе казалі: блядь, у вас няма ніякіх доказаў, заваліце ебалы, усё чэсна, усё нормальна, не лічыце чужыя грошы. А сёння раскрываецца, што гэта ўсё працуе так, што беларусы скидваюцца грашыма на палітвязняў, а стрыжак скидываецца дыкпікам. І ўсё. І, блядь, і сам сябе пераназначае на сваю пасаду. Таму, магчыма, мы яшчэ даведаемся шмат цікавага пра польскіх палітыкаў маргінальных. Так. Оценили вы, да, этот закидон Навродского новый? А які закидон? А, ты пра снюс? Блять, чаму кожны, абсолютно кожны чалавек мне ў размове. Я просто учора размаўляў з Няусам, лібертарыянцам, з правым углом. І ён мне тое ж самае пытае ў пэўны момант. Просто у рандомны момант размовы. Ты бачыў, як Навродскі новы укіт злазіў? Так, бачу. Насамрэч, там же, блядь, гэта не так крытычна, то бок там, блядь, паднялі шуміху, тыпу, вось ён на камеру закінуўся, ну там камера як бы здымала просто ўсіх. Гэта не была там студыя нейкая, нават калі была прамая трансляцыя, то Навродскі ён не ведаў, што ў гэты канкрэтны момант яго камера здымае. Там же быў нашмат смяшнейшы момант, калі падчас дэбатаў прэзідэнцкіх са сваімі праціўнікамі, скажем так, апанентамі, ён просто на камеру у прамым этэры узяў і закінуўся снюсам. Вось гэта было смешна, сапраўды. А зараз это так. Это просто пацверджанне таго, што ён усё яшчэ некаты незалежны. Ладно, ну, в принципе, это, ну так, это не некая там уже наркота такая уже, так, великой проблемой я не бачу. Ну, просто прикольно, что, конечно, незвычайно. Ну... Не то, как кожный президент, то есть так, траплял на камеры з закидоном. Ну, зараз у Польшчы прэзідэнт Тысак, фактычна, блядь. Яны абраліся прэзідэнтам футбольнага фаната былога. Ну, яго просто цікавы лёс, насамрэч. Я ухваляю, я агулам-то падтрымліваю Навродскага. Мне падабаюцца ягоныя ідэі, напрыклад, каб ператварыць Польшчу з ну, такой, блядь, памежнай сістэмы паміж прэзідэнцкай і парламенцкай у сапраўдную прэзідэнцкую рэспубліку. Мне вось эта ідэя падабаецца. У Навродскага просто цікавы лёс. Ён такі нестандартны палітык, гэта не залаты хлопчык, якога расцілі у цяплічных умовах і кармілі са срэбнай лыжачкі. Ён прайшоў школу жыцця, там быў футбольным фанатам у маладосці. Потым кінуў гэтае жыццё, пайшоў атрымліваць вышэйшую адукацыю, атрымаў тытул доктара гістарычных навук, па-мойму, зрабіўся дырэктарам Польскага інстытуту народнай памяці, змагаўся з усялякімі салковымі помнікамі на тэрыторыі Польшчы, за што яго, дарэчы, уражцы аб'явілі ў розшук. То бок ім не спадабалася, што усялякія помнікі воінам-вызваліцелям былі пасланыя нахуй Навродскім, і яны яго аб'явілі ў розшук. А зараз ён прэзідэнт. Прычым яго прэзідэнтам зрабіў Яраслаў Качынскі, які ўжо некалькі прэзідэнтаў зрабіў адначасна, ну, як бы, ну, у шэраг. Там вось брат ягоны, Лех Качынскі,
потым Дуда 2 разы быў прэзідэнтам, і зараз Наўроцкі. Па-мойму, там нехта яшчэ быў Качынскім падрыхтаваны. І Наўроцкі, ён проста быў ноунейм. Ён калі з'явіўся на польскай сцэне палітыкі, яго ніхто абсалютна не ведаў. Я думаў, што гэта мая праблема, што я яго не ведаю, таму што я беларус, я жыву ў Польшчы нядаўна. Апынулася, што абсалютна ніхто яго не ведае. Ён проста ноунейм, нейкі дырэктар гістарычнага інстытуту, усім было паебаць. І ён супернічаў з мэрам Варшавы, з Часкоўскім, які ўжо адзін раз праебаў Дудзе, і вось пайшоў другі раз кандыдаваць на пасаду прэзідэнта. І вось гэты ноунейм Наўроцкі, ён проста ўзяў і раз'ебаў Часкоўскага нахуй. Ушчэнт. Прычым такая забаўная хуйня была. Но гэта былі вельмі мемныя выбары. Там Часкоўскі па першых экзит-полах перамагаў. Першыя там пару гадзін, калі лічылі галасы, і он такі: «Эй, блядь, охуенно! Я буду прэзідэнтам, ура! Уху! Є! Co tacy smutni jesteście, panowie? Эй, бригада, усміхнічыся!» Ну... А потым, блядь, пайшлі падлікі далейшыя, апынулася, што ў Наўроцкага пізда, які адрыў ад Часкоўскага, там, па-мойму, пару адсоткаў атрымалася ў выніку, а гэта як бы дохуя, насамрэч. Часкоўскі проста пасмактаў вось такую пісяндру ў Наўроцкага, і цяпер у нас прэзідэнт, які можа і дыпламатую весці, і ў морду даць, калі трэба. Так. Ну так не карацей, этот сцэнар Украины, можно сказать, неким сэнсе паўтарылі, калі фактычна палітычным сэнсе. Ну хаця ладно, Зеленскі там не быў ноунеймом, так што такое себе параўнанне. Он палітычна, конечно, ну, так. Не быў актыўны, але медыйна ён быў вельмі папулярны, таму ладно, гэта нават большы скачок. Так. Все ж таки тут не зусім карэктна. Пашлі далей. Так. Столькі рэсентыменту я мала ў каго яшчэ бачыў, калі казаць пра гэты жанр музыкі. Ну я казаў, напрыклад, што мне не падабаюцца тэксты польскага гурта Honor, таму што там рэальна палова песняў проста пра тое, якія габрэі і скаціны, блядь, заебалі нас прыніжаць. І вось мы будзем змагацца да апошняга з гэтай навалай жыдоўскай. Я не хванат такой творчасці, шчыра кажучы. Па-мойму, рок супраць камунізму павінен быць супраць, блядь, камунізму, а не супраць габрэяў. Так, чаму зіонскі акупацыйны ўрад пакінуў Беларусь? Мы ж найлепшыя гоі ў Еўропе. Без каментараў. Так, дык, а як адрозніць, дзе выдаткі на армію, а дзе на тэхналогіі? Дык, блядь, як гэта тычыцца таго, што я сказаў? Типу, ты павінен укладацца просто... Ну, дзяржава павінна інвеставаць у распрацоўку вайсковых тэхналогіяў. То бок павінны быць створаныя спецыяльныя вайсковыя інстытуты, дзе працавалі б навукоўцы пад усялякімі грыфамі абсалютна сакрэтна. І там бы ствараліся вось тыя самыя вайсковыя тэхналогіі, ім бы вылучаліся велізарныя грошы з падаткаў, з бюджэту. Ну, а звычайная грамадзянская навука, яна б існавала на рыначных прынцыпах. Ну, я так гэта бачу. Так, зноў моя любімая спрэчка пра нацыяналізм. Так, ахуенна. Маргінэс, нагадай, ці ты не па квотам вучышся, ну, па сацыялачцы? Ну, фактычна так, я навучаюся па квотах, так. Ну, квоты, толькі там квоты не на беларусаў канкрэтна, а ўвогуле на замежнікаў. То бок ёсць, ну, там, пэўная колькасць месцаў, якая прызначаецца на замежных студэнтаў,
і там просто асобны конкурс праводзіцца сярод замежнікаў. Ёсць такое. А наконт сацыялачцы, так, я атрымліваю сацыялку і ганаруся гэтым. Не бачу праблему. Любы правы павінен атрымліваць як мага больш сацыялкі. Таму што, блядь, ну, так працуе просто рынок. А схуялі, калі табе ў рукі суюць грошы, ты не павінен іх браць. Ну, як бы... Адна справа, калі грант там які-небудзь, гэта разбуральная просто справа. А іншая справа, ну, просто ўзяць сацыялку, каб, напрыклад, навучацца ва ўніверсітэце і не працаваць пры гэтым. Каб увесь свой час накіраваць на тое, каб вучыцца, там, кніжкі чытаць, курсы усялякія праходзіць і гэтак далей. У чым праблема? Гэта праблема дзяржавы і выбаршчыкаў, якія галасуюць за гэтую хуйню. Я-то што? Я нават не галасую. Калі палякі хочуць такую сістэму, ну так, блядь, хто я такі, каб ім указваць, правільна? Так, сыходзіў, павярнуўся на стрым, адразу чую пасмактаць пісяндр. Ніколі не расчароўвае. Дзякуй, дзякуй. Спэнсер рэальна базу выдае, бывае. Но я не сачу за Спэнсерам, гэта вось, да, беларусіяны. Хутчэй. Не, выдае. Ён, напэўна... Ну, конечно, там шлях цікавы вельмі. Фактычна ад трампіста радыкальнага да радыкальнага антытрампіста. Ён жа, па-мойму, за Байдена тапіў, блядь. Так, это ўглі жесть, типа, альтрайт, які топіць за Байдена, это, ну, ўжо як сцэнар нормальный такі. Не, ну, улічваючы мінушчыну Байдена, як бы, гэта не тое, каб дзіўна. Ну, так. То есть, ну, агулам, канешне, то, што ён топіць за Украіну, ну, я ввогуле, типа, я кажу, я шмат, я, можа, не казаў пра это, ну, агулам, я вось да альтрайтаўскіх гэтых всіх ідэй, новоправых, вось гэтых всіх, я прыйшоў праз Спэнсера, насамрэч, ён мяне натхніў. Вось і тое, што ён выніку заняў таксама пра украінскі бок, для мяне, канешне, вельмі там зайшло, што мы з ім тут працягваем сыходзіцца. Ну, я так таму паслухаю его, цікава, типа, з амерыканскага пункту гледжання, як эта вся кухня выглядае, гучыць. Так само раю. Прикольно бывае. Так, ну Facebook ужо не такі папулярны сярод моладзі. Разумееш, праблема ў тым, што альтэрнатываў няма. Ну а якія альтэрнатывы? Моладзь, просто моладзь уся сышла ў месенджеры. А месенджеры гэта, ну, тупа камунікацыя, вось як Telegram, і каналы нейкія там, якія ты павінен менавіта сам праявіць ініцыятыву, каб пра іх узгадаць увогуле і потым перайсці. А я хачу бачыць стужку, блядь, і каментары, і пасрацца, каб можна было ў гэтых каментарах. Ну такой, ну я просто чалавек, моя маладосць такая, прямо маладосць, калі я упершыню пачаў карыстацца кампуктарам, калі выйшаў у інтэрнэт, стварыў сабе там соцсеткі ў аднаклясніках і ў ВКонтакце. Я, блядь, там праводзіў вельмі шмат часу. Я там вырос, блядь. Разумееце, я не магу па-іншаму. Мабыць, гэта пердзёж старыка зараз адбываецца на стрыме. Бок мне нават похуй на моладзь. Куды яна там хоча пераходзіць, не хоча. Я кажу аб тым, што мне менавіта цікава. Хаця, на мой погляд, вось той, як была збудаваная соцсетка ВК, гэта, у прынцыпе, прыклад таго, як павінны выглядаць соцсеткі. Там ствараеш старонку, і ты можаш сабе там напісаць мае палітычныя погляды, мае там арыентыры ў жыцці, цытаты, там мае любімыя кніжкі, фільмы, там хуё маё, там просто рэальна стварыць такую анкету своеасаблівую. І стенка ў цябе яшчэ ёсць, куды ты можаш рэпасціць усялякую хуйню. Гэта ж топавая тэма, блядь. А зараз у Тэлезе там паловы каналаў просто людзі выключаюць паведамленні і не сядзяць там. Вось у мяне канал на 150 подписчикаў, і я бачу просто па статыстыцы, што ў паловы выключаныя паведамленні нахуй. Таму што людзі падпісваюцца, і потым яны па паведамленнях не праходзяць, ім похуй абсалютна.
Ну і знову ж таки спосіб вести телеграм-канал. Ну ось я у телеграм-канал могу закинуть любую хуйню там, просто одно рандомное слово некое, как реакцию набрать, там написать писюн, и там будет 10 реактов потом. Ці ось як этот наш хлопчик, блядь, запустил картинку, где я здійснил транспераход. И люди понаставили, блядь, реактов, ахаха, як гэта смешно. Ну, блядь, гэта смешно, конечно, але у ВКонтакте гэта по-іншаму было заўсёды. І у Фейсбуку таксама. Там стенка гэта реально ты ствараеш свой свет на сваёй уласнай старонцы. І іншыя людзі могуць зразумець нават, што ты за чалавек па допісах, якія ты рэпасціш. То бок, вядома, калі ты жывеш у Беларусі і ў Расіі, гэта хуёвая рэч, таму што твою старонку чэкае таварыш маёр. Але калі ты жывеш у нармальнай, у прынцыпе, краіне, то чаму б не? Ну, если дальше у меня есть надея, что вернется вот эта тенденция лампового контача, там лурка, вот этих всех моментов у новом мессенджере Макс. Вот. Такая есть как бы тенденция. Ну, лепей уже у ВК застаться, конечно. Про госуслуги просто зарегаться. Что такое? Так, альтушку в подарунок отрымать. Нормально. Это типа... Я просто историю не ведал про то, что там хлопчик запостил. Это типа нейросетка фотка ці яка? Ну, походу, так. Yes. Коротко про моих админов, як бы. Так. Дык Байсол завязаны на стрыжака, ніякіх зменаў ніколі не будзе. Ну... Так. Так. Правда. Так. Ну, там была такая как бы тема сподел, что Байсол расформуется, что вось просто коллективная будет незгода таким беспределом, и сберутся зноў назад без стрижака. Типа такая шматходовочка. Круто, гэта яны вырашылі стварыць два байсолы. Ахуенна, просто рэвалюцыйная метода ў беларускай прасторы. Ніколі такога не было, блядь. У нас няма двух байполаў, няма двух палкоў Каліноўскага. Ахуительно, давайте яшчэ два байсолы, блядь, два Лукашэнкі хутка будзе. Нет, так нихуя, их не два, я тебе скажу, их дохуища там, да, как было два, так еще не было проблемы, может, великой. Ну так, и он сам уже как бы поклопотился об этом несколько раз. Не, и он возьмет, я думаю, мой, ну не загад, а, скажем, прапанову, рекомендацию по 5 белорусов на кожного, и он, я думаю, выканал на вот переканал. Ёсць такое, Лукашенко разумее, за чым будучыня стаіць. На жаль, Зянон Станіславович не панараджаў дзяцей. Гэта праблема нацыянальнага маштабу. Ну, а адной мяне цешыць, што хутчэй за ўсё у стрыжака таксама не будзе дзяцей. Так вы ж ёсць, чакай. Толькі дзеці, якіх ён будзе трахаць у сваім падвале. По-моему, его есть. Там дочка, не дочка. Блядь. Ну, калі ў яго дачка, то гэта поўны пиздец. Мне шкада гэтага чалавека. А? Я не буду. У меня вертится в голове пытание, але я не буду его озвучивать. Так, вертится не толькі пытанне, але адказ таксама вертится. Але сапраўды лепей пра гэта хіба не разважаць. Прынамсі на стрыме. Так, пра Лявончыка шмат што кажа, форма ягонага чэрапа. А я не памятаю, дарэчы, якая ў яго там форма. Хворма.
Ён так і зрабіў, там зараз некалькі дзевак сышло, бо яны чакалі, што стрыжак сам сябе звольніць. А ён просто напісаў, што ён мае права на прабачэнне і выпраўленне. Камісія ў асобе стрыжака. Так. Так, дык СМІ не могуць па-іншаму казаць, яны атрымліваюць грошы ад кабінету, бо яны размяркоўваюць. Хочаш, каб пісалі іншыя, марнуй мільёны на гаўнажурналістаў. Ну, так, на жаль, не хапае нам беларускіх магнатаў. Ну, вось, мабыць, беларусіяна будзе першым, дарэчы. Сачыце за навінамі. Да, так это Шабуцким. Я кажу, Шабуцкого трэба на эфир, и мне так само. Ну, так, типа, знаешь, я так, типа, неназойливо буду в комментах нечто писать, и ты скажешь: о, это же той самый, типа, ваш фанат, давайте его зараз на стрим подыму. Вы, видимо, обмеркуете. И я такие: я хочу стать професійним качком. Треба нам только вось спонсор, как был, а вы вось разумеете в бизнесе. Так мы с вами замутим сетку. Будем подыматься. И все, и пойди справа. Так, гэта правільна. Я, мабыць, так і зраблю ў выніку. Дарэчы, Ярослав, у тебе ёсць якія-небудзь цікавыя асобы, там, якіх можна закінуць у канфу? Ну, Так, типу, может, ты пашырыць колы. Ты не думал Яна Рудика запросить? А я запрашаў, ён адмовіўся. Отмовился? Угу. Блядь, кот разгорнул ветки. Все залил водой. Бля. Идюк. Ну, дивно, конечно. Я думал, что он, конечно, больше открыто будет. Мабыць, ён спужаўся прыходзіць пасля таго, як я пастрыміў з Генай. У іх жа канфлікт. Ну, дарэчы, может быть. Ну ладно, не буду спекулировать. Хз. Вось закінуць просто реально вось так у канфу. Не тое, каб інтэрв'ю там рабіць, а просто, ну, пасядзець, папиздзець на стриме. Так, кого цікавого? Тут треба подумать, мне в голову одразу так не лезет, конечно. А ты спробовал с летом зв'язаться? Помнишь, я в ТикТок вот или еще как-то писал? З ким? Скидывал посылку. Ну, які там типа в лесе ходить, гномов шукає. А, не, я забыл увогуле про гэта. Ну, мабуть, варта, поглядзім. Я знаю, там профільний персонаж, можна було б там, ну, просто розумієш, з їм там можна було про Льовкіна, там, про НС там не ведаю, потому що він пісні такі собі там закидує. Ну, не, я, в принципе, не супраць. Аби був контакт, розумієш? Ён супер міматичний персонаж, і я думаю, что он бы так прикольно бы отказывал. Он, типа, мне один я хвалюсь, как он породился. Да, и он докладно проводил с кем-то совместный стрим, так что, думаю, можно было бы раскрутить. Каргот его там, Тияки, он подписанный. Поспробуем. Не, я меў на увазе, мабуть, у тебе у Дискорде там есть какие-нибудь контакты, все такое. Альбо у Телезе. Да, я до Дискорде не сиджу, так что. Так, кого типа з моего особистого колу, я так, ну, не приходить в голову. Ну, то бок літаральна які-небудзь чэлік, які вядзе які-небудзь нават, ну, які-небудзь нават самы задрыпаны канал і не грэбуе тым, каб сядзець у канфе пиздзець. Ну і для яго гэта мог бы быць піар у тым ліку, таму што, ну, хтосьці можа палічыць, што, блядь, 10 чалавек на стрыме гэта хуйня, але, па-першае, па беларускіх мерках гэта ўжо дохуя. Па-другое, гэта 10 чалавек, якія патэнцыйна могуць грошы закідваць перыядычна. То бок гэта, ну, нармальныя такія рэчы. Ну, Рапуху можна было б. Ты Рапуху ведаеш? Чуў? Я ведаю, я паблік ёсць, так. Ты спрабаваў паклікаць? Не памятаю. По-моему, не. Не, калі б ты змог дамовіцца на размову з Рапухай, гэта было б... Я б сам, блядь, задонатил бы. Я б задонатил. І не таму, што я сім, а таму, што я сім. Ось і все. Не, ну глядзі, блядь, а што нам перашкаджае зараз ёй напісаць і дадаць яе ў канфу? Давай.
Просто яна ж мяне не ведае ніхуя, мабыць, табе гэта трэба зрабіць. Ну, а я, ну, типа, яна мяне ведае, типа, що білорусяни такі ёсць, яна там коменты піша час ад часу. Асабіста я, типа, таксама не ведаю. Не, асабіста похуй, я маю на увазе, што яна, прынамсі, ведае, што ў цябе там паблік вялікі, ўсё такое, хуе маё. Я б ёй просто даў тут на серваку ролю, шляхту, і яна могла б сядзець, блядь, спакойна. Симповали бы. Так, ну, я писал, и ну, я менавіта про тебе писал, что типа, може, ты хочешь до Маргинеза на стрим, то и тебе популярность, и нам симпы, як бы, все классно. Ось она просто проигнорировала меня так трохи. Ось. Короче, ну, треба тебе поспробовать. Ну, ты можешь посылаться, что типа, я, як бы, есть. Ну, блядь, ладно, я думаю, я пасля стрыму напишу ёй. Давай. Потому что зараз это, мабыць, дзіўна выглядае. Хуй ведаю. Мне Не, ж я контакту кажу, яшчэ няма нахуй. ейнага. То даю процентную информацию. Коли будет рапуха на стриме, 5 евро я досылаю. Все. Хе-хе-хе. Блядь, дзе ейны канал-то ўвогуле? Як ён называўся? Рапуха. А я з гэтага аккаунту не подпісаны, ну-ка. Блядь. Трэба, так, ну-ка. Во, трэба подпісацца, а то у мяне не было подпіски з гэтага свайго асноўнага аккаунту. Ну, яе тут няма, блядь, хотя ось... А, ёсць Я контакт. переслал поведомление. Ты дослал? Переслал поведомление тебе, ейное. А, ну-ка. Гэта зараз яна адпісала табе? Не, это давно. Это, напевно, схованный, да, треба это дать. Ой, зараз, секунду. Собаку. А, не, контакт я знайшов на канале, у яе это рапуха просто, она так и подписана. Ну так. Усеться, до речі. Я не веду, я напишу зараз здоров. Го на стрим з білорусіяною. Бля, и целим просто жестко. Так. Раскручиваем машину хайпа. Так. До речі, мне трэба стрим переназвать. Каб было бачно, что тут белорусияне сядзіць. Мабыць, потым і рапуха будзе сядзіць. Это ж пиздец, блядь. Ну, стримерка Карина. Так. Карацей, я написал, яна пакуль не прачытала нічога. Паглядзім. З цябе 5 еўра, калі што. Не, я все, ну, слово сказал, слово забрал. Все по-мышкински. Так, Слово пишу, забыл. бля, што за рапуху не магу знайсці ў ТГ. Напиши вялікая рапушыная Літва. Так, а мы пакуль будзем чытаць чат. Дарэчы, нагадваю, што можна дасылаць свае паведамленні і пытанні з донатамі, тады мы іх зачытаем
у першую чаргу. Так, можно и без поведомления, в принципе. Можна так, можна без паведамлення, спокойно. Так, нават, мабыць, і лепей. Тэкс. А пры арыстакратызме таксама можна пытаць, куды ідуць твае падаткі ў арыстакрата? Не, ну у ідэале просто калі ў цябе выбарчых правоў няма, то ты падаткі не плоціш. Не плоціш. Я гэта так бачу. То бок у нашай гісторыі, канешне, гэта па-іншаму выглядала, але я лічу, што улічваючы змену эканамічных стасункаў, гэта не з'яўляецца абсалютна праблемай, каб умовы для таго, каб быць арыстакратам, было проста аплата падаткаў, а звычайныя людзі могуць проста жыць сваё жыццё і добра нажываць, там дзяцей рабіць, все такое. То бок быць арыстакратам гэта не толькі прывілей, гэта яшчэ і абавязак пэўны. Это і вайсковая служба, і аплочванне, і плата падаткаў. Не ведаю, што яшчэ дадаць тут. Ну, всялякай можна розных хуйні прыдумаць. Зноў ж такі, паўтаруся, маё бачанне арыстакраты гэта проста маё бачанне арыстакраты. Таму што арыстакратыя гэта не нейкая канкрэтная сістэма, якую можна апісаць, і якая мае непарушны такі строгі, жорсткі паняційны апарат, там тэарэтычнае падмацаванне. Не, просто гэта я зараз выказваю сваё бачанне таго, які арыстакратычны строй мне падабаўся б, якая форма вось яго канкрэтная. Але у прынцыпе галоўнае, каб людзі былі талковыя ва ўладзе, каб яны займаліся тым, чым яны павінны займацца. І яны ўжо тады самі вырашаць, як ім лепей, таму што фактычна пры арыстакратыі краіна гэта уласнасць арыстакратыі, уласнасць монарха, напрыклад. Ён можа рабіць што заўгодна, але ў ягоных інтарэсах зрабіць так, каб гэтая краіна працавала на яго. Таму што, груба кажучы, у арыстакрата, у монарха нічога акрамя гэтай краіны у ягоным жыцці няма абсалютна. Таму што калі ў яго не будзе гэтай краіны, яго проста заб'юць, блядь. І ён будзе трымацца за гэтую краіну усімі магчымасцямі, будзе проста сінімі пальцамі трымацца. І развіваць яе адпаведна. Калі Лукашенко трымаецца за ўладу сінімі пальцамі, ён робіць гэта з мэтай таго, каб проста перавесці пэўную суму грошай у замежныя банкі, у якой-небудзь Саудаўскай Аравіі, там, ці яшчэ якой-небудзь хуйні, у так званых падаткавых раях, каб проста ягоныя дзеці не жылі ў гэтай краіне на тэрыторыі Беларусі, а потым проста ліўнулі кудысьці на захад, узялі гэтыя грошы і там, блядь, маглі б ні ў чым сабе не адмаўляць. Монарх, ён такімі катэгорыямі не мысліць, таму што ён ведае, што ў яго, у ягонага роду, у ягоных дзяцей, акрамя гэтай уласнасці ягонай, акрамя гэтай дзяржавы, нічога ў жыцці няма абсалютна. Таму пра яе трэба дбаць. Вось. Гэта накладвае пэўныя абавязкі таксама. Будзеш хуёва дбаць, цябе яшчэ твой двор уласны, твае падданыя хуйнуць, як гэта неаднаразова адбывалася ў гісторыі. Ты хуёвы монарх, на табе нож у бачыну. І дзяцей мы тваіх расхуярым. Вось у арыстакратыі акурат працуе сістэма рэпутацыі, разумееце? У арыстакратыі Андрэя Стрыжака даўно б насадзілі на вялікую катану, блядь, ягоным старым драхлым анусам. Так.
Журналісты гэта афіцыянт, за што заплаціў, то і прынеслі. Тыя, хто плаціць гранты ў долі, еўрапейскія палітыкі шалёныя грошы пыляць на беларусіках. Ну мы гэта ўжо абмеркавалі. Ніколі такога не было, каб з сацыялачцы грошы зараблачылі. Таксама ўжо пра гэта размаўлялі, літаральна практыка якой 1000 год. Маргінез бы сам спіздзіў. Не, пиздить я не люблю брать чужие рэчы, разумеешь. Я беру только то, что мне самому в руки дают. Дальше давайте музыку поменяем, а то я уже заебался слушать это говно. Так, что можно было поставить такого? Давайте вот это. Дакіндейцы раўно базавыя правы анпрым, почва ды кроў, а еўрапейцы гэта соевы псеўдапрагрэс. Анпрым гэта форма прагрэсівісцкай ідэалогіі, таму што з іхнага пункту гледжання гісторыя рухаецца ў накірунак да аду, грубо кажучы. То бок быў нейкі ахуительны перыяд, калі людзі жылі без тэхналогіяў, і гэта было правільна, а цяпер мы ідзем у бок тэхналагічнага прагрэсу, гэта неправільна. Трэба вярнуць усё ўзад. Я не разумею, якім чынам анпрым гэта правая ідэалогія насамрэч. Далёка, ну, блядь, каб быць правым, не абавязкова быць анархапрымітывістам. Анархапрымітывізм гэта ідэалогія тупіковая, таму што тэхналагічны прагрэс ён пушыцца ў асноўным патрэбнасцю ваяваць, праводзіць альбо атакуючыя аперацыі, альбо абарончыя. І без тэхналогіяў, калі ты у рамках сваёй дзяржавы вырашыў усталяваць анархапрымітывізм, адмовіцца ад тэхналогіяў, то твае супернікі, якія ад яго не адмовіліся, проста цябе расхуяраць. То бок ты пойдзеш жыць у лес, адмовішся ад мікрахвалёвак і інтэрнэту, а потым да цябе прыйдзе моцны прагрэсіўны сусед і дасць табе пізды. На гэтым твой анархапрымітывізм скончыцца. Ну, власна кажучы, так гэта і адбылося ў выпадку з індейцамі. Таму тэхналагічны прагрэс гэта проста факт. Яго, ну, калі ты яго ігнаруеш, то табе пиздец. Табе пиздец. Привет, буду уже утекать. Уже пойду вести. Окей. Ну, значит, а тут акурат, дарэчы, Рапуха прочитала паведамленне, але нічога пакуль не адказала. Ну ладно, потом скажешь, потом напишешь. Окей. Ну я-то запрашаў на стрим з беларусіянай, разумееш. Не, ну колено погодится, то я вернусь оттуда. Я поем и вернусь. Окей, давай. Домовились. Дякую, что запросил. Давайте всем так само обнял, приподнял. Дальше. Давай. Так, чаму правыя тады хейціць індейцаў? Я не хейчу індейцаў. Ой, бля, хтосьці яшчэ на сур'ёзах слухае трампыню, сёння так напісаў, а заўтра напіша, што ў яго была добрая размова з Пуціным, пазней знову 2 тыдні дасці. Ну так. Так, Зянон трампыніць да канца. Ну, пытанне да Зянона, як бы. Выжигателем мозгового супу. А якіх радыкальных дзеянняў чакае той хлопец, што можа зрабіць максімальна радыкальнага беларуская эмігранцкая арганізацыя? Ну, блядь, у мяне іншыя прэтэнзіі ёсць да руху нацыяналістаў.
яна не заключаецца ў тым, што не радыкальны, таму што, блядь, людзі паходу лічаць, што быць правым, быць нацыяналістам у такога кшталту руху азначае хадзіць і гомасексуалістаў піздзіць на вуліцах, альбо там хуярыць хадзіць людзей на ЛГБТ-парадах. Ну, гэта проста ідыятызм. Ніводная талковая арганізацыя такім займацца не стане, таму што гэта крынж. То бок людзей просто затрымаюць, і яны будуць у турме сядзець. А нахуя? Я не гомафоб, калі што. Для мяне гомафобія гэта не нейкая правая ідэя, так же сама, як анархапрымітывізм. Просто крынж. І насамрэч, профанацыя польскага руху, дыскрэдытацыя ягоных ідэяў асноўных. Так, мэтавыя цэлі борщамі, ўсё зразумела, беларусіяна, агент Крамля. Пиздец. Добра, дзякуй Богу, што ён гэтага не пачуў, блядь, ён жа павесіўся просто на дзвярной ружцы. Навошта вы так з чалавекам? Так, Ярослаў, нейрасеткі крадуць творчасць рэальная аўтараў. Я лепей падтрымаю ноунеймаў. Окей. На вось Новаполацку людзі хуярыліся моцна, у Пінску не былі гэта ніякія анархісты, скуфы звычайныя. Ну, пра што і гаворка. Ніхто ў гэтым свеце прамаўляе... Ніхто ў гэтым свеце, коска, прамаўляе слова анархіст, не мае на ўвазе анкапаў. Блядь. Напішы, калі ласка, па-беларуску. Я не разумею гэтай татарскай мовы. Блядь, што за кал ёбаны грае на фоне? Гэта базавыя машапы былі. Ці ты пра тое, што зараз грае? Зараз гэта моладзь. Не трэба забываць яшчэ такі момант, што гіганцкая колькасць жыдоў ультралевая. Я пра гэта ўзгадаў. Ну, мне так здаецца, што я пра гэта ўзгадаў. Мургенес, я натыкаўся на відэа, дзе паляк неіранічна хейціў габрэяў за тое, што нібыта яны няўдзячныя палякам, якія іх хавалі ад галакосту, а яшчэ што ў Асвенцымі не толькі жыдоў забівалі. Ну, наконт таго, што, блядь, вось это неўдзячныя палякам, а як яны павінны быць удзячныя палякам? Ну, сур'ёзна, блядь. Я разумею абурэнне палякаў, калі там рэальна прыходзяць габрэі, пачынаюць іх вінаваціць у тым, што гэта былі польскія канцлягеры. Гэта-то ўсё неправда, зразумела, але... Гэта вось як людзі, якія бачаць украінскую крынжовую якую-небудзь рыторыку, напрыклад, украінскую дыпламатыю бачаць, як я, пачынаюць яе хейціць, але мой хейт дыпламатыі украінскай, ён не прыводзіць мяне да думкі, што правільна, што Рашка напала на Украіну і хуярыць там людзей, просто абсалютна ні за што. Так же самае і з габрэямі. Прэтэнзіяў можна мець да хуя. Якога хуя вы пиздзіце, просто прасоўваеце арабскую прапаганду і пиздзіце на габрэяў за тое, што яны бароняць уласную краіну. Там літаральна правыя пачынаюць спасылацца на міжнароднае заканадаўства, блядь, і тлумачыць такім чынам неправату габрэяў, што яны вось не прытрымліваюцца нейкіх канвенцыяў, блядь, што яны... Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Што ім не насраць на тое, што пра іх думаць будуць іншыя народы, яны проста бяруць і хуяраць. Блядь, любы польскі патрыёт хацеў бы, каб ягоная краіна стаяла на сваіх інтарэсах так же сама, як гэта робяць габрэі у сваёй. І я ў гэтым бачу проста зайздрасць. Нягледзячы на тое, што у габрэйскім палітычным спектры дохуя людзей, якія ані мне, ані палякам не падабаюцца. Гэта не нагода падтрымліваць левых тэрарыстаў.
І не толькі левых, просто, ну, вы зразумелі, карацей. Не буду удакладняць. Ну, ўсё ж такі, на Ютубе гэта не Twitch, але гэта і не Telegram. Так. Так, і з амерыканацэнтрызмам Польшчы нічога дзіўнага, што расейцы на глебе хрысціянства просто тыкалі пальцамі. І з амерыканацэнтрызмам Польшчы нічога дзіўнага, што расейцы на глебе хрысціянства просто тыкалі пальцамі ў левых амерыканскіх жыдоў і науськалі пшэкаў. Так, гэта нейкі складаны сказ, я, блядь, не разумею. Походу, чалавек спаць вельмі хоча і яго згубілася здольнасць складаць асэнсаваныя сказы. З амерыканацэнтрызмам Польшчы нічога дзіўнага, што расейцы на глебе хрысціянства. Я не, блядь, напиши по-нормальному, ёб твою мать. Што, канешне, праўда, але ёсць нюанс. Палякі становяцца ўсё менш русафобамі, да ўсё больш Украіны жыдафобамі. Я схільны лічыць, што гэта ў значнай ступені проста медыйная гістэрыя. Насамрэч, людзі ж прагаласавалі на выбарах, скажам, ну не за Мэнсона, то нахуй. Прэзідэнт Наўроцкі, а Наўроцкі дачыненне да Рашкі мае досыць акрэсленыя погляды. Ён русафоб, ён наш зубар. Таму я б так не сказаў. Так. Спенсер калісьці драчыў на Рашку і каментаваў Дугіна, здаецца. Ну, ёсць такое, так. Я не аматар новых правых, так званых. Это вось беларусіяна з нейкай нагоды вырашыў будаваць свой уласны светапогляд і стаўленне да свету, да падзей палітычных праз прызму новых правых. Я не аматар. Я ніколі не быў НС-ам, я ніколі не быў альтрайтам, мне заўсёды больш імпанавала ліберальная эканоміка. У мяне такі ліберальны бэкграунд, разумееце. Я з ліберала, такого лева-ліберала, можна сказаць, ну гэта зусім у дзяцінстве, там, падлеткавым узросце. З лева-ліберала перайшоў у такі класычны лібералізм, можна сказаць. А потым паступова там быў у мяне перыяд такога захаплення правым аўтарытарызмам, які потым я проста сінтэзаваў з сваімі ліберальнымі поглядамі і прыйшоў да арыстакратыі, да лепшай формы праўлення. Ну, у значнай ступені абапіраючыся ў тым ліку на досвед Рэчы Паспалітай і Вялікага княства Літоўскага. Таму у мяне не было перыяду, калі я там хейціў габрэяў, калі мяне моцна хвалявала пытанне. Я нават расістам ніколі не быў сапраўдным, я і зараз не расіст. Я большую частку свайго жыцця быў такім colorblind лібералам, мне было абсалютна паебаць збольшага. Так, Дуру, верні стенку. Бля, што за... так, гэта я адказваў ужо на гэтае паведамленне. А, дарэчы, блядь, трэба донат прачытаць. Нешта я затупіў. Прыхільнік Шабухі заданаціў $5 і замовіў відос па першай. Так, ну у нас там чарга ўжо ёсць. Па першай, гэта значыць... Дарэчы, дзякуй за $5. Па першай, гэта значыць 50 хвілінаў. Так.
так. Ось так. Правильно. Правильно, донатим. Ставце, дарэчы, падабайкі на трансляцыю. Сёння, дарэчы, добра сядзім. Увогуле, мне вельмі падабаецца. Все ж таки стрымы на Ютубе гэта не такая ўжо і дыра, як я думаў. Тут можна рабіць контент досыць неблагі, насамрэч. Ну, по-моему, сёння ўвогуле топавы стрым. Так, усё зразумела, Маргінез верыць у нейкую прагрэсівісцкую хуйню, якой ніколі не было ў гісторыі. Да не. Ну я ж не сцвярджаю, што абавязкова арыстакратыя павінна выглядаць так, як я яе бачу. Я звычайны халоп, мяне ніхто не спытае. Але ў гісторыі мы бачым, што арыстакратычныя рэжымы стаялі просто вельмі доўгі час, і гэта просто найлепшая форма арганізацыі папуляцыі, каб яна існавала на працягу стагоддзяў, нават тысячагоддзяў. Ніводныя іншыя фармацыі ніколі такіх самых вынікаў не дасягалі. Як, скажем, якая-небудзь Рымская рэспубліка, Рымская імперія, якая існавала, блядь, реально больш за тысячагоддзі, по-моему. Ну, на прыкладзе Беларусі, напрыклад, вось колькі існавала БССР? У гадоў 70. Колькі існавала ВКЛ? Ну, недзе 5 стагоддзяў прыкладна. Гэта дохуя, по-моему. А калі казаць пра арыстакратычны лад жыцця на тэрыторыі Беларусі, то сюды можна падключыць і Русь, якой таксама ўсё працавала на арыстакратычным базісе. Можна гэта яшчэ працягнуць. Асабліва улічваючы, што ВКЛ фактычна фармавалася за кошт далучэння новых земляў да сваёй дзяржавы, новых княстваў. І гэта па першасці так і называлася, там Полацкае княства, Віцебскае у складзе ВКЛ. І толькі потым, там, пасля пэўных адміністратыўных рэформаў, пасля уніі з Польшчай, гэта ўсё пачало называцца ваяводствамі, замест князяў з'явіліся ваяводы. А раней гэта былі тыя ж самыя сістэмы, такая пэўная канфедэрацыя княстваў, у якіх, у прынцыпе-то, можна прасачыць абсалютна паслядоўную пераемнасць, яшчэ пачынаючы ад часоў Русі і вось аж да канца 18 стагоддзя, калі адбыўся падзел апошняй Рэчы Паспалітай. Так, дык арыстакрат можа плаціць міску рысу за працу. Ну, вось неяк так атрымоўваецца, што не плацілі міску рысу за працу. Ну і залежыць зноў ж такі ад працы. Праца розная бывае. Калі ты якія-небудзь мячы выплаўляеш і рыштунак, там, браню для арыстакрата, то ты будзеш проста абсыпаны грошамі. Будзеш на добрым рахунку у сур'ёзных людзей, і ўсе будуць да цябе ставіцца ахуительна. Будзеш мець сваю зямлю, будзеш, блядь, жыць, катацца ў масле. Дык Лука, монарх Кек, ён хутка перадасць уладу Колю. Я ўжо, блядь, як вы мяне заебалі, блядь? Чаму вы такія тупыя, нахуй? Чаму вы тупые, блядь? Ну, сур'ёзна, я уже 10 разоў тлумачыў. Лукашенко абрали на выборах, блядь. Иди нахуй, долбоёб, Лукашенко абрали на выборах. Шчырых, демократычных, нахуй, долбоёб ты. Кусок ты скотины, нахуй, ёбаны. Пиздуй, блядь. У тебя 0 аргументов. Лукашенко легитимно обраны президент.
И он легитимно провел свои референдумы. Идите в пизду, блядь. Школьники ёбаные. Это по-першае. По-другое, ён не перадасць уладу колі, ён грошы вывозіць за мяжу, каб забяспечыць нармальнае жыццё сваім дзецям за мяжой. Гэта другое, блядь. Пиздуй, мыслячок ёбаны. У цябе мозги гэта суп. Ты абасраўся. І нешта не бачна, каб яму ношу садзілі ў бок. Каму, блядь? Лукашэнку, ён не монарх. Ён звычайны саўковы дыктатар, тыран. Ён такі ж монарх, як Сталін, блядь. Дык а як тое, што ты лічыш, што раней без тэхналогіяў было лепей, а цяпер ёсць горш, супярэчыць таму, што ўсё цыклічна. Ты сам сказаў, што кожная істота мае ўздымкі ды падзенні. Ну, так. Потому что, ну, калі ты лічыш, што калісьці чалавек існаваў без тэхналогіяў, а цяпер з гэта хуёвы, то тут адсочваецца лінейнае бачанне гісторыі. Вось і ўсё. Бок это мы можам збоку паглядзець на гэта і сказаць, ну, мабыць, там будзе цыкл, потым, мабыць, мы зноў потым апынемся без тэхналогіяў, а потым зноў з тэхналогіямі. Ну, гэта нетыповая анпрым-пазіцыя, так скажем. Так, быць левалібералам школьнікам то база. Бачыў, што еўрапейцы жывуць лепей, значыць, трэба малпаваць усе іхнія погляды і дзеянні. А ў мяне не на еўрапейцаў стаяла хуяка, я больш угараў па Амерыцы. Тое, што мяне ратуе і па сённяшні дзень. Мне было похуй абсалютна. Вось я глядзеў на сваіх аднагодак, напрыклад, якія ездзяць там перыядычна ў Еўропу, блядь, якія мараць паступіць у якія-небудзь заходнееўрапейскія універсітэты, якія захапляюцца французскай культурай, нямецкай культурай, і ніколі не разумеў такога падыходу. Мяне заўсёды цікавіла толькі моя ўласная краіна і Злучаныя Штаты. Таму што я цудоўна разумеў яшчэ ў падлеткавым узросце, што ўсе фільмы, якія я гляджу, знятыя ў Амерыцы, што ўсе кнігі, якія я чытаю, знятыя ў Амерыцы, што большасць нобелеўскіх лаўрэатаў ва ўсялякіх навуках, якія мне цікавыя, паходзяць са Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну, паходзяць у сэнсе, што яны там рэалізаваліся як навукоўцы. Паходзілі-то яны часта з самых розных краінаў. Што, ну, я не ведаю, ну, просто ўвесь культурны прадукт, а для пиздюка што важна-то ў гэтым жыцці? Важна, што ў інтэрнэце, блядь, існуе, якія фільмы ёсць, музыка, тая ж, кніжкі, контент, медыйка. Гэта тое, што цікава пиздюку, а яно ўсё амерыканскае тупа. Ну, як тут не захапляцца Амерыкай? Ну, і гэта ў мяне тренд, ён самага вось гэтага ранейшага падлеткавага ўзросту, калі я не тое как моцна цікавіўся палітыкай, ён у мяне прасочваецца. Я люблю ЗША. Вось такі чалавечак. А потым скончыў школу і параўнеў. Ну, у мяне гэты пераход адбыўся яшчэ ў старэйшых клясах школы. У значнай ступені пад уплывам усялякіх донат-філёзафаў. Ну і маіх сяброў, якія мяне знаёмілі з гэтымі дзеячамі. Ну а потым неяк панеслася ўсё само сабой. У пэўны момант я проста патрапіў на Зянона Станіславовича, і мае погляды правыя, яны яшчэ дапоўніліся тым, што мы ў гісторыі, у прынцыпе, маем досыць цікавы прэцэдэнт збудавання вельмі
свабоднай, вельмі прадуктыўнай культурна дзяржавы, якая проста была пэўным феноменам еўрапейскім, які яшчэ, блядь, па сваім ладзе дзяржаўным вельмі нагадвае Амерыку, вельмі нагадвае амерыканскі эксперымент. Мне гэта падабаецца. Так, у мяне падобная гісторыя, толькі я лева-лібералам не быў, хутчэй класычным лібералам. Ну, я сказаў, што я з лева-лібералізму перайшоў у класычнага ліберала, калі проста зразумеў, што такое рынок, блядь, як ён працуе і чаму ён справядлівы. У адрозненне ад усялякіх салідарызмаў, сацыялізмаў і так далей. Так, але з часам усё больш расчароўваўся ў дэмакратыі, ды пачынаў заўважаць, што людзі няроўныя ніхуя. Але антысаўком я быў, колькі сябе памятаю, ўсё жыццё. Тая ж хуйня. Аматарам саўку я не быў ніколі. Я з самага пачатку, як мы ў школе пачалі праходзіць недзе ў 9 ці 10 клясе, савецкі перыяд, па беларускай і па сусветнай гісторыі, я пісаў эсэ на тэму таго, што для мяне што Сталін, што Гітлер адна хуйня. Абсалютна. І хейціў гэтае гаўно пастаянна. Бескампрамісна, абсалютна. Так, давай відос. Зараз будзе відос, мне трэба яшчэ пасцаць адбегча. Дай пералік легітымных з твайго пункту гледжання шляхоў да прыходу да ўлады монархам. Ну, ёсць шляхі, якія мне не падабаюцца, ёсць шляхі, якія мне падабаюцца. Не падабаецца мне сцэнар вялікай вайны, якая ўсё расхуярыць, і на фоне агульнай разрухі, так, секунду, на фоне агульнай разрухі просто паўстануць тыя самыя новыя монархіі па тых жа самых прынцыпах, па якіх яны уздымаліся у гісторыі, у гістарычнай перспектыве. То бок, калі яны проста хуярылі ўсіх сваіх суседзяў і рабіліся наймацнейшымі гульцамі. Гэта адзін шлях. Ён мне не падабаецца, шчыра скажу. Гэта такі больш нічанскі падыход, я б сказаў. А іншы шлях гэта той, які я апісаў у размове з беларусіянай. То бок, мы здымаем усялякія рэгуляцыі рынку, дазваляем людзям перспектыўным, амбіцыёзным зарабляць грошы і у тым ліку напрацоўваць сабе палітычны капітал, а па-другое, мы скасоўваем дэмакратычную сістэму, то бок няма агульнага выбарчага права, і такім чынам ключовыя рашэнні у дзяржаве будуць прымаць не на выбарах, а проста на ўзроўні дамоўленасцяў паміж моцнымі гульцамі. Звычайныя бізнесоўцы, якім галоўнае проста грошы зарабляць, і каб іх усе ў пакоі пакінулі, яны застануцца на сваім узроўні гандляроў. А людзі з амбіцыямі, якія хочуць менавіта займацца палітыкай, якія хочуць займацца у тым ліку і вайсковай справай, яны будуць падымацца вышэй і на ўзроўні проста дамоўленасцяў паміж сабой, як гэта працуе ў элітарных грамадствах, будзе фармавацца новая эліта. Яны будуць прыдумваць сабе пэўныя там братэрствы, якось шляхта была. Шляхта яна фармавалася сярод такіх ганарлівых ваяроў, якія валодалі зямлёй, валодалі сялянамі, былі тымі самымі бізнесоўцамі таго часу. Яны проста баранілі сваю зямлю, таму што акрамя іх ніхто гэтую зямлю бараніць не будзе. Вось. Прыкладна так я гэта бачу. І зноў ж такі я супраць мобілізацыі, супраць абавязковай службы ў войску. У тым ліку простое, што эліта сама павінна думаць аб тым, як бараніць сваю зямлю, свае заводы, фабрыкі там, і ўсю іншую хуйню, свае універсітэты, свае.
навуковыя прадпрыемствы, блядь, што заўгодна абсалютна, што не прыдумаеце, ўсё павінна належаць да канкрэтных людзей, вось, і яны павінны гэта бараніць. То бок маё бачанне войска ўвогуле гэта эліта, элітнае войска плюс узброенае насельніцтва. То бок не павінна быць абавязковай службы ў войску, але людзям трэба дазволіць набываць зброю і ёй карыстацца ў адпаведны момант. І ўсё добраахвотна проста адбудзецца. І фабрыкі ў тым ліку будуць забудаваныя, і дзяржаве не прыйдзецца ніхуя рабіць нават з гэтым, тыя самыя інвестыцыі праводзіць. Не трэба, каб узброіць насельніцтва, таму што насельніцтва яно само ў прынцыпе не супраць быць узброеным. Прычым гэта выдумка не толькі амерыканцаў за сваёй другой, па-моему, папраўкай. Дахуя зброі было і ў сялянаў, і ў княстве літоўскім, і нават у расійскай імперыі у параўнанні з саўком было дахуя зброі у звычайных сялянаў, якую потым бальшавікі канфіскавалі спецыяльна, каб яны не падымалі свае бунты і паўстанні. Вось. Узброенае насельніцтва. То бок людзі будуць ствараць попыт на зброю, і адпаведна на гэты попыт будуць адказваць вытворцы зброі. Не будзе проста карысна гэта рабіць. Такім чынам у нас просто самі сабой з'явяцца у краіне усялякія фабрыкі па вытварэнні, ну, скажем, не мілітары такой зброі, не танкаў, там, не самалётаў, але прынамсі вось такой зброі, якой можа карыстацца любы рандомны васян. І гэта можна зрабіць чыста рыначнымі інструментамі. Замест таго, каб укладаць велізарныя грошы, каб рэальна кожнага ебаната навучыць карыстацца пукалкай. Ён, блядь, сам навучыцца, гэта не тое, каб складана. А калі навучыцца, потым яшчэ сваіх дзяцей навучыць. І ўсё гэта зробіць сам. Без усялякіх інвестыцыяў. Гэта тупа, гэта варыянт, які я зараз агучваю, гэта літаральна, ну, найлепшы варыянт менавіта для такой краіны, як наша, Беларусь. Таму што якія-небудзь Фінляндыі і Ізраілі, якіх мне прыводзілі ў прыклад нядаўна ў спрэчкі там у тэлеграме, гэта заможныя краіны, яны могуць сабе дазволіць, каб у іх у арміі служыла, блядь, усё насельніцтва. Беларусь не можа сабе такога дазволіць, у нас грошай няма. То бок адзіная форма службы ў арміі, якую сабе могуць дазволіць беларусы зараз, гэта вось літаральна фарбаваць траву і чысціць унітазы відэльцаў. Таму трэба грошы, якія ёсць на армію, накіраваць менавіта на тое, каб фармаваць элітныя войскі, а людзям на месцах дазволіць больш даць ім свабоды для таго, каб яны самі сябе забяспечылі зброяй. Вось і ўсё, проста скасаваць усялякія крынжовыя абмежаванні і па вытворчасці, і па набыццю зброі, і па выкарыстанні. І ўсё зробіцца само сабой. Добра, пачакайце, мне трэба пастаць адысці, паслухайце музыку пакуль, а то я ўжо зараз, блядь, буду проста ручаі пушчаць пад сябе. Давайте.
Такс, я з вами. Так. Не пачакай, ты можа не зразумеў, пра што я. Тое, што калі не было тэхналогія, было лепей, не значыць, што далей не будзе сітуацыі, калі тэхналогія зноў не будзе, а пазней знову з'явяцца так бясконца, то бок цыклічнасці гісторыі. Ну, у прынцыпе так, просто, на мой погляд, гэта не тыповая, а напрым пазіцыя. Это па-першае, па-другое, я ўжо патлумачыў, чаму, у прынцыпе, адсутнасць тэхналогіяў гэта не фіча, а баг. Цябе просто расхуярыць тое суседзі. Так, зваліце ебала, прыхільнік Шабукі хоча ўключыць нам слова прарока нашага Шабуцкага. ГП. Так, ну мы доўга сядзець не будзем ужо. Стрымем 6-ю гадзіну, блядь. Яшчэ паўгадзінкі пасядзім і я пайду адпачываць. Так, усе так, рахова, трэба разумець. Асуджаю. Усё, я пад шконку, не буду перашкаджаць правадыру нашаму Максіму Шабуцкаму. Неарганізаванае ўзброенае насельніцтва без вайсковай падрыхтоўкі ў сур'ёзнай вайне гэта зброд. Войска гэта сістэма, парадак, дысцыпліна. Ты прапаноўваеш чарговую каліноўшчыну. Такі падыход смактаў у імперскай арміі ўсё 19 стагоддзе. Блядь, ўсё 19 стагоддзе смактаў падыход паўстанняў, якія ніхто не рыхтуе, блядь, які ў працэсе свайго, блядь, нават генезу разбіваецца адразу на два вялікія ляхеры, якія паміж сабой не згаджаюцца. І потым, блядь, эй, мужик, давай, падымайся на паўстанне. Зараз, блядь, за зямлю, супраць цара, нахуй, супраць прыгону. Эй, уху, блядь, ты упершыню чуеш пра мяне, але, калі ласка, возьми ружо і памры за мой палітычны праект. Вось які падыход пасмактаў у 19 стагоддзе, а не падыход, блядь, узброенага насельніцтва і вайсковай эліты. Наконт таго, што войска, сістэма, парадак, дысцыпліна, а узброенае насельніцтва гэта зброд, да не, просто наадварот, вайсковыя, якія ўваходзяць на тэрыторыю праціўніка, яны 10 разоў падумаюць над тым, каб ладзіць нешта кшталту Бучы, ведаючы, што ўзброенае насельніцтва можа, як бы я адказаць, у самы нечаканы момант. Таму што ты ніхуя не ведаеш, у якога рандома апынецца ствол і наколькі гэты ствол будзе сур'ёзны. Так, ведаеш, як кажуць, што ў бойкі 10 футбалістаў заўсёды перамагаюць 10 баксёраў, таму што футбол камандная гульня. Што, блядь? У бойкі 10 футбалістаў заўсёды перамагаюць 10 боксёраў. Што, блядь? Блядь, яшчэ адзін геній у чаце не можа скласці сказ, каб яго можна было прачытаць і зразумець. Я не ведаю, аб чым ты, і мне похуй абсалютна. Давайте паспрабуем паглядзець відосік. Акурат песенка дайграла, і, па-мойму, гэта мы праслухалі з вами зараз цалкам. А, не цалкам, там яшчэ адна песня заставалася з альбому, неважна. Давайте паспрабуем паглядзець відос, даглядзець дакладней з дзядком. Там прасілі Шабуцкага, у нас жа яшчэ дзядок у чарзе. Там як бы глядзім дзядка. Калі хочаце Шабуцкага зараз паглядзець там, ну, цалкам мы гэтыя 50 хвілінаў замоўленыя не паглядзім, канешне. Вось. Але вы можете падняць яго ў другую чаргу, іначай мы будзем працягваць глядзець дзядка. 10 боксёраў супраць 10 футбалістаў перамагаюць арганізаваныя.
Ну, ахуительная аналогія, але гэта не аргумент. Ідзі ў пізду. Так, вось дзядок. Давайте паглядзім дзядка. Людзі з вёскі, да, там, якія працавалі, не ведаю, там у калгасе ўсё жыццё ні разу не заходзілі ў інтэрнэт, але гэта кажуць рэальна дарослыя адукаваныя людзі. Для меня это дзікасць. Каб не быць галаслоўным, давайте просто зараз пройдземся па, я не буду нічога выдумляць, пройдемся па давайте. самога Бабарыкі. Па чым пройдземся? Выдумляць, пройдемся па выказваннях самога Бабарыкі. Давай. То есть вот национальное освободительное движение подразумевает две вещи. Во-первых, там освобождение, во-вторых, национальное освобождение. Вот Калиновский боролся за какую национальность? За Литву. Не, сыходзячы з таго, што ён да беларусаў звяртаўся, там браты беларусы, ліста. За Літву ён змагаўся, судзячы па неапублікаваным лісце, блядь, які павінен быў быць адным з нумароў мужыцкай праўды, дзе ён там разважае наконт таго, што беларусы маглі б называцца літвінамі, таму што яны спадкаемцы той самай вялікай літоўскай дзяржавы. Это один артыкул, які так і не быў апублікаваны ў выніку. З-пад шыбеніцы за беларусаў. Пайшлі клясычныя тэйкі. Ну так, ну то бок Бабарыка сябе яшчэ паказвае поўным ідыётам, альбо ён хоча з людзей зрабіць поўных ідыётаў, таму што ў яго літаральна зараз, наколькі я памятаю, будзе гучаць тэйк аб тым, што Каліноўскі не мог змагацца за Беларусь, таму што Беларусі не існавала. Вось так. Вось так. Пайшла мача па трубах. Ну так, Бабарыка ебанат. Ну як бы... Нет! Бабарыка не ебанат! Як можна? Ён жа ў турме сядзіць, блядь! Когда возникло государство Беларусь, можно узнать? Ты бачыш эмоджи ў чаце? Так, я бачу. Перыядычна прылятае нешта. В 18 году. Ну, а Калиновский когда было восстание? Так за какое ж он, извините, Беларусь? Пры тым, што, ў прынцыпе, навошта было б змагацца, ў прынцыпе, за Беларусь? Ну, калі гэта разгарнуць, за што змагаўся Ціхановскі, Каліноўскі. Ён змагаўся за незалежнасць Беларусі. Як можна змагацца за незалежнасць Беларусі, калі незалежнасць Беларусі ўжо ёсць? То бок можна змагацца за захаванне незалежнасці, калі ёй нешта пагражае. Але калі незалежнасці няма, то ты змагаешься за незалежнасць. Таму што калі б яна была, ты б не за яе не змагаўся. Ты, блядь, хочацца взять так і придушыць скаціну, блядь, сука, блядь. Хы, бульбашоў не існавала, хы, Бабарыка ўсіх затраліў. Ну, літаральна. Я вас усіх затроллю. Хе-хе. А вы только скажете мне спасибо. Что таки голос паскудный. Есть такое, блядь. Тупая дегенеративная туша, блядь. Белорусофобская. Когда Гэтае выказванне ягонае ўжо абсмакталі ўсе як маглі. Аднак я не магу устрымацца. Відос ціхі. Я не магу зрабіць яго гучней. Відос просто ціхі. І не дадаць яшчэ ад сябе пару словаў. Аб чым нам кажа гэта выказванне? То бок адзінае, што я магу зрабіць, гэта зараз просто цішэй размаўляць у самога сябе. Зрабіць гучней яго. І вы можете зрабіць гучней пад маё абяцанне, што я не буду грылапаніць праклёны ў бок Бабарыкі на ўвесь інтэрнат. Аб абсалютнай неадукаванасці Віктара Бабарыка ў гуманітарнай сферы. Я не буду спрачацца. Магчыма, ён добры фінансіст. Магчыма, ён добра ведае, як кіраваць фінансамі. Аднак такое ляпнуць, гэта трэба, ну, увогуле, прабачце... Тут не тое, каб неадукаванасць у гуманітарнай сферы, разумееце, гэта элементарныя такія, як бы, правілы мыслення. Тут логіка просто храмае. Дупляне адстрэл. Ну, альбо ён свядома праводзіць падмену паняццяў тут, у гэтай сітуацыі.
у грамадска-палітычных пытаннях. Ну, нават прайсці обществаведзенне, прайсці там грамадазнаўства, да? Базавы курс гісторыі. Гэта, ну, было б зразумела, што гэта сказана... Не, вось гэтыя рэчы насамрэч не дапамаглі б. Тут просто літаральна разбіраеш сцверджанне вось гэтае і разумееш, дзе там, у якім месцы запахла пенісамі. Дык вось, калі хто не разумее, нацыянальна-вызваленчая барацьба, як правіла, заўсёды папярэднічае з'яўленне народа сваёй дзяржавы, а не наадварот. Таму, калі казаць, што няма Беларусі, значыцца і нацыянальна-вызваленчай барацьбы беларускай не было, это абсурд. Это то ж самае казаць, што Ізраіля не было до 48-го года, а каго тады зрывала жыдоўскае падполле ў 40-х годах англійскіх афіцэраў-каланізатараў, да? У курдаў няма сваёй дзяржавы, ну, там ёсць такія квазі-дзяржавы, ну, не квазі, каля-дзяржаўнае абразаванне. Ну, тады і курскай нацыянальна-вызваленчай барацьбы няма. А з кім працоўная партыя Курдыстана з 79-го года змагаецца? Да фіг его знает, просто там страляюць кагосьці уже 50 год, і пофіг. І так, і гэтак далей. Вось нармальна Гупальшыц высмеяў, дарэчы, кажа. Штосьці сказаў у тым духу, што як ён можа быць... Дарэчы, блядь, мала контенту Пальчыса на маіх стрымах. Я б хацеў больш. Кіраваць Белгазпромбанкам, калі ў Беларусі няма газа. Ну, вось такое, да? Это, ну, это реально з адной оперы. Вось. Ідзем далей. Што Бабарык кажа нам пра сваё разуменне нацыянальнай ідэі? А вторая история национальной идеи мне нравится больше. Это тот символ, та идея, та цель, ради которой объединяются сегодняшние люди. Так, идея Рашки, значит, эти сегодняшние люди там представляют один этнос или несколько этносов. А этносы это жабреи придумали, правильно? Ярчайший там пример, с моей точки зрения, реализации красивой национальной идеи предпринимательства. Вот, которая объединила в себе кучу людей, никто не приходит, с моей точки зрения, реализации красивой национальной. Один этнос или несколько этносов, например, вот Америка. Ну, Америка это раз больше свою историю, это тупо краина белых, я уже сегодня тлумачил эту хуйню, не хочу повторяться. Ярчайший там пример, с моей точки зрения, реализации красивой национальной идеи предпринимательства. Вот, которая объединила в себе кучу людей, никто не приходит и не расстраивается, что кто-то там итальянец американского происхождения, кто-то афроамериканец. И вот мне кажется, Беларусь... Главное забыть про існаванне лозунгу «Америка для американцев», які нават Янка Купала, цитуя у своей п'есе «Тутэйшая», ось, ставячы ў прыклад. Дарэчы, як бы я блага не ставіўся да Янкі Купалы, п'еса «Тутэйшая» гэта геніальны твор, і гэта сапраўды мастрыт для ўсіх беларусаў. Гэта тупа... Это найлепшае, мабыць, это адзінае добрае, насамрэч, што Янка Купала напісаў у прынцыпе. Ну, ва ўсялякім разе гэта найлепшы ягоны твор і адзін з найлепшых твораў, у прынцыпе, у беларускай літаратуры. І он там цытуе акурат амерыканскую ідэю, такую нацыянальную. Америка для амерыканцаў. А то, што зараз апісвае Бабарыка, гэта тупа навадзел 20-го стагоддзя. Нават не сказаць, што першыя ягоныя паловы, то бок асновы для гэтага навадзелу былі закладзеныя у першай палове, але фактычна развялося толькі пасля другой. Ну, толькі ў другой палове 20-го стагоддзя. Выбачаюся за каснаязычніцтва. І зараз нават зараз Амерыка, ўсё яшчэ у значнай ступені. Краіна пабудаваная і функцыянуючая за кошт досыць канкрэтных груп насельніцтва, а не усялякага зброду. Так, газу няма, бо мацёрых зэкаў шмат. Хлапец хоча пэрнуць. Дык Амерыка пабудаваная эмігрантамі Блядь, як ты заебаў. Я літаральна сёння тлумачыў, чаму Амерыка гэта не краіна мігрантаў.
Ідзі ў пізду. Амерыканцам нават узбек можа стаць. Так, у сённяшнім ЗША, так. Глядзі стрым у тым фрагменце, дзе я тлумачыў, чаму Амерыка гэта не краіна мігрантаў. Я заёбся. Одну и ту же хуйню повторять. На самом деле, вот с учетом сложности, исторической сложности судьбы белорусов, тутейших, смотреть в прошлое и пытаться... Сам-то ты тутейших не читал, походу. Объединить людей очень тяжело формулируемым, единым понятием прошлых белорусов, потому что на самом деле кто мы? Единый. Это вот... сказать, что ВКЛ это краина мигрантов, потому что славяне мигровали с захода на усход. Вот. Краина мигрантов, все. Отчиняйте межи для узбеков. В рамках кто мы? Мы там часть поляков, часть русских, или часть там остатка литвинов, или часть белорусов, непонятно, значит, там... Краина мигрантов, але белых мигрантов, это великая розница. Не мигрантов. Нават калі яны белыя, гэта не мігранты. Мігранты гэта людзі, якія мігруюць з краіны, дзе жыць хуёва, ў краіну, дзе жыць добра. Амерыканцы былі каланізатарамі. Яны ехалі будаваць новае жыццё. Будаваць вось гэты град на халме. Гэта ехалі зараджаныя рэлігійныя людзі, якія беглі ад рэлігійных усялякіх канфліктаў у сваіх айчынах, але беглі яны куды? Яны не беглі ў нейкія лепшыя краіны. Яны не беглі ў якую-небудзь расійскую імперыю. Яны не беглі у тую ж Рэч Паспалітую, там, калі яна яшчэ існавала. Яны не беглі, ну, то бок у Рэчы Паспалітай з войнамі рэлігійнымі было нашмат спакайней. Не, яны тут не ехалі. Ну, мабыць, хтосьці ехаў, але не масава. Масава еўрапейцы ехалі каланізаваць амерыканскі кантынент, дзе не было нічога, акрамя індейцаў. Індейцы проста жылі на гэтай зямлі, яны яе не апрацоўвалі, проста там палявалі часамі, збіралі якія-небудзь карэнні, там, блядь, ягады і ўсё. Фермерствам не займаліся. Прыехалі еўрапейцы і збудавалі сваю ўласную краіну. Гэта не міграцыя у сучасным сэнсе. Вось калі кажуць пра міграцыю, што узбек можа прыехаць у Амерыку і зрабіцца амерыканцам. Гэта сучаснасць, блядь. Амерыка паўставала на іншых прынцыпах. І Амерыка стаіць зараз і з'яўляецца мацнейшай дзяржавай у свеце менавіта праз тое, што яна была збудаваная на не толькі на каштоўнасцях пэўных. Яна была збудаваная на пэўным матэрыяле, на пэўным субстраце. Людзей, якія тады прыязджалі шукаць лепшага жыцця. Не тое, каб шукаць нават, будаваць лепшае жыццё. У які момант, па-твойму, Амерыка стала цяперашняй, у якой любы можа стаць амерыканцам? Пачалося ў першай палове 20-го стагоддзя. І, ну, вось калі пачалі там прымаць всялякія дэмакратычныя рэформы, новыя папраўкі, у значнай ступені Рузвельт паднасраў, калі стварыў усялякія федэральныя службы і гэтак далей. Ну і потым гэта працягнулася ў другой палове 20-го стагоддзя. Зараз тренд назіраецца у тым жа самым кірунку, але Амерыка ў значнай ступені захоўвае гэты першасны імпульс, які быў зададзены яшчэ ў 18 стагоддзі, калі еўрапейцы масава каланізавалі амерыканскі кантынент. Выбачаюся, я ўжо загаворваюся. Ці пазнаць часовыя рамкі, у якіх трэба было прыехаць у ЗША, каб будаваць і каланізаваць іх, а не быць мігрантам. Ну, тыя самыя рамкі, у якіх, калі ты прыязджаў да Штатаў, ты павінен быў мець капітал там, прынамсі, каб, не ведаю, якую-небудзь ферму заснаваць. Ну, гэта на самых пачатковых этапах. Карацей кажучы, тыя адрэзкі часу, калі
скажем, калі, скажем, прыехаўшы ў Амерыку, ты не мог бы атрымліваць сацыяльную дапамогу ад дзяржавы. Просто праз тое, што ты жабрак-мігрант. Ну, вось прыкладна тыя часы. Прыкладна такія часовыя рамкі. Как называемых. Вместо этого, может, нам проще сформулировать историю о том, что нас ждет завтра, и это сделать национальной идеей. Светлое будущее. Ну, типа да. Только не просто светлое будущее, а сформулировать, как, например, яркий пример 20 века классической национальной идеей реализовал Китай устами Дэн Сяопина. Он просто сказал: обогащайтесь. Мысленне камерсанта, разумееце, гэта мысленне чалавека, для якога каштоўнасці нішто, а грошы, фінансы, матэрыяльны дабрабыт гэта ўсё. Гэта я данаццю, каля ласка. Па-першае, што вельмі моцна насцярожвае, вось гэтыя вось фразачкі ягоныя, грэблівае такое, ведаеце... Дарэчы, наконт каланізацыі, я нагадаю яшчэ, што ў ЗША была эпоха, блядь, залатой ліхарадкі, калі амерыканцы масава каланізавалі ўжо ўнутры сваёй краіны тыя абшары, якія не былі прыгодныя ўвогуле да жыцця, яны там шукалі золата, блядь, і на гэтым пошуку золата будавалі цэлы бізнес імперыі пазней. То бок гэты працэс ён доўжыўся досыць доўга. То бок так была пэўная частка краіны, выезд у якую з Еўропы можна было разглядаць як чыста міграцыю, калі ты шукаеш проста лепшае месца для працы. А была частка краіны, дзікі захад, клондайк, дзе людзі проста шукалі і будавалі новае жыццё, проста з нуля нахуй. Гэта каланізацыя. Ставлення да беларускай ідэнтычнасці. Ну хто мы такія, ну непонятно, ці то мы беларусы, ці то літвіны, ці то астаткі палякаў, ну хрен пойми. Гэта вельмі рэзаніруе з тым, што кажуць рускамірцы, што ну што вы там беларусы, вы какая-то недонация, вы там какие-то вообще непонятно, то ли ополяченные там белорусы, то ли ополяченные русские, то ли орусяченные поляки и так далее. Разумеете, вот это вот, хотя у белорусов точно такая же история с национальной идентичностью, национальной сведомостью, как у переважной большасці европейских этносов. Мы такая же самая постколониальная краіна, ничего нового. У всех калісьці ополячивали, анемечивали, афранцузивали, агішпанівали и так далее. На, цікаво тады, як з твайго пункту гледжання выглядала нацыянальнае будаўніцтва краінаў, якія апалячвалі, афранцузвалі, анямечвалі? Ці яны таксама з'яўляюцца посткаланіяльнымі дзяржавамі, ці яны нейкім чынам адрозніваюцца іх на вось гэты шлях да незалежнасці? Гэтага можа не ведае, а можа і ведае. Я зараз кажу не пра Рашку, там, ну, хаця пра Францыю, Брытанію, Гішпанію. Просто русский мир у голове, и он априори вот так до белорусчины ставится грэблю. Конечно, это, калі уже быть справедливым, ідзе ў дысонанс с тым, что ён кажа, что ён падтрымліваў пэўны час там беларушчыну, там і кнігі Алексеевич перакладаў и так далее. Але вось гэта, ведаць мне, вельмі насцярожна. Так, Бабарыка ўласнаручна перакладаў кнігі Алексеевич. Вось гэтымі, блядь, магутнымі ручышчамі. Вот ставленне да беларусаў як да нечага незразумелага, несфарміраванага, хаця все у нас ёсць, все, што трэба для того, каб называць сябе нацыяй. Это, блядь, дарэчы, нахуй перакладаць кнігі Алексеевич, якая пісала заўсёды на расійскай мове. Это такі маразм, блядь, на якую мову ён цікава іх перакладаў? На беларускую, блядь, замест Алексеевич. Блядь, это, блядь, просто пиздец. Нобелевский лауреат у літаратуры, нахуй. А расійскамоўная пісьменніца, якая свае ўласныя кніжкі не можа перакласці беларускай мовай. Блядь. У нас ёсць свая інтэлігенцыя, свае пісьменнікі. Просто дно, нахуй. Мова, гісторыя, нацыянальная міфалогія. Аднак нацыі няма, да? Ну, прабачце, гэта факт. Як палітычная нацыя мы яшчэ не сфарміравалася, і яна яшчэ прадстаіць ёй сфарміравацца. Вось, далей, вось ягонае мысленне,
про национальную идею. Обогащайтесь. Подождите, у человека в голове только бабло. Гэта я. Ніяких каштоўнасцяў, ніяких ідеал. Задонатьте, калі ласка. Вось на завершенні стріму зараз буде топово. І Тупо донат такі. Донат, ну, пэўная сума, і просто дзякуй, Маргінез, за тое, што ты ёсць. Без всяких відосаў, прэтэнзіяў, крынжовых аргументаў пра тое, што Лукашенко гэта монарх. Ну, не аргументаў, тэзаў. Пра тое, што Лукашенко монарх, чым табе Лукашенко не падабаецца. Просто сума грошай, дзякуй, Маргінез, што ты ёсць. Такі прыгожы, разумны чалавек, адзіны парадачны стрымер, які камунікуе са сваёй аўдыторыяй, вось, прасоўвае адэкватныя рэчы, правільныя. Вось такое напішыце просто на завяршэнне стрыму, каб я мог пайсці спаць з думкай аб тым, што мяне ўсе любяць. І таму я шчаслівы. Давайте, ну, смялей. Заўважце, ўсё, што датычна нацыянальнага беларускага, ён прыраўнівае да мінулага, як нешта рэтраградскае. Ён там далей кажа, я уже не стаў все вставлять, что вот все разговоры про нацыянальную ідэю і про нацыянальную ідэнтычнасць, гэта ўсё про мінушчыну. Гэта ўсё гэта ўсё фігня, гэта ўсё не патрэбна, гэта рэтраградства, гэта барбарства. Хлопчык, ты палішся. Разумееце? Гэта я зараз чату. Тут же приводят у прыклад китайцев. Так прабач, китайцы что, не шануют свою минувшчину? Ага, расскажите мне. Китайцы якраз таки вельмі себе лічаць великой нацией и шануюць и свою мову, и свою культуру, и все остальное. Еще раз скажу, тут разумеется, такая лакмусовая паперка, да? Адлюструется, бачно, что у человека в голове только бабло. Ён зараз проговорил свой классовый интерес. Ему не цікаво. Вот это интерес такой... Ну, пачаўся крынж левацкі. Я люблю Вавана, сочнага Вавана. Мозг гіганцкі ўнутры жопы, Ваван прыляцеў з Еўропы. Круто. Такую марксистскую терминологию, да, космополитичной буржуазии. Галоўнае Так, капитал. охуенно, мы пришли на канал анархиста специально, каб послухать марксистскую риторику. Мог рухаться и расти. Галоўнае, каб богатые люди могли отстаивать свой интерес. Обогащайтесь, обогащайтесь. Але ж, пробачьте, ну кто обогащается? Хто багацее Не, гэта крымі зараз, не з таго боку зайшоў. падчас ад такой у двукосці нацыянальнай ідэі. Багацее Асабліва седзячы на фоне гэтых шпалераў, блядь, абассаных. Просто, ну, такая рыторыка будзе працаваць толькі на такіх жа самых абассаных нішчукоў, якія тут у каментах будуць пісаць: блядь, у мяне ніхуя няма, ўсё простое, што людзі зарабляюць грошы. Дайте социалку. Такие, як Бабарыка. Кто у Китая? Разбогател весь Китай? Да хрен там было. Там разбогатела партия. Блять, реально задонатить человеку на то, как он просто поел и нормальные шпалеры купил на задний фон. Разбогатели те, кто дае наближенные, чиновники и так далее. Разбогатели коммерсанты на танной працоўнай силе. До речі, ось ён неаднаразова ставіў у прыклад Сінгапур і Китай. Вы ведаеце, як там люди живут? Якое там хочется, ну, так, у Сингапуре просто люди не то что живут, выживают, нахуй. Немагчыма голод, холод, бруд, смруд, блять. Зараз звяртаюся уже до прихильников Бабарыка. Вы хочете, як так. Китай, систему национального кредиту? Не, мне больше цікаво про Сингапур. Похуй, Китай это залупа, я згодный. Давай про Сингапур. Да, вышла амаль, хотите, как в Украине. Систему социального кредиту. Хочаце таксама тотальную слежку? Ну, гэта не пра грошы, разумееш. Ты зараз пачаў пералічваць хібы таталітарных усялякіх рэжымаў, а заможныя людзі-то тут пры чым? Заможных людзей у гэтых краінах ніхуяры дзяржавы, ці што? Альбо як в Сінгапуры, дзе аўтарытарызм до такой ступені напушен, што ты там вякнуць не маеш права супраць урада. Так, што? Зато обогащайтесь. Так обогащаться будете. Ну, так там люди живут заможно, причем, блядь, усе. Літаральна сярэдні сінгапурец можа сабе дазволіць больш, чым які-небудзь сярэдні амерыканец, немец, блядь, абсолютно любы. Амаль што, ну, любы, нават, я думаю, там нават лепей за Швейцарыю ситуация назіраецца. Не хочу любіць кірмаш, хочу любіць Вавана. Як жа па-жабрацкі людзі ў ЗША жывуць, што абосраныя электрыкі набываюць у мяне один скрипт за 400 баксаў.
Ёсць такое. Сінгапур гэта памыйка, з Сінгапурам гэта дацапкалы. Так, хуенна, памыйка, блядь. Слова беларуса ў чаце. Ну, Беларусь гэта галоўная эканоміка свету. А Сінгапур гэта хуйня некая, блядь. Падумаеш там, топ эканамічнага гораду дзяржавы, блядь. Ну, хуёво, там же абагачаюцца толькі бізнесмены, блядь, а людзі паміраюць з голаду. Не тое, што у гэтай, блядь, у Швецыі якой-небудзь Нямецчыне, дзе сацыялку плоцяць проста ўсім ненармальна. Да хоць там плаваў у Сінгапуры, яны не асабліва добра жывуць, мне падаецца, так. Бля, пацікаўся, блядь, аб чым-небудзь увогуле. Датычна Сінгапуры, калі ласка. Ну гэта як Эміраты хваліць. Так, блядь, проста аднолькавая хуйня Эміраты і Сінгапур. Ты не абасраўся. Дзяржавы і інфраструктура топ, але людзі проста мурашкі ў мікракватэрках. Ну, там зямлі мала, у іх выбару асабліва няма. Прыходзіцца будаваць муравейнікі усялякія. Гэта у гэтым выпадку праблема проста заключаецца ў тым, што сінгапурцаў становіцца больш, а зямлі больш не становіцца. Whoever governs Singapore must have that iron in him. Yesterday it was a swamp, today it is the metropolis. Золотые цитаты Ли Куан Ю. Ну, як бы так. Я канешне, цывілізацыйна у іншай парадыгме знаходжуся, то бок я б не смог жыць у Сінгапуры, таму што там свабоды слова няма. Але пиздец аб тым, што там людзі хуёва жывуць, ну, ідзіце нахуй. Людзі там жывуць ахуительна. Калі ты грамадзянін Сінгапуру, то ты катаешься ў масле. Калі вы гэтага не разумееце, то вы ёбнутыя жабракі-левакі. Пиздуйте, блядь, в свою будку, у якую вам святло яшчэ не прывялі. Ну вот с такой брошюркой Цапкала и бегал. Ну, бегал. Цапкала Лукашенко до улады привел. Это... Лукашенко это не Ли Куан Ю. У Сінгапуры машине не купиш, дом не купиш, кватэру не купиш, ці за вар'яцкі оверпрайс. Ну зато я их вон купиш так. Ну, люди ж недзе жывуць, бомжей там няма. Машину не купиш, ну дык там экалагічная палітыка. Так, ну, добрая экалогія. Оверпрайс, ну, хай людзі, якія хочуць аўтамабіль, плоцяць за гэта дзяржаве. За тое, што яны хочуць абсіраць экалогію. Я не разумею вось гэтых прэтэнзіяў да Сінгапуру. Я ж не прымушаю вас там жыць. Просто не пиздите, што там людзі хуёва жывуць. Што там беднасць нейкая распаўсюджаная. Просто пагугліце хоць што-небудзь пра Сінгапур, вы серыце ў штаны. Сабе прычым, не мне. Ладно, вы у мае штаны насралі. Мне-то не прывыкаць-то, блядь. Але вы серыце ў свае. І пры гэтым вы нават не спіце і не спалі. Да. У Сінгапура больше вайсковы флот, чым у Великабрытаніі, ну, у тым ліку. І я хачу сраць у Сінгапуры на вуліцы, гэта норм. Ну, паходу, каментатары ў чаце хочуць сраць на вуліцы, і ім забараніў аўтарытарны рэжым Ли Куан Ю. Калі ты нарадзіўся ў Эміратах, то ты таксама ў шакаладзе. Ну, окей. А ты лічыш, што ў Эміратах людзі хуёва жывуць? Зноў ж такі. Там эканамічныя нейкія праблемы сур'ёзныя. Навошта вы пиздите, господарство? Як добра, што ў ЕС не оверпрайс. Ну так. Там же можна пасраць на вуліцы, разумееш? А хто пра беднату кажа? Пра беднату, блядь, ты напісаў літаральна. Сінгапур гэта памыйка. Як яшчэ гэта можна расцэньваць?
Сінгапур быў памойкай, блядь, у сярэдзіне 20-го стагоддзя, пасля чаго прыйшоў таленавіты кіраўнік Лі Куан Ю і зрабіў з гэтай краіны дзяржавы канфетку, цукерку, блядь. Вось і ўсё. А вы бомбіце чамусьці ў чаце. На то, што там жыць хуёва. І дзядок пиздзіць зараз. Што там абагачаюцца толькі бізнесмены. А людзі тыпу хуёва жывуць як у Кітаі. Ён у адзін шэраг паставіў Сінгапур і Кітай. Адна хуйня абсалютна. Што Сінгапур, што Кітай, правда? Ну, блядь. Ну, Сінгапур ж такая... Гэта ж, блядь, не так, што Сінгапур эканамічна, блядь, адзін горад, нахуй, больш па эканоміцы, чым увесь, нахуй, Кітай разам узяты. Я ўжо не кажу про ўзровень беднасці ў Кітаі. Непараўнальна з Сінгапурам. Вы, блядь, ну... Калі вы крытыкуеце Сінгапур, то, ну, прынамсі, там, кажыце пра свабоду слова, свабоду сабранняў, там, блядь, не ведаю, што зброю там нельга купіць. Гэта я магу зразумець, ну, тады вам проста ў іншую цывілізацыю. Гэтыя людзі вырашылі жыць так. І ім ахуенна. А вы пачынаеце проста пиздёж наглы. Потому что, блядь, Цепкало выступал за Сингапур. Як ты можешь быть як Цепкало? Пры гэтым ЗП смешнае з улікам падаткаў. Ну, я так разумею, ты не про Сингапур. Сингапур это охуительное ЗП. У Сингапура забаронена долбіць крокодил 0 з 10. Як ставішся до таго, што некаторыя еўрапейскія краіны прызналі так званую Палясціну краінай адмоўна? Хву, ну вось у Эміратах рэальна хуёва жыць, там тупа ніхуя няма і дамы з гаўна. Ну, магчыма, блядь, я не ебу, блядь. Ну, зноў ж такі, у Сінгапура-то эканоміка мацней за Эміраты. Я пра Эміраты ніхуя не ведаю, а пра Сінгапур трошки ведаю. Таму наглы пиздёж пра Сінгапур я адразу спыняю вось на старце. Што дзядка, што ў чаце вось ад ебанатаў, які нават артыкул пра Сінгапур не могуць у Вікіпедыі адчыніць. Дык гэта памылка. Ну, ты пацвердзіў сваё ебланство. Давай пиздую развалышку. Ну фу, вы што, у сябе дома сраць ходзіце? Пиздец. А про беднату ніхто не кажа. Ну, тады патлумач, што для сябе памылка. Памылка гэта звычайна кажуць пра краіны бедныя. Бедныя і брудныя, з хуёвай экалогіяй. Такія краіны вось як Індыя, напрыклад. Там усё засмечана, блядь, і людзі кушаюць скал. Пра Індыю кажуць, што яна памылка. Сінгапур гэта проста супярэчнасць існаванню Індыі. В прынцыпе, супярэчнасць індыйскаму быццю. За літару F у чаце бан. Так, папярэджваю. Не, мы на вуліцу выходзім, ездзім сраць у Палестыну. Ну, добра, што не ў Індыю. Маргінес, у якую мне цывілізацыю, 6-ю ці 5-ю? Табе ў цывілізацыю, блядь, цивилизацию Новополоцк для радыоактыўных мутантаў, сука, блядь, проклятая. Там яно ажыла і пачало называць сябе народам. Так. Так усё і было. Слухайце, давайте мы відос гэты даглядзім ужо ў наступны раз, таму што я гляджу, тут просто кожнае слово трэба каментаваць пра Сінгапур, пра хуюр, гіюр і гэтак далей, блядь, кацюр. Давайте мы на сённяшні дзень спынемся і вернемся да гэтага відэа ў суботу. Давайте. Свайго донату пад канец стрыму я не атрымаў. Зараз спыню стрым, пойду плакаць і драчыць. Але спачатку трэба паставіць што-небудзь на завяршэнне.
Так. Так ты сам кажешь про свободу слова. Так, отсутность свободы слова не робіць краіну помойкой. Это просто іхняе бачанне того, як павінна выглядаць дзяржава. Улічваючы іхняе мінулае, іх можна зразумець. Так. Что поставить такое? О, вот эта песня цудовная, мне она подобается. Давайте я ее поставлю на развитание. Добра, так, азіятам свобода слова да пизды, гэта чыста заходняя штука, гэта чыста амерыканская штука, але не будем про гэта. Давайте. Усім да пабачэння, салодкіх сноў. Побачимся. Блять, нахуй я... Блять. Ой, блять. Нахуй я вывел это на экран. Ладно, похуй. Побачимся у суботу. Будем доглядать все гэтыя видосы, пиздеть. Магчыма, зноў якую-небудзь канфу подрубим. Дзякую всем, кто был з нами сёння. Дзякую асабліва тым, хто данаціў, дзякую усім, хто пісаў паведамленне. І да новых сустрэчаў. Давайте. Затхне народной бядой, тады начною порой ціхі, някіткі з лесу выходзіць стары, а глядзіш, ён зусім не стары, а даволі такі малады. Красунка Ліноўскі. Прачніся, мой Беласток, не спіце, Вільня і Смаленск, не век же нам ліха цярпець і плакаць пра хлеб. Кастусь бярэ аэраплан, Кастусь узлятае ўгару і лятае над грэшнай зямлёй і піша на небе: не плач, Маша, я тут, не плач, сонца ўзыдзе. Скіруй да Бога пагляд, а то як ён нас знойдзе. Нябесны Иерусалим гарыць праз холад і лёд, і вось ён стаіць вакол нас і чакае, чакае. Кинуў свой сшыты свой меч, шпурнуў канаву наган. Ён сцяміў, што помсціць не след, і дыхае вольна
У суворы скрушлівы час над намі ляціць яго аэраплан, прыгожы, як іканастас. І піша, не плач, Маша, я тут. Не плач, сонца ўзыдзе, скіруй да Бога пагляд, а то як ён нас знойдзе. Нябесны Иерусалим гарыць праз холод і лёд, і вось ён стаіць вакол нас і чакае, чакае.